Вітаю усіх. Вітанки. Так. Правяраю, а чаго такі ціхі гук у гульні? Я не разумею. А, ну так, я нешта... А, я подзацішваў, так. Давайте. Гэта больш падобна на праўду. Ну так. Так. Гэта павінна быць трошкі палепей. Можа быць, крыху цішэй. Крыху зусім. Вось так. Я, можа, сабе, калі гуляўся, цішэй рабіў. Вітаю усіх. Вітаю з пятніцай вас, з прашэчым раством. У нас сёння Bannerlord 2, мы працягваем яго далей. Ужо трохі зноў жа невялічкі таймскіп у нас адбыўся. Я крыху, давайте-ка так куды-нибудь вось сюды. Невялічкі таймскіп у гульні адбыўся у нас. Я перасунуўся далей. Я гуляю Bannerlord па-за межамі стрымоў. Мне падаецца, гэта добры баланс паміж тым, што і вы назіраеце, што адбываецца ў Bannerlord'е, і я яшчэ ў яго гуляю, таму што божухна, якая зацягваючая гульня. Вітаю, Аргана, вітанкі. Вось, чым займаюся і што адбываецца, гэта зараз прыйдзецца ўзгадаць, таму што я, па-мойму, тыдзень гэта не сядзеў увогуле, можа быць, тыдзень-паўтары. Вось, але дакладна былі падзеі без вас, і зараз мы гэта спрабуем нагнаць, я магу рухацца па мапе, паглядзець. Не магу перасоўваць камеру. У нас адпраўляецца армія да замка Абукомер. О, гэта і наш замак. Боже, гэта важна. Гэта прям я тут важную рэч раблю. Глядзіце. Агулам, кароткая гісторыя для тых, хто не ведае. Давайте для тых, хто не ведае, што за гульня. Bannerlord гэта па сутнасці сімулятар варбанды, клана баявога, які пачынае свой рост літаральна там з 3 сялян. Так? І тут пачынаецца літаральна сяляне, вы там, карову дзесьці скралі, у вас праблемы такога плану. Гульня сімулятар. І ўвесь сусвет жыве ў незалежнасці ад вас. То бок, дзесьці адбываюцца войны, гэта міжусобіца паміж тым самымі вялікімі фракцыямі, якія былі калісьці часткамі вялікай імперыі. Нават сама імперыя раздзялілася на некалькі кавалкаў. Гэта не натуральны наш сусвет, гэта не пра нас, але ён мае поўнасцю ідэальныя прям спасылкі на наш сусвет адзін у адзін, яны прям не хаваюцца ніяк. Вось. І па сутнасці, нашая мэта тут проста весяліцца ў гэтай песочніцы. Усё, ну гэта як бы асноўны сэнс гульні. Тут няма як бы мэты нейкай, якую вы пераследуеце, чым вы займаецеся. Вы якраз такі робіце проста тое, што вам падабаецца. У маім выпадку гэта быў гандаль, кавальства і трохі ваенная справа. Ну, ваенная справа, турніры. Вось, на турнірах я прям заліп. Мне было весела. А так, мы зараз, я ў пэўны момант вырашыў, што самы час перайсці, стаць паўнавартаснай шляхтай. А тут ёсць цэлая механіка, вы можете кіраваць цэлай краінай, у прынцыпе. Вось, і гэта, ну, там, фракцыі, а потым яшчэ больш вялікая тэрыторыя, і, ў прынцыпе, вы краінай кіруеце ўсёй мапай кіруеце. Гэта такое магчыма. А я чым займаюся? Гэта зараз я атрымаў долучыўся да фракцыі, вось гэтай зялёненькай, і мы з імі будзем бегаць увесь час зараз. Гэта зялёненькая фракцыя у нас называецца Батанія, і батанійскі кароль, калі мы долучыліся да іх, я пэўны час пабыў... Блін, чаму гульня мне трохі заглосна? Дайце я, можа, падзацішу для сябе. Вось так, камфортнее, а то трохі перабівае мяне. Калі музыка разыходзіцца, яно пачынае перабіваць. Мы займаемся тым, што я атрымаў ад караля замак, і па сутнасці я як бы расту па лесвіцы, шляхтавай лесвіцы ў гэтай фракцыі, скажем так, ну, набіраю сваёй магутнасці. У мяне гэта атрымліваецца так сабе, таму што мне час ад часу, калі з-за таго, што я ўдзельнічаю ва ўсіх войнах, у якіх удзельнічае гэтая фракцыя, мяне часта бяруць у палон, і у мяне раней быў адзін горад, 2 замкі. Упс. Ой, напужаў кота, пакуль чихаў. Так. Дайте мне мои кнопочки, а то я нават микрофон не поспел для вас затишить, вы бачите. Где там мои кнопочки? Кнопочки мои, вертайтесь. Вітаю, тертки. Вітаночки. Кнопочки прилетели. Зараз я ще раз, може бути, чихну. Не, кнопочки не працюють пакуль. Дайте момент.
Давайте кнопочку. Все, з'явилися. Ось. Прочихався. Так ось. У мяне быў горад і 2 замкі. Мне просто падарылі. Я хацеў адзін замак, а потым, калі я зразумеў, што горад значна лепей, я вельмі хацеў сабе горад. І горад я сабе атрымаў. Толькі не змог яго ўтрымаць. Ну, вось такая вось бяда. У выніку, мне застаўся, мне потым падарылі яшчэ адзін замак, і вось ён тут. У ім зараз жонка, і ён зараз у асадзе. Я аб'яднаўся з арміяй майго жа лідара, каб мы пайшлі адбіць гэты горад. Вось, ён зараз туды накіроўваецца. Мы зараз з ім спадарожнічаем. У мяне трохі пасля апошняй бойкі бачу, ёсць параненыя людзі, 8 параненых ваяроў, і нейкія палонныя людзі. Якія шчодрыя падарожнікі. Ну так, я дапамагаю. Мне даволі сур'ёзная армія, калі так глядзець. Дарэчы, так, усё. Брат мой Нозан, у яго ёсць таксама ўжо свайго варбанда. Глядзіце, армія збіваецца па 500, па 600 чалавек, па 800, але у асноўным гэта ўсё шляхта па 70, па 80, там, па 100. Мая армія 145. Мая армія можа выбіць армію нават караля. Калі, ну, ладно, караля не выб'е, але, ну, сур'ёзна. Калі гэтая армія будзе адна. Але, звычайна, яны для вялікіх для пахода нейкага, яны збіваюцца вось такую групоўку. Вось гэтая групоўка зараз рухаецца. Справа знізу можна паглядзець, хто ўвогуле у складзе гэтай арміі. Напрыклад, вось я, 149, астатнія 47, 51, 47, 78. Але агулам мы ўжо маем сілу, мы 373, там, армія. Даволі сур'ёзна. Дарэчы, у мяне там вылічылася некалькі войнаў і стала лепей. Вось яшчэ адна армія ідзе, 261. Мы, можа быць, аб'яднаемся ў адну. Магчыма. Так. Давайте, у нас натрэніраваліся яшчэ ваяры, пэўная. Так, лясны бягун. Давайте вось у гэтым. У нас пакрыху, у мяне ёсць перкі на тое, каб персонажы, ну, гэты самыя людзі ў нас вучыліся ў арміі, нават калі мы ні з кім не змагаемся. Ось, і пакуль яны там трэніруюцца, яны становяцца лепей, у выніку я як бы расту у якасці сваёй арміі. Тут цэлыя галіны ёсць палепшэння юнітаў, то бок літаральна у вас там з аднаго юніта могуць розныя атрымлівацца, і вы атрымліваеце розныя рэзультаты. О, тая армія, якая там, яна 716. Хтосьці паспрабаваў яе выбіць, але прайграў гэтую бойку, мы туды не паспелі. Давайте, нам трэба падаспець. Бачыце, яшчэ мелкія атрады, пазбіраліся мелкая шляхта, таксама вяскоўцы розныя. Вось яны пайшлі ўжо ў атаку. Мы крыху будзем падтрымка, якая прыйдзе пазней. У сэнсе, мы не будзем удзельнічаць у гэтай бойцы. Гэтая армія наша армія змяніла меркаванне. А не, вось, усё. Дапамагаем. Цудоўна. Адпраўляем ваяроў, прырываем асаду. Па ідэі, нас павінна быць значна больш. Іх ужо засталося 579, а нас 1362. З-за таго, што гэта не мая армія, я буду кіраваць толькі... Наша армія як бы поўнасцю аб'яднаецца. І ўжо той, хто кіруе арміяй, будзе выдаваць нам атрады. Я буду кіраваць толькі адным атрадам у гэтай бойцы. На свой выбар. З тых, якія будуць не занятыя. З-за таго, што я даволі важны шляхціц, і тут не той, каб шмат шляхты ў гэтай арміі, я магу сабе проста браць месца. У мяне добрыя перкі на конніцу, таму я буду кіраваць вось гэтай конніцай у 102. Усё астатняе, бачыце, іншай шляхтай быў заняты. Давайте сябе і размясцім, дзе там наша шляхта. Размяшчэнне я не магу кантраляваць, таму што гэта належыць ужо лідару гэтай арміі. Аб'яднацца з сюзерэнам, каб адбіць асаджаны падараваны замак, які трымае жонка. Я нешта такое у Кастуся Тарасова чытала. Прыкладна вось такі ў нас расклад. І мы... Так, дзе там? Давайте. Я з'явіўся як персонаж у іншым баку. Вось гэты атрад мой. Давайте. Загадаем за мной. Зараз вся гэта конніца з намі пойдзе. Я не пабачыў, там нам зверху загад аддалі, не пабачыў які. Хутчэй за ўсё прыкрываць пехоту і лучнікаў. Хутчэй за ўсё. Я такі вось уважлівы, я прапусціў загад зараз ад лідара арміі. Мы тут з раніцы неяк альбо ўвечары змагаемся.
Так, тут есть лучники. Давайте гэтых лучникаў разнесем. Загада такога не было, але лучники будут перашкаджаць. Лепей давайте позбавимся, пакуль яны тут у слабой позиции. Блин, мимо. У нас вялікі атрад арміі, ну, шмат коніцы, 120, там нешта такое. Так, ён адыходзіць. Ён жадае лучнікамі трошки выматаць наших юнітаў. Ён альбо загнаць у пастку. Так, бачыце, -1 лучнік, я зараз на запаволенні сачу. Мы туды не нагонім. Давайте адвядзем наших юнітаў. Гэтая пагоня бессэнсоўная. Вярнемся до нашай пехоты, будем прикрывать пехоту. Эй, конница, не перешкаджай. Так, вось там наша... Оп, усё, разворачиваем их снова. Бачите, их армия там сверху на холме, на погорочку. Так, и вось наши юниты вертаются. Вертаются наши лучники на конях. Спокойненько рухаемся, никуда не отрываемся. Снова эти лучники вертаются. А давайте зараз маху их. Не? Яны разгарнулись и мгненно и побегли. Ничего дзіўнага. Вертаемся назад. Гэта налёт их конницы. Ці варта мне напасці на конницу? Давайте вынесем их конницу. Это важно, яны будут перешкаджать нам. У их тяжкая конница, она будет перешкаджать нашей пехоте. Разносим их. Ау. Так. Блин, наша конница зараз трапить у проблему. Отводим нашу конницу. Мы частку их конницы вынесли, але не усю. На вот их стяг яны згубили. Сколько их засталося? Их конницы пошкоджена, але яшчэ живая. Наши уже сутыкнуліся. Давайте працягваем полявать на их конницу. Бо конница будет погрозой. У нас не таким... сама пехота не даст рады з імі. Плюс конница может нашкодить нашим лучникам. Лепей мы обороним и других, а потом дадим атаки на лучников. Так, что у них, где конница еще у них досталась? 31, 30, 29. И мгновенно просто улетаю их конница вся. Так, наша пехота дає ради. Пехота, добра. Вітаю, Вячеславич, вітаночки. Може на лучников перенакировать наших? Але не, нехай за конницей полюють. Оу, мене тут зараз не кидають, я жить жадаю. Это оборона зараз, для тих, хто не ведає, що відбувається. Зараз була осада на мой же замок. Я з армією своїх же хаурусників, ну, я об'єднався до армії, яка якраз таки пішла врятувати мой же замок. Ми зараз відбиваємо замок, бачите, на холме там наверсі. Дик вось гэты замок, ён належыць маёй, ну, нам, нашему клану, і конкретно там моя жонка, по-моему, сядзіць. Калі я не помыляюся, яна ім кіруе. Так, на наших... Там сбоку обыходите неяк дзіўна. Давайте, може, мою армию отправим... Давайте вось так. А то неяк дараваныя атрымаліся. А, уже допомога не потрібна нават. Давайте вось сюди атака. Блин, что я... О, это угли свои. На конжонке я не упаўнены. Я не до конца упаўнены. По-моему, я покидал замку, каб яна кіравала. Альбо, магчыма, жонку брата. Такое таксама магчыма. Так, наша... Что у меня с конница? Где моя конница? Так. Моя конница, 65 конницы только засталося. У прынцыпе, мы можем лучников усіх выносить гэта. Это больше приоритетно. Давайте, нехай наша конница просто полностью разберется с лучниками, разнося.
Адзінае, чым я кірую, гэта конніца. Там, о, мне стрела прилетела. Але ў іх падтрымка ідзе. Бачыце, яшчэ адзін атрад бліжняга бою. Як працуе бойка вялікіх армій? Давайте трошки припинюся, яшчэ і гарбаткі поп'ю, а то мяне трохи сушыць. Ты дакладна жанаты? Не, вось гэта я ўпэўнены. Я жанаты, я ўпэўнены. Вось, інакш, адкуль у мяне узялася гарбатка на стле, як вы думаеце? Адкуль? Дык вось. Пра што я? Як працуе бойкі? На поле боя, з-за таго, што арміі могуць быць па шмат тысяч юнітаў, то бок, напрыклад, там 2000 юнітаў супраць 2000 юнітаў, а бойку сімулировать патрэбна. Вы альбо праходзіце альбо праз сімуляцыю, то бок вы кажаце, ну, давай просто гульня сама там бойку гэтую разлічы, і яна будзе там рабіць гэтую бойку, ладзіць, спрабаваць імітаваць яе. Вось, альбо калі вы удзельнічаеце на поле боя, то працуе трошки іншым чынам. З кожнага боку адпраўляецца 10 по 200-300 ВР. Прыкладна 200-300. Кожны раз, калі адзін з бакоў пачынае губляць там больш за палову арміі альбо там атрядаў, прыбываюць падмацаванні. І так пакуль падмацаванне не скончыцца на ўвесь памер арміі. У выніку, нават калі вы кіруеце атрадам пехоты, напрыклад, зараз я кірую атрадам пехоты ў 100, напрыклад, ВР, то можа так здарыцца, што у меня застанецца там толькі іх 30, а потым раптоўна у меня стане зноў там 120, напрыклад, нават больш, чым было. Вось, і гэтыя падмацаванні будуць пакрыху прыходзіць. Так што нам патрэбна перамагчы некалькі разоў нават. Калі падавалася, што і там ужо не шмат засталося, трэба ўсё яшчэ... Так, мінус гэты. Вось там яшчэ лучнікі ёсць. Гэта гук. Нашу вершніцу атакуюць. Наша вершніца... Колькі нашай вершніцы засталося? 57 яшчэ. І там падмацаванне, так? У 103. Пехоты. Ёсць. Боже, гэта пехота. Гэта моя вершніца, але зараз падыдзе падмацаванне. Так, пачакайце, куды яны атакуюць-то? Яны атакуюць пехоту. Але я ж сказаў атакаваць лучнікаў. Лучнікі больш лёгкая цель. Так, мы разобрались, пытается с дальним боем. Их 4 юнита только засталось. Так, вось вершніца полностью разнесла. І зараз можна... Гэта падмацаванне? Ці не? Я гэты рог, які граў зараз, я не ўпэўнены, што ён робіць. Вітаю, Борис Геннадьевич. Вітанечкі. Это яны адводзяць армію, я так разумею, ўжо. Так? Так. Яны проиграли, и по сутности уже просто погоня за усими идет. Минус. В смысле, минус я не тракал. Это без меня дали рада. Бегучих добивать уже просто поменьшить помер их армии. Ах ты ж. Тут моя уже допомога не только потребна. А где мы в этом усім месиве? Где я? Я себя сгубил. А, вот моя партия. Нормально. Ну все, это перемога. Идет добивание опошних уже там 5. Чекаем, пока нам дадут раду. А дети есть? Коли уже дети будут? Дети, до речі, по-моему, есть. Я так настолькі упэўнена гэта кажу, я не гуляў тыдзень-паўтары, і пры гэтым дзеці не выконваюць, ну, яны як бы такое, тыпу, вы не ўдзельнічаеце з імі, не ўзаемадзейнічаеце амаль ніяк, час ад часу вы абіраеце ім шлях. Яны растуць там цябе дзесьці. Вось. У каго вырастуць, у таго вырастуць. Там трошки рандомны рэжым, то бок вы крыху накіроўваеце іх, але у той жа момант яны атрымліваюць не абавязкова тое, што вы жадаеце. Thanks for your help, stranger. We haven't met properly yet, have we? Ага, гэта адзін з нашага клана, і ён, ну, клан, не клана, а фракцыя, і ён удзячны нам за дапамогу ў гэтай бойцы. Пазнаёміліся.
Вось адносіны з імі палепшыліся. Гэта поле пасля бойкі. І яно ўключае ў сябе два асноўных экрана. Гэта вы атрымліваеце сабе грошы, мы ўжо атрымалі там пэўную колькасць. Мы можам забраць сабе палонных. Мы можам забраць сабе частку скарбаў альбо там зброі нашых жа ворагаў. Вось. Я магу забраць сабе наняць адразу же ваяроў, забраць аднаго. Гэта мы зробім, таму што армію папаўняць, у мяне ёсць страты, трэба папаўняць армію назад. І ёсць палонныя 17 штук. У прынцыпе, гэта не благія юніты, усё. Давайте забяром сабе ўсіх палонных, будзем хадзіць з палонамі. Плюс наша армія, некаторыя юніты сталі лепей. Яны навучыліся большаму, яны могуць праапгрэдзіцца, то бок кожны юніт можа праапгрэдзіцца. Напрыклад, вось гэты гландыйскі зброянос, у яго гэта першы ўзровень юніта, ну там другі ўзровень юніта. Ён можа стаць трэцім, чацвёртым, пятым і шостым. Вось. Давайте-ка яго палепшым. У прынцыпе, і некаторыя з іх маюць галіны развіцця. Напрыклад, вось гэта навучаны ваяр, ён мае, дзе ён? Вось ён тут знаходзіцца. Яго можна ў вершніцу адправіць. Давайте ў вершніцу. У мяне самыя асноўныя бонусы на вершніцу, я ў асноўным вершнікамі кірую. Тыпово пазбягаючы бацька, кажуць, калі дзяцей расціць не толькі маці, яны не вырастаюць рандомнымі. Літаральна, я бы сказал так, што мы якраз такі той бацька, які сышоў за хлебушкам на вайну і потым з'явіўся ў гадоў праз 30, можа быць. Ну, тыпу такого, тут не атрымліваецца, у цябе няма нейкага ўзаемадзеяння, і я думаю, што гэта прыблізна падобна, калі ў цябе тата лідар варбанды, і я не думаю, што ў цябе ёсць час бавіць час са сваімі дзецьмі. Найлепшы бацька. Падаецца, у мяне ёсць дзеці, але я не ўпэўнены. Ну, бацька года, вы шо? Так. Батанійскі конны застрэльнік. Вось давайте яго зробім. Вось так. Гэта там увогуле выбары няма, няхай лепей паляпшаюцца. У мяне у арміі трохі ёсць бандытаў нанятых. Тых, каго я перамог. Вось гэта яшчэ сабе наймём. Цудоўна. Разабраліся з гэтым, а вось гэта тое, што нам прыбывае. Тут ёсць што-небудзь карыснае. Скораныя туфлі, зацягнутыя, так. Дзік, 2 дзіка там будзе. Нічога такога, насамрэч. Коні, насамрэч, самае, ну, не толькі карыснае, мне патрэбны коні, каб паляпшаць свае юніты. Таму ўсё забіраем проста, як ёсць, і едзем далей. Не, ну добры хлеб зараз сапраўды цяжка знайсці. Ну, 20-30 гадоў шукаць. Ведаеце, Адзісея пачалася з таго, што Адзісей не проста такі сказаў, я тут зараз у багам пакажу. А Адзісея пачалася з таго, што ён за хлебушкам пайшоў. Было складана яму знайсці. Так, яшчэ палепшыліся юніты за то, што мы падарожнічалі. Мы зараз падарожнічаем з арміяй. Я нават не кірую сваім юнітам на глобальнай мапе. Я проста аддаю гэта туды, куды патрэбна маёй фракцыі. Па сутнасці, армія будзе проста ісці туды, куды патрэбна. Вось. А яны рухаюцца да Ганшэх. Ганшэх — гэта проста вёска. Яны дабіраюць новых рэкрутаў у армію пасля згубленых. Змяніў меркаванне. О, тут наш кампаньён у гэтым горадзе ёсць. А які з нашых кампаньёнаў? Давайте... Просто не так даўно мяне бралі ў палон, і тут раскідала... маю партыю трохі раскідала. Трэба збіраць па новай. Давайте вось яе адклікаем у нашу партыю. Вось гэты кампаньён, Вульдрат Фортуна. Ах, я так недавно тебе ўзяў партыю, што я не памятаю тебе ўжо. Ладно, давайте возьмем яго з сабой. Няхай ён до нас падарожнічае. 16 гадзін яму патрэбна на гэта. Працягваем удзельнічаць. Нам важны момант. Мы падарожнічаем з арміяй нашага, ну, лідар, там не лідар, насамрэч, там іншы шляхціц, але па сутнасці наша фракцыя. Мы з ім пападарожнічаем, будзем дапамагаць у вайне, таму што зараз ідзе вайна паміж кім. Вландыяй і Батаніяй. Мы Батанія, і гэта і чырвоная гэта Вландыя. Ось зараз эта бойка была за замак, за мой жа замак, гэта якраз такі былі нашы, як бы, ну, з вландыйцамі. У нас моц вышэй, але мы, ну, наша моц насамрэч менш, але мы перамагаем у гэтай вайне. І пакрыху справа ідзе. Адзінае, што трэба вельмі асцярожна з гэтым усім ладзіць час, бо... Так, што, які план? Усё, ён распусціў армію. Ладно, тады мы пойдзем займацца сваімі справамі.
Ён не знайшоў чым заняцца, асаду ён пацягнуць не можа, таму распусціў армію. Ну добра. Мы якраз каля нашага каля нашага замка мы ў яго і пойдзем. На Нокс адпраўляецца 2500, на Death Stranding 2 адпраўляецца 2500. Дзякую вам вялікі. Так. Ці ёсць поўны гайднікі для навічкоў? Жадаю пачаць гуляць у Баннерлорд, але столькі аспектаў, што хацелася бы зразумець, што і як. Я рэкамендую, насамрэч, калі прям не хочацца разбірацца ва ўсім, то, можа быць, то няма прям супергайда нейкага. У інтэрнэце раскіданыя у Баннерлорда вельмі дрэнна з гайдамі, у тым сэнсе, што калі ты новенькі, то табе прасцей проста праз гульню па крыху вучыць механікі. То бок, ты не будзеш там супермоцным, у самыя правільныя месцы не пабяжыш, неправільна будзеш гандляваць, неправільна будзеш рабіць штукі, але гульня не мае... Я гуляю на жалезнай волі. Я не абсалютна абсурдныя рэчы рабіў. І у мяне ўсё атрымалася добра. Таму я раю проста пачаць гуляць і пакрыху заняцца базавымі рэчамі, тыпу: о, тут бандыты ёсць, давайте-ка бандытамі пазмагаемся там. Зразумець, калі твая армія што можа адолець. Пакрыху гульня вырасце па памерах усё роўна для цябе, і пакрыху набярэцца механік. Калі ты бачыш механіку, якой ты не жадаеш разбірацца, не разбірайся. Вось прыкладна такое. Вось такая моя парада. Таму што ўсе гайды ў інтэрнэце, што я бачыў, яны для мяне складаныя. Я не той, каб нагуляў гіганцкую колькасць гадзін, можа гадзін... Не, насамрэч, гадзін 30, я думаю, нагуляў ужо, 30-40. Вось, гэтыя гайды, гэта нейкая там абсалютна, ідэальная нейкая аптымальная хрень, там, як і зарабляць мільёны на нейкай штукі. А я жадаю гуляць, я просто, тыркаюся, і я нейкія механікі ўвогуле не кранаў у гульні. Абсалютна, я яшчэ прям не разбіраюся ў іх. Вось, яна здаравенная, але яна дазваляе сябе даследаваць па кавалках. То бок не абавязкова ведаць усё, каб разбірацца. Яна не настолькі складаная. Вы можете заняцца толькі адной справай і толькі гэтай справай і займацца. Толькі гандлем, напрыклад, і вы пакрыху будзеце разбірацца з гандлем. Альбо вы кавальства разбіраецеся, і вы лепей з кавальствам становіцеся. Яна хутчэй нагадвае Skyrim у сваёй структуры, і Skyrim гіганцкі і складаны, але калі вы проста будзеце рабіць, што вам падабаецца, у вас усё лепей будзе атрымлівацца гэта рабіць. Таму не трэба хвалявацца за гэта. Менюшкі, дарэчы, таксама дадаюць. То бок у мяне зараз я замак атрымаў, так, і у мяне ёсць менюшка замка, але дагэтуль гэта мяне ўвогуле не хвалявала бы. Вы пачынаеце ўвогуле даволі з маленькага памеру, у вас бойкі будуць 20 на 20, там, напрыклад. Нічога такога. І там будзе кіраваць даволі проста. Адзінае, што кнопкі, вось, з хоткімі гульня трошкі не дапамагае. Ходкі ў бойцы для кіравання арміі, там F1, F2, F3, там, карацей, F-камі патрэбна кіраваць. Вось гэта гульня, па-мойму, не тлумачыць, і шкада, таму што мне чат падказваў. Хто яшчэ не чуў, эпікі бясплатна аддаюць Disc Elysium. Так, Пурбай, дзякую вялікі, што нагадаў, вельмі важная навіна. Disc Elysium зараз бясплатна раздаецца ў Epic Games Store. Пад гэтую навіну я ўчора сядзеў, сабраў бета-версію нашага самага вялікага абнаўлення беларусізатара. Таму, калі ласка, калі вас цікавіць гэта, у вас ёсць магчымасць проста спампаваць Epic Games Store, з Epic Games Store Disc Elysium The Final Cut, і беларусізатар на яго ставіцца. Ёсць невялічкі нюанс. Там трэба закінуць, калі будзеце закідваць на Nexus модзе, калі паглядзіце, ёсць трошкі тлумачэнне спецыяльна для Epic Games Store. Там мінімальнае, просто патрэбна файлы ў трошкі іншую папку закінуць. І у вас ўсё будзе працаваць. Учора тэставаў, усё нармальна, ўсё на месцы. У Epic Games Store чамусьці папка Discadata называецца па-іншаму. Таму патрэбна закідваць не ў Discadata, а трошкі ў іншую папку. Вось. Беларусізатар працуе, я сабраў новую версію. Гэта бета-версія гэта бета нашай новай версіі перакладу. Гэта самае вялікае абнаўленне можа за ўвесь час, акрамя самага першага, калі аўтаматычны пераклад прайшоўся па ўсёй гульні. Але ручнога перакладу гэта дакладна самая вялікая версія. Гэта яна ўключае ў сябе трошкі недаадрэгаваныя размову з трупам, размову з Джойс, яна гіганцкая па сваіх памерах, а также змены ў інтэрфейсе. Там ёсць, з інтэрфейсам, дарэчы, ёсць невялічкія тэхнічныя хібы, але мы іх на поўнай 0.2.5 версіі ўжо выправім. Вось, таму што дзякуючы там гэтай бетцы мы ўвогуле пабачылі, што там яны ёсць. Вось, так што карыстайцеся, у вас ёсць цудоўная магчымасць яшчэ і пабачыць новую версію.
Там даволі шмат. Вось. Усе гайды пра то, як зрабіцца імбой. Так, а мне не падабаецца гэта. Я не жадаю тут імбой станавіцца. Ну, тыпу, гэта як у Скайрыме глядзець гайды па таму, як, тыпу, максімальна хутка прамацаваць сабе, там, школу магіі, напрыклад. І ты такі, а я не жадаю. Ну, тыпу, яно не патрэбна. Баннерлорд, насамрэч, не такая... Яна гульня з вялікай колькасцю механік, але яна, насамрэч, дастаткова добра ставіцца да навічкоў. У яе ёсць праблемы, дзе... вось яшчэ адна праблема. Гэта я... Калі, правда, не зразумела, як я павінен штосьці рабіць, я палез за гайдам, калі локавы. Новая механіка яны дадалі, і туторыяла на гэта нармальнага няма. Ёсць лагеры розных бандытаў. І каб гэты лагер зачысціць, ёсць варыянт па-ціхаму яго чысціць. І вось калі ты па-ціхаму Assassin's Creed гуляеш, там ёсць момант, што патрэбна запаліць факелы і адправіць стрэлы, каб падмацаванне сваё атрымаць. І каб гэта зрабіць, трэба проста правільны касцёр, літаральна вогнішча, падысці да яго і яго фігачыць, ну, проста скарыстаць яго. А я гэтага не заўважыў. Я, тыпу, 5 разоў спрабаваў гэтае сховішча вылавіць, але ні халера не атрымлівалася, я не мог зразумець, што я раблю не так. Прыйшлося паглядзець 3 відоса. Людзі чамусьці расказваюць аб тым, як стаць імбой у Баннерлордзе і стэлс-чэлам, але не тлумачаць, як, простую рэч зарабіць. Ну, вось такое, не ведаю. Даволі дзіўна, карацей. Кам'юніці трошкі дзіўнае. Яны ўсе фрагментаваныя, чыста па розным аспектам. Хацелася б мець гайд, тыпу, на што звяртаць увагу на пачатку. Я думаю, гульня настолькі мае мала канцэптаў у пачатку, да якіх ты проста дакранешся, і калі табе штосьці спадабалася, карыстайся. Я скажу, у пачатку ёсць па сутнасці толькі 2 вялікіх аспекта. Гэта гандаль і ваенная справа. Войскі табе ўжо патлумачаць у туторыяле, як наймаць, як ваяваць табе таксама ў туторыяле пакажуць, навучаць баявой сістэме, таму што баявая сістэма яшчэ і наладжваецца пад сябе, трохі яна змяняецца, яна спрашчаецца альбо ускладняецца па жаданню. Рэальна механікі ўнутры яе змяняюцца і памяншаюцца. А гандаль гэта, ну, па сутнасці нічога такога. Набудь, прадай, набудь патаней, прадай падаражэй. А тое, што розніцу, нюансы паміж цэнамі ты зразумееш у працэсе. І ў цябе атрымаецца твая гісторыя, нават калі ты абанкруцішся, у цябе атрымаецца цікавая свая гісторыя. Так што ўсё роўна раю, як бы, калі нармальна так. А вось прям крутога гайда, які бы мелкія моманты, я не бачу. І я не карыстаўся. Вось, я самастойна разбіраўся механікай. Вітаю, Тэнчык. Вітаночкі. А ніводнага разу ў гульнях гэтай серыі не бачыў фіналу. Бо калі ператвараешся на імбу, робіцца піпец як нудна. Я цябе разумею. Я ўвогуле лічу, ну, я не заўсёды прям ва ўсіх штуках мне цікава разбірацца, вось, але часта ў гульнях якраз такі момант твайго досведу, таго, як ты навучыўся ў гульню гуляць, а гэта і ёсць працэс навучання, гэта, ведаеце, як спойлер, да, калі вам спойлераць, самае, вось, у тебе крутая нейкая, круты фільм альбо серыял, і тут прыходзіць чэл і проста спойлерыць вам усё. І гэта вось прыкладна так, гэта распавесці, як механіка працуе. Ну, гэта аднаго ўзроўня, гэта спойлеры. Некаторыя штукі лепей, гэта частка геймплея, разбірацца ў геймплеі. Разумееце, гэта прям важная частка, і вы атрымліваеце пазітыўнае падмацаванне таго, што вы гуляеце, з таго, што вы разбіраецеся ў чымсьці. Самому нудно ўсё захопліваць, аж і не здольныя самастойна гэта нармальна рабіць. Не, ну гэта ж, ну ты параўнаў. Ось. Не, калі штосьці нудна рабіць, то, але патрэбна ў гульні, то можа быць, калі гэта можна не рабіць у гульні, можа проста не рабіце. Таму што калі ў гэтым нудна разбірацца і гэта рабіць, то можа быць, ну яго нахрен. Вось. Так. Давайте пакіруем замкам. Я тут затрындзеўся. Глядзіце, меню кіравання замкам. Кіраваць замкам можна толькі тады, калі ты ў ім знаходзішся, што даволі дзіўна, як канцэпт для мяне. Але па-іншаму ніяк. Асела, вось, шляхцянка. Вось оно. Правильно? Я ж не забыўся на імя жонкі. Так, дзе? Чальцы. Асела. Асела. Залвіца. Пачакайце-ка. Я не ляснуўся? Што? Так. Я тупы?
Я не упэўнены, што гэта моя жонка зараз. Якая залвіца? Там, по-моему, прям жонка была. Мужавая сястра. Вось што гэта залвіца. А, залоўка. Вось, я больш белазалоўку чуў. Мужава сястра. А як, у сэнсе, што? Я не разумею. Вось яна, Корен. Не, вось яна, вось моя жонка. О, бачыце, вось яна. Корен, вось яна. У энцыклапедыі паглядзі, там прасцей разабрацца. Так, энцыклапедыя у нас пра што зноў? Вось яно. Сябры, сям'я. Муж. Вось он мой муж. Карацей, каб вы разумелі. Корен. Брат Нозан, гэта я памятаю, яшчэ брат і сястра, Лішка і Фодар. І ёсць дзіцё, Гін. Вось. Усё на месцы. Усё на месцы. Корен моя жонка. Усё ў парадку. Так, а Села просто больш здольная на кіраўніцтва. Яна вось яна. Я просто... У нас ёсць муж. Так, ну, гульня сказала. Калі гульня так сказала, то хто я такі? Дзякуй вялікі. Хто бы ты ні быў, чалавеча, дзякуй табе вялікі. Яшчэ адна падпісачка. Дзякуй вялікі. На Space Rangers 2 адпраўляецца 900. Вось. І, ладно, добра. Жонка увесь гэты час з намі была ў арміі нашай. Цудоўна. Так, гэта у нас у нашай партыі. Слухайце, у мяне што? У мяне караван адзін разбілі? Ці мне падаецца? Не, пачакаць. Мне падаецца, у мяне было 3 караваны. Так, у мяне адзін караван разбілі. У мяне было 3. Можа, то варта адправіць яшчэ адзін. Цудоўна. Кіраванне замкам. Трошкі простая менюшка. Яна не мае нічога гэткага. Тут хутчэй складаней па параметрах разабрацца. З параметрамі разбірацца асабіста не буду з вами, тому што я сам до канца не ведаю, як яны працуюць. Але будаўніцтвам можна займацца. Будынкі будуюцца вось тут. Гэта нашы праекты, які мы можам зрабіць. І у нас бачна ўзроўні гэтых праектаў. Напрыклад, мы можам там пабудаваць, палепшыць вясковыя землі, альбо там, каб лепей былі дарогі і шляхі на тэрыторыі. Час з часу збываюцца івенты, якія прыводзяць да імгненнага паляпшэння чагосьці. Такое таксама магчыма. Пры гэтым ёсць штосьці, чым займаецца ў вашым горадзе штодзённа. То бок, яны могуць рабіць альбо праект, альбо вось гэты, ну, нейкая адпачынак, скажем так. Ну, адпачынак, яно не зусім праўда, гэта праекты, якія перастаюць даваць эфекты, як толькі вы перастаеце іх рабіць. Напрыклад, у мяне ёсць зараз фэсты і гульні. Яны падвышаюць лаяльнасць гэтага селішча. І як толькі я пачну будаваць праект, мы згубім гэты бонус па лаяльнасці. Чаму я зараз гэта раблю? Таму што лаяльнасці у нас мала. Яна нават падае. Нізкая бяспека ў горадзе, яна нізкая, не хапае. Так, што ў нас? За гарнізону нізкі росквіт. Паблізу ёсць сховішча. Нам патрэбна пазбавіцца ад сховішча бліжэйшага. Вось гэтага. Гэтае сховішча зніжае бяспеку ў горадзе і пагаршае, ну, у замку, і яно пагаршае сітуацыю. Трэба пазбавіцца ад сховішча. Вось. Дарэчы, можна зараз паспрабаваць паказаць вам місію ў стэлсе. Проста калі я не зачышчу гэтае сховішча, то будзе горш. Давайте, ведаеце, мы проста адправім армію пачысціць сховішча. Так, Каладок збірае войска. Каладок — гэта лідар нашай фракцыі. Вау. Обновление прилетело, и додаліся новые опции. Как вы зразумелі, літаральна перед самым стрымом я запускаў обновление гульні. Я думаў, што зараз мне беларусізатор разляціць. Як я захапіў гэты замак, я яго не захапіў. Я прыяднаўся да фракцыі, і фракцыя, лідар фракцыі, час ад часу адбываецца галасаванне, каму аддаць новыя... Вось яны захапілі новы замак фракцыі, і такія, каму бы мы аддалі гэты замак? І нават без майго меркавання я такі сказаў, ды каму заўгодна аддавайце. І Каладок такі, лідар маёй фракцыі, якую я абраў. Ён такі, вось ты атрымаеш, карацей, замак сабе. І я такі, дзякуй вялікі, мірны мой Каладок, і забіраю сабе гэты замак. Вось прыкладна так.
Але вы пачынаеце без фракцыі, то бок вы беззямельныя, без фракцыі, у вас 3 сяляніна гэта армія, і вы просто займаецеся сваёй хернёй. Вы можете ў палітычных гульнях гэтых і замкамі не займацца ўвогуле ва ўсёй гульні. Вось, як васалам стаць, просто прыходзіш да чэла і пытаеш, магу я стаць тваім васалам? А ён такі табе, ну можа быць. Альбо такі, не-не-не, давай ты наймітам пабудь пакуль у мяне. Альбо такі, не, нахрен ты мне не патрэбны, ідзі адсюль. Ідзі адсюль, у тебя армія маленькая, ты там з 3 сялянамі сваімі жабракамі прыйшоў, валі адсюль. Вось прыкладна такое. Яно няма такой прям супермеханікі нейкай надзвычайнай. Ты просто пытаеш людзей. Пытаеш людзей, каб яны далі табе штосьці. Так, я прапусціў гарады цікавей, чым замкі. Ну, на жаль, у горада ў мяне няма зараз. Дык вось, карацей, глядзіце, новая опцыя літаральна сёння абнаўлення было. Яны вырубалі гэтую опцыю і зараз дадалі зноў. Мы можам напасть на сховішча без неабходнасці пракрадацца. Яны ў пэўны момант зарабілі толькі альбо вы адпраўляеце ваяроў, альбо пракрадаецеся ў лагер. Так. Давайте нападзем просто. Просто нападзем. Будзе яшчэ і трэніроўка нашых юнітаў. А чаму такая аб'яднана? Толькі 15 чалавек? Ну, в прынцыпе, у нас моцная армія. Чаму бы нам... адолеем? Давайте просто пазмагаемся. Там яшчэ ўзровень клана ўплывае. Ну так, то бок клан у вас павінен расці. Туторыял, у прынцыпе, ўсё дасць рады збольшага. Туторыял патлумачыць базавыя аспекты гульні. Астатнія можна просто наверх на гэта самае накручваць. А чаму яны стаяць тут тупяць? Эй, хлопцы. Вы заўважылі. А што з вами не так? Мне падаецца, яны абнаўленне гэтае выкацілі з магчымасцю просто нападаць на лагер. Яно было ўжо. Яны прыбралі гэтую магчымасць, а потым зараз зноў дадалі. Я маю пехота. А вось яна. Усё. Капздаем. Усё. Ёсць. Ідзем далей. Давайте, горные бандиты, поднимайтесь, бойко будем. Оп, дзіду ён кинул. Оп. Добро, прорываемся далей. Пакуль даволі лёгка, але я так разумею, яны запруцца ў верхняй частцы лагера. Вось там на гары. І нам прыйдзецца змагацца там. Там яшчэ сцяна нават імправізаваная ёсць. Поранили яшчэ аднаго. Наш атрад трошки змяншаецца. Але мы ўсё роўна ў большасці. Нас 12 засталося, 3 вырубілі. 2 забілі, 1 паранілі. Ну такое сабе. Не падабаецца мне гэты напад пакуль што. Так. На пачатку можна ганяць бандытаў. Так, гэта па сутнасці ты просто займаешься, пачатак гульні, гэта ты просто бегаеш і ганяеш у гэтых бандытаў. Сховішча напасці, гэта прям не калеры сабе дасягнення. Вось, і па сутнасці у вас бойкі з жабракамі-бандытамі простенькімі, з якімі даволі проста даць рады. Гэта горныя бандыты ўжо, гэта неблагія такія. Тут па сутнасці 3 тыпы бандытаў. Звычайныя лясныя, горныя, якія паскладаней, і марскія бандыты, якія там самыя жорсткія. І вы пакраху просто навучыцеся 90% гульні, ну як бы скажем так, асноўнай ваеннай справе, просто на бандытах. Ганяйце іх сабе, пакуль вам не дакучыць. Але нават гэта ніколі не дакучыць, таму што зараз, нават зараз я мацую сваё войско. Тыпу, я вось гэтых юнітаў, якіх адправіў, яны стануць лепей пасля гэтай бойкі.
І мой досвід полепшыцца. Тут же як у Скайрыме, ты чым больш штосьці робіш, кожны удар мячом, гэта насамрэч мой досвід махання мячом. Так што лепей рабіць гэта, чым не рабіць. А, где там яшчэ хтось застаўся? Блин, моих юнитов нормально так гэта самае, побили. Зараз лідер вийде? Мені подається, зараз лідер вийде. Я трохи поранений і щит у мене трохи розбитий. Ти прорежу моїх людей, ліха на тебе. Як на того кабула десь гэта сам? Давай. Можна просто було б викликати гэта саме. Ах ти клятий, а? А чому я... Оу. Не холерея хутка йому щит вибив. Давай, у полум'я йди. Ну все, 2 удара пропустил и кровождаємо. А, я уже думал, зараз биться будем. Ну все, лагерь бандитов зачищений, замок може спать спокойно. Чотири відомості, 7 впливу і 3,7 моралі. Ну, не той капшмат. Полонные разбойники. Давайте наберем, нехай. Мне армія потрібна зараз. А там уже трохи треніровані юніти. А вось гэта можа быць карысна. Розныя прадметы. Каму-небудзь з маіх людзей у арміі гэта патрэбна? Не? Вось у гэтаму чэлу хутчэй. Так, у яго зусім простенькі плашчык. Давайте, гэта новенькі юніт, ну, новы кампаньён, якога я сабе знайшоў. Давайте яму павыдаем. На чым ён у нас спецыялізуецца? Было б няблага паглядзець. Конная язда 27, ён у нас пяхотнік. Яму коні не патрэбны. Боты. Давайте боты. Грубо звязаныя боты, пабітыя боты лесніка. Добра. У астатнім, мне падаецца, няблага ў яго і так. Меч у яго лухта поўная. Давайте яму сякеру гэту дадзім. Няхай сякерай маша. Тупую фальшен. Давайте, не, ну, тупую фальшен ён... Давайте, няхай з тупым фальшеном пабегае. Дуже давно восстання аднаўлялася. Насамрэч, я разумею, што гэта, ну, такая сабе рэкамендацыя. Беларускі пераклад, ён неяк даволі актыўна абнаўляецца. Там сядзяць і даволі актыўна выкідваюць. Ну, даволі актыўна, то бок там, ну, раз у некалькі месяцаў. Вось, распрацоўшчыкі зараз проста як выпусцілі дапаўненні, яны актыўна круцяць, я так разумею, перакладчыкі альбо не паспяваюць, альбо часу няма. Вось. Я тупая прапанова, можа быць, але можа разглядзе як варыянт. З-за таго, што беларуская і украінская даволі блізка, то я думаю, ты можаш паспрабаваць з беларусізатарам, калі табе нармальна будзе. Гэта можа быць тупой прапановай, табе вырашаць. Просто разглядзе як варыянт. Мне пілам не перашкаджаюць, не зважаюць так шытом махаць. Вось, насамрэч, механікі няма. Ну, тыпу, гэта так яны і павінны працаваць, то бок пілум быў зроблены не для таго, каб разбіць шчыт, а кідаўся для таго, каб якраз такі зрабіць шчыт цяжкім, каб ім немагчыма было бараніцца. І шчыт, ён прызначаны не для таго, каб прыняць удар, ведаеце, як у кіно любяць ставіць, тыпу, шчыт, каб поўнасцю прыняць удар. Не, шчыт ён павінны для таго, каб наадварот перанакіраваць удар. Вось, ты не павінен біць шчытом аб удар, інакш табе ў руку ўсё гэта прыляціць. Гэта будзе балюча і незручна. Прасцей перанакіраваць удар. А як ты можаш шчытом перанакіраваць удар, калі ў ім тырчыць здаравенная дзіда? Ну ты не можаш перанакіраваць? І таму, і потому што любы удар мячом, ён захрасне паміж, ну, як бы у цябе атрымліваецца просто кут такі, у які можна ударыць, і ў яго удары прыйдзецца, і сілу ўсё роўна ўся удара прыйдзецца на цябе. І за гэтага шчыт становіцца бескарысным. Ну вось, такая вось цікавая хрень. Цікава, ёсць такая механіка, якая улічвае, што шчыт стаў цяжэйшы ці не? Не, няма. На жаль, я не заўважу нічога падобнага ў гульні. Падаецца, няма. Дарэчы, батанійцы літаральна вось тут і вось іх замак. Вы разумееце, чаму на мой замак напалі, так? Літаральна вось гэта мы зараз ваюем з гэтымі хлопцамі, а я на мяжы. Мне далі замак... Таму што мне далі новы захоплены замак, вы разумееце, ён будзе хутчэй за ўсё на мяжы. І вось так і атрымаецца.
Я магу гуляць і з ангельскаю, проста я заўсёды шукаю спачатку украінізатар перад тым, як гуляць у якую-небудзь гульню, і мяне засмучвае тое, што для такой гульні няма перакладу актуальнага. Ну, так. Ну тады, калі тады ў цябе праблема вялікая няма. Ну, як бы, так, шкада, але проста, ну, няма. Добра, бяспека пачынае расці. Бяспека пачынае расці, і гэта значыць, што ўсё астатняе таксама павінна вырасці разам з лаяльнасцю, таму што лаяльнасць ужо запаволілася ў сваім працэсе падання. Мне патрэбна падняць лаяльнасць, таму што я не магу пабудаваць нічога. Як толькі я пачну... Па-першае, глядзіце, я калі паспрабую што-небудзь пабудаваць, вось будаўніцтва 14, гэта колькі пунктаў будаўніцтва мы будзем укідваць у праект. Справа ў тым, што я атрымліваю за нізкай лаяльнасці мінус 9. То бок, ну, тут сур'ёзны такі дэбаф. Пры гэтым лаяльнасць сама па сабе расце, ну, не жадае расці. Як толькі я пачну будаваць праект, я яшчэ і ў дзень буду губляць 3 лаяльнасці. У мяне ўсяго 30. А праекты могуць заняць там 20-30 дзён. Я без лаяльнасці, у мяне замак паўстане супраць мяне. Ну, вось такое. Вось, так што таму мы сядзім, нічога тут у замке... Што мы можам яшчэ? Лаяльнасць, ну, зноў жа, не тое. Бяспека зараз будзе расці. Рушэнне ў горадзе пакуль змяняецца ўніз, але гэта зноў жа за нізкай бяспекі, недастаткова росквіту, недастаткова ежы, вось гэта ўсё. Так. Гарнізон. Гарнізон набірае... Ну, хоць на гарнізон набіраецца. Мяне цікавіць аспект кавальства, наколькі ён важны, наколькі шмат часу і увагі яму трэба аддаваць. Калі табе падабаецца кавальства, я зараз яго пакажу. Я займаюся кавальствам проста таму, што мне гэта падабаецца. Я не раблю кавальства за... Зараз будзе поўны гайд. Чат, зараз будзе поўны гайд па кавальству. Наколькі я умею і сам яго рабіць, наколькі мне хапае досведу. Я яго раблю, таму што мне падабаецца, а рабіць яго не абавязкова. То бок гэта абсалютна апцыянальна. Пайшлі ў горад для кавальства. Так, пачакайце-ка. Вось гэтая штука не перакладзена, гэта івенты, не ўсе івенты... Яны актыўна дадаюць івенты, і некаторыя івенты не перакладзены. Так, паміж войнамі і эпідэміяй вёскі каля замка Комер, гэта мой замак, у ім не хапае людзей, асабіста новых людзей, новых мужчын. Так, новых, божухна, маладых мужчын, вось. Так, у полі няма карацей каму працаваць. Маглі бы мы размеркаваць невыкарыстаную зямлю, але як ліч, як ваша мосць, вы можете размеркаваць гэту невыкарыстаную зямлю, але вам спатрэбіцца знайсці людзей, якія будуць працаваць. Сказаць, што зямля будзе мая і няхай адчайныя сяляне з мясцовых раёнаў, так, ну такое. Рэпутацыя за жорсткасць, карацей, адабраць зямлю па сутнасці. Але гэта паляпшае вясковыя землі. Типу, ну, замак становіцца лепей на адзін узровень. Так, павялічвае дымы кожнай вёскі, злучаныя з замкам Комер на 10. Усё, акрамя падае рэпутацыя, але ў астатнім эканамічна даволі неблагі варыянт. Размеркаваць зямлю некаторым нашым ветэранам узамен за службу. Мы атрымаем рэпутацыі за шчодрасць. Згубім 10 нашых ваяроў, павялічвае дымы кожнай вёскі, злучаныя з замкам Комер на 20. Неблага. Размеркаваць грошы фермерам рэгіёна, што каб яны маглі наняць працаўнікоў. Ага, гэта літасць. Павялічвае дымы кожнай вёскі на 30. Згубім 500 залатых і росквіт замка. Трэці варыянт самы карысны для мяне. Давайте яго. Няхай літасць, дымы вырастуць і росквіт вырасце, таму што гэта важныя параметры. Росквіт даволі павольна расце. Вось, цудоўна. Ідзем у горад. Я зараз з кавальствам усё пакажу. Зброя, спачатку вы як каваль будзеце рабіць ледзь якую зброю, але толькі дзякуючы кавальству можна зрабіць самую лепшую. Ну, вы не зможаце... Давай зараз па парадку. Адкуль ты береш зброю? У асноўным як здабытчу з ворагаў, альбо на турнірах. Ты можаш выйграць зброю на турніры, так? Пры гэтым кавальства дае табе самую лепшую зброю, якая ўзроўня артефактаў у руках лідараў фракцый.
То бок ты праз кавальства, праз шлях кавальства можаш здабыць сабе зброю, якая лепей, чым тое, што прадаецца, чым тое, што можна выйграць нават на турнірах, атрымаць нешта прям крутое. Гэта кавальства дазваляе. Я не карыстаюся тым, што сам кую. Я на кавальстве грошы зарабляю і пакрыху вучуся. У кавальстве даволі глыбокая ёсць сістэма. Так, праз кавальство, напрыклад, нельга рабіць броню. Ну, немагчыма. Глядзіце. Для кавальства я адразу ў менюшку скокну і адразу пераскокну у глядзім на ресурсы. Для кавальства патрэбныя вось гэтыя ўсе сліткі. Асноўныя ресурсы, якія вы выкарыстоўваеце, гэта жалезная руда і дрэва, драўніна. З гэтых двух ресурсаў можна атрымаць усё рэшту усёго астатняга, так? Так што сочым за гэтым. Любая зброя, якую мы будзем рабіць, яна будзе мець кошт у гэтым самым, у розных металах. Вось. Металы гэтыя, па сутнасці, ідуць у парадку паляпшэння. То бок вы маеце жалезную руду, з жалезнай руды вы можете зрабіць сыравіннае жалеза, з сыравіннага жалеза вы можете зрабіць каванае жалеза, з каванага жалеза проста жалеза, з жалеза вы там атрымаеце сталь, са сталі вы атрымаеце выдатную сталь і гэтак далей, так? Адкуль браць драўніну і жалезную руду? Яе трэба набываць. Яе просто патрэбна набыць. Вы можете атрымаць яе ў вёсках, набыць дзе-небудзь яшчэ. У мяне пэўны запас жалезнай руды зараз няма, але ў мяне ёсць сыравіннае жалеза, і мне на мой прыклад копіць. І цвёрдай драўніны ў мяне зараз хапае. Цвёрдую драўніну, вось гэтае меню палепшыць. У гэтым меню можна палепшаць, вось гэта якраз такі працэс паляпшэння ідзе. Можна пабачыць, драўніна цвёрдая ператвараецца ў вугаль, вугаль і жалезная руда ператвараецца ў сыравіннае жалеза, сыравіннае жалеза ператвараецца ў каванае жалеза і гэтак далей. Усе гэтыя рэцэпты спачатку не адчынены. То бок вы можете толькі пераганяць, па-мойму, да каванага жалеза альбо просто да жалеза. Гэта максімум, што вы можете зрабіць. З цягам часу, чым больш вы куеце, тым больш у вас параметр кавальства, і вы можете атрымліваць сабе перкі на тое, каб паляпшаць, вось гэты паляпшэнне рабіць. Вось, перкі ў гульні гэта лепей асабіста расказваць, таму што перкі гэта як бы зусім іншая механіка. Каб скаваць што-небудзь, напрыклад, я жадаю сабе меч зрабіць, так? Давайте зробім сабе меч які-небудзь. Ёсць запчасткі гэтага самага. Тут ёсць частка залочаных запчастак, ёсць частка адкрытых. У мяне адкрыта, насамрэч, лязо мячэй не так шмат. Гэта з'яўляецца рэцэптам. То бок, калі я жадаю сабе іншы клінок, вось, бачыце, у мяне меч, я змяняю яго клінок. Вось. Для гэтага трэба знаходзіць іншую зброю, плавіць яе, альбо просто рабіць мячы. Ну, то бок, калі я зраблю меч, у мяне ёсць пэўная верагоднасць, што я чыню нейкі кавалак, нейкі новы рэцэпт для мячэй увогуле, аднаручных мячэй. Вось, калі я буду плавіць аднаручныя мячы, я буду сабе атрымліваць верагоднасць атрымаць рэцэпт да аднаручнага мяча. Але меч складаецца не толькі з ляза. Ёсць яшчэ, што гэта, як гэта называецца, гарда, у нас ёсць ручка, у нас ёсць эфес. Вось. І вось мы можам абіраць з гэтых запчастак. Дарэчы, у гэтых всіх частак ёсць іншыя назвы на беларускай. Літаральна учора размаўляў чалавек на гэту тэму. Так, дык вось, вы можете, па сутнасці, змяняць свой меч, так? Я, бачыце, злева ён змяняецца, я просто ператыркиваю рэцэпты. Давайте я пакажу толькі тое, што я ведаю. Вось. Вы, калі змяняеце гэтыя элементы, вы можете заўважыць, што справа таксама змяняюцца параметры мяча. У выніку вы можете зрабіць і яшчэ адзін дадатковы параметр. Кожную дэталь можна павялічыць па памерах альбо зменшыць. І гэта таксама змяняе параметры справа знізу, як вы бачыце. Вось. У выніку вы можете сабе зрабіць дакладна такую зброю, якую вы сабе жадаеце. Чым больш у вас запчастак і больш высокага ўзроўню, тым больш крутую рэч вы можете сабе зрабіць. Прыкладна так гэта працуе. Дзякуй вялікі табе, чалавеча. Я не ведаю, што пачалося. Столькі падпісачак за 2 дні. Такое свята. Дзякуй вялікі. Вось, так працуе кавальства. Але як на ім можна зарабляць? Можна зарабіць сабе нейкую штуку і просто пайсці на рынок яе прадаць. Гэта адзін з варыянтаў. Другі варыянт гэта выконваць заказы. Вось заказы, так? Вось тут зверху ёсць такая пункт, і ёсць 6 заказаў. Я магу зараз адчыніць і паглядзець усе заказы, якія ёсць у гэтым горадзе. У гэтым горадзе 6 чалавек жадаюць зарабіць сабе штосьці. Яны адрозніваюцца па якасці, па коштах, і бывае такое, што за даволі простую працу даюць шмат грошай. Мне зараз пашчасціла, і я магу даволі проста двуручны меч патрэбны чалавеку.
Я магу зрабіць зараз двуручны меч, які моя патрэба выканаць яго патрабаванні для гэтага меча, то бок меч пэўнай якасці з пэўнымі характарыстыкамі. У вас просто ў пачатку можа не быць канкрэтных падыходзячага ляза альбо падыходзячых рэцэптаў, але вы зробіце як зробіце, так? Гэта ўсё роўна павялічвае ваша кавальства, чаму бы не. Нават калі вы праваліце гэты меч і не атрымаеце яго, частку грошай вы ўсё роўна атрымаеце за яго. Вось. Вось у мяне амаль тое, што патрэбна. Давайте крыху яго. Вось. Я паменшыў памер ляза, і такім чынам ён стаў хутчэй, так? А кіруемасць можна пракантраляваць навершаем з гэтым эфесам. Цудоўна, бачыце, у мяне ўсё зелененькае стала. Зараз, калі у мяне хапае рэсурсаў, роўна хапае рэсурсаў на ўсё гэта. Рэсурсы я ўжо патлумачыў, як працуе. Я магу націснуць каваць, і кліент задаволены, і атрымаў 4000 залатых. Вось прыкладна так. Я атрымаў 4000 залатых, палепшыў, і, па-мойму, там вылетела, я атрымаў сабе рэцэпт чагосьці. Плюс адносіны з гэтым чэлам выраслі. Кліенты таксама бываюць, атрымліваюць сабе настрой за тое, што мы, калі, па-мойму, гэта перк патрэбныя, кліенты атрымліваюць настрой за тое, што я ім раблю зброю. Гэта таксама перк кавальства. Код закрывае параметр крыху. Блін, шкада. Давайте зараз. Я выбачаюся, не бачу. Так, давайте я яго крыху сюды перанесу. Вось там параметры. Гэта іншы заказ, але працуе так же сама. Вось. Я абіраю розныя запчасткі, і вось тут бачна зялёненькім, мне патрэбна пэўных параметраў, як бы дасягнуць. То бок заўважна. Коцік пасунуўся ўжо ўсё. Цікава, што называецца палепшыць вокладка. Яно тыпу, ты паляпшаеш тып жалеза, так што ў пэўным сэнсе мае сэнс. Я ўзгадаў плаўленне. Плаўленне вось яно. Тут нічога такога звыш няма. Глядзіце, напрыклад, я ў бойках атрымаў сабе новыя штукі, і вось, напрыклад, у мяне вілы гэтыя махові, так? Па сутнасці, вось яшчэ адзін, я выкарыстаючы вугаль, я атрымаю сабе цвёрдую драўніну, і ёсць верагоднасць атрымаць сабе рэцэпт на двуручную тронкавую зброю. Я распаўляю. Вось, бачыце, зверху рэцэпт з'явіўся. Новая кавальская частка з'явілася. Па сутнасці мы гэта плавім, яно не абавязкова такая ж, як вы, што вы расплаўляеце. Вы проста рандомна атрымаеце сабе штосьці з неадкрытых рэцэптаў. Жалезны збройны меч. У мяне не хапае, мне чагосьці... Я стаміўся. Важная штука яшчэ. Ёсць стомленасць. Мой персанаж упаў па стомленасці, ён уже не можа далей каваць. Каб гэта вырашыць, вы проста адпачываеце ў горадзе. Пачакаць тут пэўны час. Інакш, акрамя таго, каб адпачываць у горадзе, ніяк па-іншаму гэта... альбо ў горадзе, альбо ў лагеры дзесьці, проста вы сядзіце і чакаеце. Вам трэба націснуць кнопку «Чакаць». Інакш вы не набіраеце сабе трываласць сваю. Вось, у мяне зараз зноў 60 там стала. Давайте далей паплавім, што у нас ёсць. Канійскае лязо, дарэчы, нейкая хрень. Давайте паплавім яго, так? Паплавім. Выдатнае сталёвае кап'ё. Такое сабе. Вось, паплавілі. І атрымалі сабе новую кавальскую частку. Наверша новая. Для дзіды. Вось прыкладна так гэта працуе. Так, справа ад аватара параметр персонажа ў левым ніжнім куту. Гэта вось ён і быў. Гэта 155 гэта маё кавальство. 155 гэта маё кавальство, 37 гэта моя трываласць. Ось. З-за таго, што кавальствам я займаюся самастойна, то гэта мой параметр. Але вы можете паспытаць кагосьці з вашай партыі таксама гэтым займацца. Просто, то бок вы можете натрэніраваць, напрыклад, сваю сястру на гэта. І у вас сястра каваль будзе, а вы кавалём не будзеце. Пры гэтым вы атрымліваеце як бы здольнасць ўсё роўна каваць, вам гэта не перашкаджае. Ось. Але я, як бачыце, я прям майстар каваль, 155 гэта шалёная колькасць. І нават і блізка ніхто ў маёй партыі гэтым не займаецца. Я на гэтым свой капітал... я як бы на гэтым зарабляў грошы раней, зараз я ўжо па-іншаму зарабляю. Ось. А так, па сутнасці, я падарожнічаў па мясцовасці, змагаўся з рабаўнікамі, гандляваў, пераязджаў з горада ў горад, удзельнічаў у турнірах і кавальствам займаўся. Вось чым я займаўся. Дарэчы, турнір. Давайте на арэну пойдзем. Турнір зараз праходзіць у горадзе, вось тут жоўтая такая іконка ёсць, можна далучыцца да яго. Пайшлі ў турнір. Турніры я люблю, і тут яшчэ поўны шлем над шнураваным койфам. Мне падаецца, гэта будзе лепей, чым тое, што ў мяне ёсць.
Які прям паўнавартасна рыцарскі. Пасля турніру зробім перапынак. Перапынак на рэкламу. Каб ад нас адчапіўся Twitch, і я паснедаю хутенька. Літаральна на 5 хвілін. Так, гэта мінус. Ці мае сэнс мець некалькі персонажаў з каласні? Я скажу не вельмі, але залежыць ад таго, як добра вы праігрываеце ў бойках. Потому что я ў бойках часто я бывае праігрываю ў бойках, і персонажы могуць забіць. Як вашага, так і іншага. Мяне ні разу не забівалі, я не ўпэўнены, што гульня у мяне няма тыпу абароны сюжэтнай у гульні. Бо адчуванне, што ёсць абарона. О, мы вылецім з турніра зараз. Наша команда полностью ўшчэнт прайграла гэтым чалам. Бляха. 2 чалавекі гэта занадта шмат. Блин. Яны 2 трэніраваныя чэла. Трэба было дапамагаць, карацей, бараніць сваіх лучнікаў. Ну, карацей, мы вылецелі з турніра. Не паўдзельнічаў я нормально. Моя жонка перамагла ў турніры. Моя жонка перамагла. Блин, там так галосна было ў гульні, я сам сябе перакрыкиваў. Гэта самае, жонка перамагла. А яна атрымала сабе ў інвентар? Гэта ж клан павінен быў атрымаць. Дзе там шлем? Коран, так? Просто калі яна атрымала сабе гэты шлем, то яна яго і павінна апрануць, правильно? Ну, типу, глядзіце, яна выйграла 15 тысяч каштуе. Божух на божух. Ну, слухайте, калі жонка гэта выйграла, то яна заслугоўвае, так? Давайте. Жонцы шлем рыцарскі. Трошки упората выглядае, і больш тэматычна, да, гэта было. Але яна заслугоўвае. Гэта шмат брані, няхай галоўку сваю бераже, каб жонку ўсё было добра, правильно? Вось, хто мы такія? Просто я выглядаю як лох зараз. У мяне быў круты шлем, але зараз я выглядаю як лох, просто з лепшымі параметрамі, вось такія, не стылёвыя. Добренько, давайте зараз перапынак, літаральна 5-6 хвілінак, плюс пастаўлю рэкламны блок, каб ад нас Twitch адчапіўся, і працягнем пасля гэтага. Зараз буду.
Так. Музыка тихая. Давайте попробуем что-нибудь заробить. А, музыка у меня и притишенная. А чому я її притишав? Може бути, за головного меню. По-моєму, головне меню вона прям розривається. Зараз повинна бути полепей. Но я широ, я розницю зараз не почув. Так. Давайте. Чем бы заняться? Войско Каладог. Давайте выйдем из замка, каб я мог мапу нормально оглядать. Каладог — это лидер фракции самой, так? І ён зараз кудысьці ідзе. Хутчэй за ўсё яго армія, вось яна, 630 ваяроў. Ён дакладна сабраўся штосьці рабіць і захопліваць. А шыі у гэтай фракцыі чамусьці вельмі жадае забіраць вось гэты замак Орманфарт. Хутчэй за ўсё з таго, што гэта вузкае месца ў гэтым вось каньёне, ну, на гэтым перавале горным. Мы можам, у прынцыпе, туды і пайсці з ім. Не ведаю, я бы на іх месцы захопіў бы замак Калеус, просто каб на ўзбярэжжы нічога больш не было. Дапаўнення ў мяне няма, гэта вось ванільная версія, але, блин, у мяне ўсё ж можа быць усталяваць сабе, набыць гэта дапаўненне, ці не? Мне на карабліках хочется поплавать. Цікаво было бы. Ну да ладно. Так. Стан армії. 148 юнітаў, 36 палонных. Можа быць, кагосьці яшчэ можна палепшыць, як я і думаў. Ёсць. Палепшылі. Наконт параметраў. Давай, калі гаворка. Перкі. Перкаў шмат. І механіка трохі, ну, незвычайная, так? Але агулам, вось яно кавальства. Чым больш мы кавальствам займаемся, тым больш у нас расце, як бы, вось гэта 155 наш навык, і ўсё, што левей за яго, гэта можна абіраць было перкі. Перкі абіраюцца з двух звычайна. Бывае такое, што там толькі адзін, але збольшага гэта двойны выбар просто кожны раз, які вы робіце. Дайце я для сябе трохі зацішу. А то гуляем мне трошки перашкаджаем. Вось. Я спадзяюся, што не перабівае яна мяне на стрыме, таму што я не чую гэтага дакладна. Герояў чацвёртых на беларускай адпраўляецца 1000. Дзякуй, вялікі тэнчык. А ўжо выйшла, так? Там пераклад проста яшчэ быў у працэсе. Я не ведаю, яны яго выклалі ці не. Ну, гэта самым. Ну, калі што, я, можа, ў Шыгрэлі паспытаю, нават калі яны не выпусцілі, я паспытаю яго. Ён дакладна ў працэсе. Учора выклалі. Цудоўна, дзякуй, вялікі. Дык вось. Кавальства. Вы абіраеце паміж перкамі, і перкі бываюць розныя. У кавальства, шчыра скажу, тут вельмі важна ёсць вось гэтыя 3 перкі, якія дазваляюць вам якраз такі перакоўваць у лепшую якасць сталі. Тыпу, ну, вытворца сталі 2, вытворца сталі 3. Гэтыя 3 перкі прям must have, астатнія на сваё меркаванне можна абіраць. Вось. Таму што яны, па сутнасці, вам адкрываюць магчымасць, вось я паказваў, вы можете жалеза перакоўваць у лепшае жалеза, і лепшае жалеза яшчэ лепей, і гэтак далей. І вы, як бы, без гэтых перкаў вы не можете гэтай перакоўкай займацца, інакш вы ніадкуль не возьмеце гэтае жалеза. Я не ведаю, адкуль яго браць, акрамя як такім чынам. Так што, калі вы жадаеце рабіць лепей і лепей, перакоўкай з гэтай займацца, то гэты 3 просто must have, а астатнія ўжо на ваше меркаванне, на мой погляд. Вось. І так у кожнай здольнасці тут свае перкі, вы абіраеце сабе просто паляпшэнне. Сам факт паляпшэння вашага ўзроўня сам па сабе дае бонусы. Напрыклад, кавальства, максімальная складанасць зброю, якую можна выкаваць без штрафу, 155. То бок я больш складаную зброю магу зарабіць, а калі я паспрабую зрабіць штосьці больш складанае, нават калі ў мяне будуць суперкрутыя рэцэпты, яны будуць са штрафам рабіцца, і яны будуць не такія крутыя, не глядзячы на тое, што мы ўмеем рабіць вельмі круты рэцэпт нейкі. Вось. У гандлі гэта іншыя бонусы. Напрыклад, менш штрафаў на гандаль. 52%. Напрыклад, крутыя штукі, карацей. Яно само па сабе расце, і перкі могуць даваць вельмі моцныя перавагі ў чымсьці. Гэта важна. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 2500, на Death Stranding 2 адпраўляецца 1000, і на Divinity Original Sin 2 яшчэ 1000. Я так разумею, што з'явілася ідэя прасунуць яшчэ раз Divinity Original Sin 2 на наступным тыдні, так? Нагадваю, што мы, дарэчы, яшчэ і рулетку сёння круціць будзем на наступны тыдзень.
Так, а мы давайте... У нас есть вариант долучиться до войска Каладога. Так, давайте до его и пойдем. Каладог. Где там? Пошли до его. Это лидер фракции. Нам бы неблага было бы з ім просто поподорожничать, поглядеть, что он там робить. Я не ожидаю траплять зараз у полон, тому мы... А, вот он уже пересунулся туда. Стронимся по дороге. Ну так, і он докладно йде до того самого замку. Часто бывает так, что шиї приводять нас у пастку, то бок з усёй арміяй, і мы просто трапім у палон, то бок там бойкі, якія немагчыма выйграць. Я ў такіх бойках удзельнічаць не жадаю, таму мы уважліва сочым. Я ўжо просто разоў 10 у палон за гэтага трапляў, я здзяўбаўся трохі. Вось, ідзем да Каладога, дапамагаем яму ў тым, што ён робіць, але ў той жа момант спрабуем не трапіць у палон. О, ён армію нейкую знайшоў. Давай. Блин, я не паспею до Каладога, не? Не, он не поспевает за той армией. Так. Мелкие армии между собой змагаются. Долучимся до облоги. Сядзем у облоги. Глядзіце, якая справа. У аблозе ёсць яшчэ свае міні-гульня, у якой з-за таго, што я не лідар аблогі, я ў гэтай міні-гульне не ўдзельнічаю, так? Спачатку пачынаецца аблога з таго, што будуецца аблогавы лагер, а ворагі, ну, не ворагі, тыя, хто атакуюць, будуюць лагер, тыя, хто абараняюцца, будуюць абарончыя розныя сістэмы. У залежнасці ад узроўня і палепшанасці замка яны могуць адразу мець штосьці ўжо пабудаванае. Напрыклад, у іх ёсць баліста, адразу ўжо пабудаваная, яна вось на сцяне і мае сваё здароўе. Пры гэтым яны падрыхтоўваюць зараз агневую катапульту. Пакуль мы тут сядзім, за будаўніцтва лагера адказвае самы лепшы юніт, ну, самы лепшы персанаж ва ўсёй арміі. Вось, і гэта можа паскорыць працэс пабудаўніцтва гэтага, то бок здольнасці яшчэ ўплываюць на гэта. І мы пакуль займаемся гэтым лагерам. Калі лагер будзе гатовы, наш лідар можа будзе абіраць, якія асадныя, ну, штукі мы будзем будаваць, там тараны, вежы, вось гэта ўсё. У іх будзе выбар. На жаль, мы не паспеем дакладна да гэтай катапульты, я зараз нават час паскору. Ёсць. Ён пабудаваў катапульту, яшчэ адну зараз катапульту будую, у нас яшчэ нават лагер не гатовы. Нельга давяраць шыі, так, ён нас заб'е. Не, я прям сур'ёзна, трэба засачыць зараз уважліва, таму што калі нас з двух бакоў заціснуць вялікай колькасці армій, мы ўжо не выберемся, мы тут у пастцы, па сутнасці, будзем. Так, у меня нават некаторыя ваяры натрэніраваліся на новы ўзровень, пакуль мы тут сядзелі у аблозе. Так, гэта будзе другая катапульта ў ворагаў, а мы яшчэ лагер не дабудавалі, будуем, працягваем. Наш замак узялі ў аблогу, пакуль мы тут сядзелі. Так, лагер гатовы, віншуем. Зараз аўтаматам ён пачаў будаваць яшчэ наступным таран. Няхай будзе. А ворагі будуюць яшчэ одну катапульту. Я спачатку подумал, што ты кажаш пра шыі ў рэальным свеце. Не-не-не-не. Ну, шыі ў гульне ж ёсць таксама, ну ён які адказвае за кожны аспект, па сутнасці, за персонажаў, за фракцыі і так далей. Усё, што нам сімуліруе гэтую сімуляцыю. Наймаем маіх жа палонных. Мае палонныя пакрыху... Глядзіце, яшчэ механіка з палоннымі. Я ж набраў палонных тады, пасля той бойкі. І частка гэтых палонных пакрыху пераходзіць на мой бок. У мяне яшчэ 33 палонных ёсць. Я пакрыху іх пераконваю. У іх ёсць палоска пераканання, так? Калі яна запаўняецца, адзін юніт з гэтай групоўкі пераходзіць, яго можна прыняць у сваю армію за грошы і за рэпутацыю. В асноўным за рэпутацыю. Не рэпутацыю, а мараль. Таму што людзям не вельмі гэта падабаецца, што мы палонных тут у сваю армію дадаем. Я вельмі жадаю ўзяць сабе перк, які прыбярэ гэтую мараль, ну, штраф на мараль. Калі такі ёсць, я нават не памятаю. Так, яшчэ одна на сцяне яны будуюць наступную балісту. Блин, мне гульня прям глосно. Давайте. Я спадзяюся, гульня не перабівае мяне, таму што гульня, як вы чуеце, музыка яна скоча. Яна ад максімальна ціхай да вельмі высокай. У спісе застаўся Hollow Knight, мо вярнуць камусьці. Добрая думка, добрая думка. Мы гэта зробім, калі будзем круціць рулетку. Я прапаную тады гэта зрабіць.
Так. Глядзіце, як толькі была пабудавана вежа, нам адразу яны збіраюцца ў атаку да таго, як вораг паспеў пабудаваць яшчэ сабе адну балісту. Не балісту, а што ён там быў? А, так, балісту. А, ён перабудоўвае балісту. Агнявыя балісты падобныя на звычайныя балісты, але страляюць запаленымі снарадамі, якія больш эфектыўныя супраць аблоговых машынаў. Вось чаму ён так вырашыў пахутчэй гэта зрабіць. Ну добра, мы не паспелі нават сваю анагру пабудаваць, але ўсё роўно ў бойку пойдзем. У горадзе зараз, дарэчы, у замку. Там 200 ваяроў. Не шмат, то бок 3 разы менш, чым у нас, але мы ўсё ж такі як бы у аблозе. Давайте. Долучаемся і атакуем. Мы зараз будзем нашай варбандай дапамагаць, а не будзем кіраваць нейкім пэўным атрадам, таму што мы далучыліся пазней. Хоць нам тут не спатрэбіцца, можна з яго злазіць. Мае юніты. А дзе вы? Хто пад маім кіраўніцтвам? Вось яны там, невядома... А, яны далучыліся, ўсё зразумеў, дзе яны. Няхай, яны самі прыходзяць на баявыя пазіцыі, нармальна, можна не перашкаджаць. Супраць 4 катапультаў смело. Не, нормально, нормально, мы дадзім рады. Не? Это не юнит там стоит, вось там есть лучники. Я ж, як вы разумееце, я сам сабе трохи лучник. Просто рабіць няма чаго, баявыя машыны ідуць ужо ў атаку. Блин. Такі сабе я лучник. Оп, минус шел. Ау, у меня трапили. Минус еще один. Як там с тараном нашим? Я не бачу тарана справа. Блин. Каладок, дарэчы, вось літаральна вось ён. Вось гэта чел, гэта каладок, лідер фракцыі. Во, таран по дарозе. А дзе мой? Мне падаецца, таран нам апракінуць. Аблогавыя машыны, хутчэй за ўсё, будуць мінус. Так, яшчэ мінус один. А? Падавалася, я яго забіў, не? А, гэта я ў галаву трэпаў просто. І ён не помер. Ось зараз помер. У нас упрячы лук заграз. Гэта нормально. Гэта у нас звычайны дзень. Таран не дайшоў, так? Не, пачакай. Таран... Яны кінулі таран. Яны руками будуць ламаць сцены, альбо што? Ну, дзверы. Падаецца так, яны паспрабуюць выламаць браму просто руками. Частка арміі адправілася навокал, яны хутчэй за ўсё на сцены просто лесвіцы апусцяць. Ладно. Сякеры, я там уже не пролезу, там их столько собралось сбоку, что я хрен с два пролезу до брамы, каб ей руками разбить. Уже полезли наши на стены. Нормально у них там лучников. Блин. Мне 4 стрелы засталося. Ты что ты будешь робить? Он нахиляется, как перезародиться каждый раз. Так, минус это. И это была апошняя моя стрела. Далее просто боронимся и чекаем, покуль мы хоть трошки выбьем их со стены. Ну, до речі, у меня нема сякеры, каб прям рубить браму, у меня меч есть. Ну, мне это не... Этой хрени у меня в руках не лечится сякера, я на меч. Так, вот там наверх уже лезут. Я могу, в принципе, сам залезть наверх. Блин, обстреливают все. Так, наши там хоть трошки прорываются.
Падаецца, не, наши на стене просто падают. Мы так юнитов только нагубляем. Мы там плацдарм нават невялічкі не заняли. Давайте-ка зараз. 70. Ага. Там пакуль браму тую не разобьют, не расколупают, то у нас проблемы. Так. Блин, мне б стрелы знайсці, якія. Альбо самому поспробовать тут наверх залезть. Давайте попробуем на стену полезть. Мне подается, меня там могут... Там кто-то из них упал вниз, что ли? Давайте так. Ой, какое там месиво. Ой, какое там месиво. Ох ты ж, божук на. Не-не-не. Ведаете, что нахрен? Я здоровье лепей сгублю, але я туда не полезу. Просто это одразу минус я буду. Я реально они не могут про сцену щитов пробраться. Это просто месиво, это мясорубка. А, кто-нибудь пробился про браму? До брамы, мне подается так, мне треба бегать до брамы. Я просто без стрел ни холеры не зараблю. Я бы хотя бы сверху лучников повыносил. Давайте. Вздовж стен пробежимся. Стрелы можно на поле боя подбирать, просто их вельми обмежеванная колькость. Что там каля брамы отбывается? Бачите, сколько стрел там торчить? Мы там нормально застреливаем так. Яны браму так и не пробили? Подается, первую браму пробили. Не, нават первую не пробили. Чем вы там займаетесь? Бачите, яны нормально лупит так. Просто на лете разбивается. Опустите меня, калі ласка. Яны спрабуюць даць рады, яны вельмі спрабуюць даць рады. Так, блин. Чому мне збіванне іх прицел? Ем браму. Слухайте, я моцны, я могу прям дапамагаць. Мой уплыў прям сур'ёзны. Гэта мне патрэбна рабіць. О, почекайте-ка, там... Вы еще что, додламываете браму? Вы ляснутые? Ладно. Откуда по мне стреляют? Тут же... А, там есть бойницы. Ах ты ж почвара. Хеллы, вы можете пролезть сюда? Что с вами сталося? Чаишка трошки тупить нечто. Просто я не могу разбить эту браму, потому что меня тут забьют. Одинку. Хотя я уже нормально пошкоджение нанес. Витаю, Южин. Мне подается... У нас одна... Короче, один нейрон на усіх. Хлопцы, мы можем... Или ласка... Не? Может быть? Мне потрібна допомога. Просто я ж там помру. А хто мене оттягне? Ведаете что? Пойду-ка я от вас. Так, у одном месте мясорубка, у другим месте вось гэта. Холодок, ты кого привел на войну? Так. Мое войско за мной. Не? Нечто шишка сломалась, мне подается. Добить браму. Там няма чаго дабіваць, ось в чым праблема. А гэта мае юніты. Яны... Вось гэта хто тупяць, гэта мае юніты, якія не жадаюць нікуды ісці. Што мы будем рабіць-то? Давайте стрэлы, якія збяром, пастраляем хоць. Просто у тых чалоў зверху стрэлы бясконцыя. У нас яны скончваюцца. Можна сабе сабраць штосьці зямлі? Кто-нибудь, поделитесь стрелами, а? Там литерально 5 лучников засталося у тым барбакане, так? І я нічого з гэтым зрабіць не могу.
Реально, уваход зламаўся. Ну, типу, гэта чэлы на ўваходзе, гэта мае, яны не слухаюцца прыказаў, нічога, яны просто тупяць. О, пачакайце-ка, не, яны ўсё яшчэ дзяўбуць тое, што... А? О, пачакайце-ка. Ці нехта... Не. Ось там зверху, бачите? Зараз він стрельніть. Хоп. Ми удар по брамі зробили. І ми удар по брамі робимо. Я не трапив по брамі, щоб ви розуміли. О, пролезли, вы глядите. О, і все, вот так вот шело з'явилися нові цілі, і він по їм бить буде. Дякую велике. Я зараз у одинку гэта раздзяўбу. Раней ці пазней. Хто ў мяне ударыў? Оу, яны зверху камяні пачалі кідаць. Усё, я прылёг. Чат. Я такі, оу, там хтосьці ўпаў. О, дарэчы, бачце, яны тут на сцяне ўсё ж такі па крыху яны пролезлі на сцяну. Назіраем, як у іх справа будуць. Божухна, што адбываецца. Я ўпершыню такое бачу, шчыра, чат. Я прям ўпершыню такое бачу. Калі мы прайграем гэтую асаду, то я траплю ў палон у гэтым замку, каб вы разумелі. Так, яны прабілі браму. Усё, гэта моя жонка, дарэчы, мы назіраем... Пачакайце-ка, я жонцы же аддаў гэты... новы шлем. Чаму яна ў старым бегае? Жонка там зараз накідаем. Опа, жонка мінус. Яны ўсё ж... Яны зламаліся аб гэтую браму. Реально, бачыце, частка з іх просто накіравана спрабуе з брамай ваяваць. Так, гэта ворагі ўсе, каб паглядзець. Сваек яшчэ. Ось гэта рылан. На Таверн Кіпер адпраўляецца 300, дзякую вялікім. Я могу за простых юнитов побегать. Не могу, не ў гэтым варыянце. Там можна переключацца, калі ты кіруеш арміяй. Вось тады можна переключацца паміж простымі юнітамі, а зараз аблогай кірую не я. Так, давайте до Рылана такой вернемся. Где там Рылан был? Ось. Бачите, они уже на стене прорываются. Нормально, Рылан даст рады. По крыху пробьется. Осаду мы одолеем, только мы сгубили полову армии. Литерально на этой осаде. Жесть. Я 644 пораненными. Я думаю, что после этой облоги мы просто выходим из этой армии. Потому что, ну, у меня мой отряд докладно помре. 50 стримов стрик. Віншую Юджин. Ачмурить. Половина армії по тими драбінами померла. Так, жесть. Я такого першиню бачу, нават калі 3 катапульти, нават калі мы губляем усё, па сутнасці прабівання брамы і гэтага самага лесвіцы, гэта дастаткова. Так. Ну, гэта ўсё роўна перамога, хоць і вельмі дрэнным чынам. Усё. Не? 4 ворага засталося. Згублена 336 юнітаў. Гэта больш, чым і яшчэ 150 параненых. Гэта больш, чым абаронцаў было ў пачатку. Первая перамога, так. Гэта вельмі дакладна. За наш уклад у аблоку мы атрымалі 27% здабычы і 7 маралі. Ну, там розныя яшчэ параметры атрымалі.
А каладох удзячны нам за гэта. Слухайце, я укінуў у гэта 150 юнітаў сваіх. Я зараз не ведаю, колькі ў мяне засталося там. Так, набярэмся, палонных нам патрэбна. Мы зараз, у нас 81 ваяр застаўся. У нас зараз 41 ваяр і 40 параненых. Мы прыйшлі 150 чалавек сюды. Божухна. Наконт шыі, так? То бок, калі не выкіруеце, то шыі можа прыкалдэсы рабіць. А я арміяй не вельмі магу збіраць зараз. Так. Пам-пам-пам-пам. Затое паляпшэнняў у юнітаў з'явіліся. Ну, хоць штосьці. Ветэраны ёсць. А ліміт палонных перавышаны ў нас. Неблагі меч, які можна аддаць камусьці яшчэ. Геспендзія вандроўніца, я думаю, забяры-ка ты. Так, можаш забіраць сабе гэты меч. Неблагі. Яшчэ табе абутак. Прыапранаем трохі нашых кампаньёнаў. А то яны носяць нейкую хрень. Так. Ну і гэта ўсё няхай будзе. Забіраем просто ўсё як ёсць. Трэба ў вёску бліжэйшую. Ён дзякуе за дапамогу аблозі замак Орманфарт. Вы можете абрабаваць загінуўшых ворагаў, але вам забаронена рабаваць замак, бо ён не з'яўляецца часткай войска, якое яго ўтрымлівала. Мы сыдзем за арміі. У нас не шмат юнітаў, давайте ў вёску гэтую пойдзем. Частка палонных зараз разбяжыцца з-за таго, што у нас няма... Нам не хапае людзей, каб прыглядаць за ўсімі гэтымі палоннымі. Так, палонныя збягаюць. Трэба трохі рэкрутаваць. Як у нас зараз? 41 з 38, у нас 9 палонных збегла. Драбіны гэта для стэлсу, так. А яны не па стэлсу іх выкарысталі, яны не разбіраюцца. Ну, што вы тут? Для тых, хто не ведае, гэта мясцовы у нас свой жарт, карацей. Таму што у дэстрэнінге цудоўны стэлс праз драбіны ідзе. Можна шмат чаго атрымаць. Так. Рэкрутавалі трохі. Давайте ежы. Што у нас па ежы? Ежы хапае. Тут можна танна срэбную руду набыць. Давайте масла яшчэ набудзем. Зерня у нас хапае. Давайте. Трошки карміць армію патрэбна. Палонных можна ў вязніцу замка скінуць. Я сабой нашу. Я сабой іх ваджу, гэтых палонных, таму што я іх рэкрутую яшчэ. Гэтыя палонныя, калі вы ў вайне ўдзельнічаеце, яны вялікі сродак трэніраваных юнітаў. Проста калі вы наймаеце, вы зараз, як я прыйшоў у вёску, вы атрымліваеце першага ўзроўня, максімум другога ўзроўня юніты, а яны даволі слабыя. Вось, мне прасцей проста ўзяць і потым палепшыць іх. Ну, выбачаюсь, наадварот. Паляпшэнне іх займае час, але я магу наняць адразу высокага ўзроўня юніты. Ось такое. Тут маршалы ёсць, што такое маршалы? Ці прыхварэў я? Не прыхварэў. Ось, але святкаваў Раство і каляды. Так, наша армія пакрыху. У нас лечацца людзі, усё 40. Ну вось яно, наших 40 палонных меншых становіцца не будзе. Яна ўжо пазбегала. Тыя, хто мог, ужо пазбягаў, вы разумелі. Я тупануў, я мог бы нейкіх разбойнікаў павыкідваць з палонных, горнікаў там. Ну ладно, трэба было гэта зрабіць першую чаргу. Нам патрэбна новыя наёмныя, нават з палоннымі, 40 палоннымі гэта ўсё роўна не поўная армія. Давайте поўнасцю ўсіх, каго можна. Набіраем войска сабе па новай. Пеў калядкі, ну так. Там толькі одна літара іншая. Так. Мой замак забіраюць. Гэта цудоўна, але маёй сілы не хопіць нічога зрабіць. Зараз пасля гэтых пашкоджанняў... Вось ён каладок ідзе. Ну давайте з імі аб'яднаемся. Я параненыя, усе параненыя, у мяне войска. Давайте далучымся да войска. З каладогам ён якраз ідзе, каб абараніць мой замак. Можа быць, мы зможам яго адбіць. Але з такімі пашкоджаннямі я нават не ўпэўнены. Давайте і гэтых мы рэкрутаў пехацінцаў розных набярам. Так, гэтае войска пакрыху лечацца.
Оу, яны ўжо ў асадзе. Мы можам не паспець на асаду. Там войска паспела. Добра. Усё. Яны абароняць, нават без нас. Мы прыйдзем толькі дабіваць, па сутнасці. Цудоўна. Ну, давайте я ў гэтай бойцы удзельнічаць не буду. Там 76 юнітаў супраць 1500. Давайте просто адправім нашых ваяроў. Няхай яно сімуляцыяй прайдзе ўсё. Гэта перамога, мы 1 сотак здабычы атрымаем. І трохі палонных сабе. Яна не лішняя, я сказаў іншае. Я не казаў пра лішняе. Ляснікі ветэраны. Гэта вось тыя бандыты, якіх мы перамаглі ў самым пачатку стрыма. Адзін з іх з такіх крутых бандытаў перайшоў на наш бок. Што у нас увогуле па палонных? 64 палонных мы можам утрымліваць, зараз усяго палонных 40. Добра. Тут даволі крутыя юніты ёсць, дарэчы. Ну, у нас пад нашым кантролем. Так. Але армія у нас змянілася. У нас было 140-150. Зараз у нас вершніца амаль няма, стралкоў не хапае. Вершніцу увогуле за гэтую фракцыю вершніцу набіраць складана. Гэта прям праблема. Я еў калядкі. Жорстка. Так, што ў нас? Бяспека расце. Гэта добра. Лаяльнасць. Чаму так слаба з лаяльнасцю? Так, нізкая бяспека. Мінус 1,19. Ну, па сутнасці, трэба чакаць, пакуль тут вырасце бяспека. Вось. Бяспека расце ад вялікага гарнізона, і у нас нізкі росквіт, а ад яго бяспека падае. Праблема злучанай вёскі, мінус 1. Што за праблема злучанай вёскі? Гэта вось гэта інвех, так? Вось у ёй. Мне патрэбна квесты для сваіх мелкіх вёсак рабіць. Зразумеў, давайте вырашым праблемы вёскі. Пагутарым. Так, Кэлска. Гавару ад імя многіх жыхароў гэтай вёскі. Я чуў, вам можа спатрэбіцца дапамога ў вырашэнні адной праблемы. Я маю маленькую спрэчку ў Апко Комер. Нядаўна я набыў права пасвіць жывёлу на блізкіх пашах у аднаго з тамтэйшых землеўласнікаў. Але зараз некаторыя пастухі ствараюць праблемы. І ў чым праблема? Яны сцвярджаюць, што я не маю права пасвіць там, што вясковая зямля не можа набывацца і прадавацца такім чынам. Але паслухай, я патраціў сваё срэбра. Я не атрымаю яго назад. Апроч таго, я не магу дазволіць сабе чакаць. Мне патрэбен нехта, хто паедзе разам з маімі пастухамі і дазволіць маёй жывёле пасвіцца. Так ці іначай, нават калі гэта азначае гвалт. Я не магу дазволіць майму статку галадаць. Можа, нейкі іншы шлях ёсць. Так, выйти адзін з вашых кампаньёнаў з 8 ваярамі можа выканаць гэтую працу. У кожным разе я мушу заплаціць вам 929 манет. Ну, гэта мала, але мне праблему вёскі трэба выправіць. Без сумневу, яны не змогуць доўга пратрымацца супраць сапраўдных ваяроў. Гэта не зусім маё, ну, тыпу, навошта мне армію. Давайте каго бы нам адправіць. Алішка. 1-2 страты ваяроў, 35% неудачы, аднаручная зброя 80. У нас самы ваяр-ваяра. Адсутнасць рызыкі. У маёй жонцы адсутнасць рызыкі няўдачы. Давайте яе адправім. 219 бліжняга бою яе. Ваяроў адправіць. Давайте вось гэтых ваяроў клану 8 штук. Дзякуй за клопаты пра мае інтарэсы падтрымання закону. Добра. Зараз не я буду сам рабіць квест, квест будзе рабіць моя жонка. А я буду просто тут міма насіцца. Так, не пагляджу стрым, сувязь знікае ў цягніку. Прыемнага ўсім. Табе прыемнага, гэта таксама ў падарожжы. І снедаў клапом, і клапом таксама. Хто па народнасці стараста? Напісана, што культура батанійская. Дайце-ка, зараз дайдзем да яго зноў. Ён у нас дом інвех. Не указана. Яго культура не указана, але калі вёска, ну, культура вёсцы батанія, то я думаю, што батанійская. Пачакайце-ка, мне падалося, фракцыя культура.
Почекайте-ка. Так, шахтянка, замок. Лояльность. Культура старосты не падыходзіць. Яны бы хацелі, каб гэта быў батанеец. Мне патрэбны... Я зразумеў. Пачакайце-ка, чаму культура уласніка -3? Моя культура адрозніваецца ад іх культуры. Ім не падабаецца за гэтаму замку тое, што моя культура іншая ад батанійскай. Вось яно як працуе, то бок лаяльнасць мне прасцей зарабіць. А я якую гэтай самай? Клан Крывічы... Якая моя культура? Як мне паглядзець гэта? Культура Стургія. Хто такія стургійцы? Я просто нават не заўважаў, каго я там сабе абраў. Такія стургійцы. Это вось гэтыя чэлы? Гэта хузаіты. А Стургія гэта... То бок калі бы я стургійцам на іх боку стаў, то тады было бы зусім па-іншаму. Мне было бы прасцей кіраваць іх замкамі. Блін, я не зусім тую фракцыю абраў. Дарэчы, Стургія распаўсюдзілася неяк жорстка. Бачыце, ён там поўначы ўсё трымае. Зразумеў. Гэта касяк трохі, я вам скажу. Гэта касяк. Я зараз дапамагаю фракцыі, якая не моя родная, і калі я кантралюю замкі, мне складаней утрымліваць гэтыя замкі і гарады. Можа нам перайсці на бок стургійцаў? Ну, просто гэта ж будзе бясконцы дэбаф. Альбо ёсць, можа, перкі, якія ігнаруюць гэта. Загадванне. Давайте сваё загадванне паглядзім. Якія перкі ёсць? Сержанты-трэнеры. Так, вытворчасць, староста... Ежа, эфектыўны ўдзельнік кампаніі, захопленая ежа, абяцаная плата, гэта не тое. Знайдзі батанца ў карчме і прызначы яго. Так, трэба батанійца. Ну, батанцы нам патрэбныя. Давальныя рукі, выкінутая зброя перадаецца ваярам, гэта не тое. Лагіст, корпус дапамогі, пераезд, атрыманне ўплыву за перадачу ваяроў, ўздзеянне фарсаваных праектаў кіраваным не тое, гурман, шумныя рэзервы, бакі дамовыя. Можа быць, проста праз харызму неяк можна гэта змяніць. Ну, тыпу, можа, перкі нейкі на харызму дазволіць гэта. Просто зняць дэбаф. Я просто не жадаю ўжо фракцыю змяняць. Ну, сваю. Просто -3 дэбаф да лаяльнасці. Гэта жорстка. Так, гэта эфектыўнасць праектаў. Кошт лаяльнасці, вось. Штось цікавае. Мінус 0,5 да спажывання ежы, заробкавую страту маралі падчас бою ў вашай партыі за кожнае ачко навыку загадвання вышэйшае за 250. Ну гэта па тыпу ультыматыўная як бы хрень. Альбо лідарства будзе ўплываць, так? Альбо харызма. Падбухторнік, гнуткая этыка, плюс одно бочка рэкрутавання ў гарадскіх зямянаў, зразумеў. Высілкі ва імя народаў, гэта адносіны з кланамі, кошты найму, добрая натура, вяртанне ўплыву, дадатковыя адносіны, добра, гэта не тое, поспех пераканання, адносіны ў замянамі селішча, таксама, пачакайка, атрыманне досведу, не тое. Апарат, публічны прамоўца, не, усё не тое, шар несмяротнага, плюс 5 уплыву штодзень, цікава. Не звяртай увагі, можна пацягнуць іншымі бафамі, тым жа старостам. Ну добра, мне патрэбна нехта, хто добра кіруе селішчам. Давайте пашукаем такога. Мне патрэбны кіраўнік. Шукаем кіраўніка батанійца, батанца, набяром сабе у армію. Так, давайте за 2500. Давайте, нехай. Дзякуй вялікі. Я не ведаю, незнаёмы чалавек. Ты просто цуда. Я табе вельмі ўдзячны. Яшчэ одна падпісачка улетела Юджину. Наадварот, табе добра быць за фракцыю, якая будзе ваяваць са Стургіяй, захопіць там замак, ты яго атрымаеш. Это круто. Лагічна. Так, мне трэба ўдзельнічаць. Добра, сапраўды, я павінен, калі мы трапім у вайну з імі, то я займу сабе проста тэрыторыю і буду панаваць там.
Гэта Святы Мікалай. Я вельмі удзячны. Я вельмі удзячны. Дзякуй вялікі. Так, гэты горад. Давайте пойдзем у карчму. Па-першае, тут можна ветэранаў сясцёр меча наняць. Давайте наймем. Мне з грошамі зараз гэта ўвогуле не праблема. Ну, я зараз прям у прыбытку бясконцам. Гаспадар карчмы. Ну-ка, размаўляць. Мне патрэбна... Я шукаю людзей з пэўнымі навыкамі для наймання. Ведаеце кагосьці, хто шукае працу ў сярэдніх гарадах? Так. Мне патрэбныя... Кватэрмейстер мне патрэбныя. Так. Олітер Каваль. Ён падобен на чалавека, якога вы шукалі. Ён накіраваўся ў Дунглай-Ніш. Дунглай-Ніш гэта, па-мойму, варожы. Мы зараз ваюем там. Дзякуй. Дунглай-Ніш гэта, па-мойму, на тэрыторыі якраз такі з тымі, з кім мы... А, не, Дунглай-Ніш, вось он. Усё добра. Едзем у Дунглай-Ніш, наймаем, шукаем гэтага каваля. Нам патрэбны чалавек, які будзе кіраваць нашым горадам. Як васал ты можаш прапанаваць вайну са Стургей. Мы зараз не вельмі выйгрываем вайну з вось гэтымі чалавекамі, там, Бландай. Таму я не буду ў гэтым удзельнічаць, не. Дарэчы, бачыце, замак, які мы перахапілі, яго ўжо спрабуюць адбіць па новай. Там бясконцая вайна за яе. Выкупы. Добра. Мы працягваем шляху Дунглай-Ніш. Пераназначу нашага чала. І глядзіце, яны зараз за гэтай два замкі, па сутнасці, ідзе бойка асноўная, таму што яны на перавале, і кожны раз, калі напад адбываецца, гэта альбо мой замак, альбо вось той замак. Такое сабе. Так, давайте паскорым час. Нейкі чэл з, ну, варожа. Можа быць, варта на яго напасть, пакуль ён тут усіць на гэтай тэрыторыі. Так, рэкрутацыя ваяроў. Давайте наймем ваяроў яшчэ. І, можа быць, кагосьці палепшым. Блин, я просто боюся, я прайграю бойку. У мяне 94 юніта. Не самых палепшаных. Прапаную мір з Уландай. Варыянт. На герою 4 адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі. Я магу, па сутнасці, я разумею, што на беларускай. Можа быць, мы спрасцім? І просто пераназовем на герою 4. Без ускладнення. Ну, просто прасцей будзе набіраць тады. Добрый дзень, вітаем, это Ігоры. Вітанкі. Может быть, нешта набыць. Давайте, а у меня не ёсць нешта прадаць? Так, у меня тут рознай абутку я пазбіраў. Час вайны. Можна, давайте. Давайте так і зробім. Я зараз хутенька залажу сабе у свае галасаванні ўсе. Так. На Death Stranding 2 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Нашыя... Дарэчы, раз такая справа яшчэ, мы можам, у прынцыпе, зараз рулетку пакруціць. Зараз ужо час. Толькі мы гэта зробім адразу пасля таго, як я разбяруся з героямі. І давайте тады яшчэ... Так, герой 4. На беларускай я і так разумею, што на беларускай, так? Трэба просто не забыцца, не натупіць. Галоўнае не натупіць. У нашай справе галоўнае не тупіць. Правильно? Героя 4 просто засталося, як ёсць, будзе прасцей набіраць. І я зараз вам яшчэ абноўлю спіс лідараў. Вітаю, Чпотейта. Вітанкі. На бэт-чіс адпраўляецца 2500, 5000 адпраўляецца. У вас ёсць часу зараз закінуць трохі яшчэ на гульні, які вы ждаце, таму што мы будзем круціць рулетку на наступны тыдзень на чацвер. У вас самы момант зараз. Яшчэ 9500 на бэт-чіс. Дзякуй вялікі. Так. Я хацеў Hollow Knight. Яшчэ, можа, перад тым, як яшчэ рулетку пакруцім, я яшчэ раз распавяду пра тое, што калі вы яшчэ не забралі у Epic Game Store сёння да вечара можна забраць Disco Elysium The Final Cut, і пад гэтую нагоду мы выклалі бета-версію нашага новага абнаўлення перакладу. Гэта самае вялікае абнаўленне ручнога перакладу, якое толькі ёсць. Нагадваю, што мы зрабілі пераклад наступным чынам у Disco Elysium. Мы спачатку прайшліся аўтаматычным перакладам, і зараз мы давыпраўляем хібы. Хібаў хапае, там памылак прям шмат. Мы якраз такі гэтым сканцэнтравана як бы і займаемся, мы выпраўляем канкрэтна
усе гэтыя праблемы аўтаматычнага перакладу, і наступнае абнаўленне будзе самым вялікім за ўвесь час ручнога перакладу. Вось, і бета-версію яго я якраз такі выклаў, таму што нам яшчэ ёсць там дапрацаваць у гэтай новай версіі чаго. Таму што там змены інтэрфейсу, там змены ў самых вялікіх дыялогах, і яшчэ ж там шмат дыялогаў адразу. Вось. Так, бэчіс 2500 атрымлівае. Home 4 ўжо ёсць. Можаш аб'яднаць? Так, пачакай-ка. Home. Ужо няма. Ужо павінна было быць знікнуць. Я зараз, я не ведаю, як вы там бачыце, трошки па-іншаму мне гэта выглядае. Зараз выправлю. Яшчэ раз пераправеру. Не, поўная назва. Поўная назва. Добра, зараз, мы зараз гэта ўсё аб'яднаем. Героі. Так, Героі 4 ёсць, і ёсць Heroes of Might and Magic. Давайте просто Героі. Героі 4. Будзе прасцей, мне падаецца. Просто Героі 4. Я зразумею, пра якія гаворка. Так. Калі б у меня была магчымасць вам неяк зрабіць прасцей інтэрфейс для гэтага, я бы зрабіў. Але няма такой магчымасці. Так, вось гэта мы проста пераназавем у Героі 4. Ёсць, і зараз я візуальна вам абнаўлю. Так, ёсць, усё. Павінна было аб'яднацца. Так, героі, і вось усё, у нас засталіся толькі героі. Усё, аб'ядналася ўсё разам. Цудоўна. І гэта падаецца ўсё. Што я не зрабіў? Не зрабіў Hollow Knight. Часткова за гэтым пайшоў сюды. У вас яшчэ ёсць часу закінуць на гульню, якую вы пажадаеце, таму што зараз будзе рулетка. Hollow Knight мае 1000. Ідзем у Hollow Knight. Давайте, хто у нас галасаваў апошнім? РВДАК. І, па-мойму, уся апошняя 1000 ад РВДАКа, па-мойму. 500, 900 і 100 ад Тэншык. Мы можам гэта перакінуць. Тэншык, у цябе там ёсць 100 тваіх, і РВДАК, у цябе ёсць твае 900 пунктаў. Вы можете перанесці іх, куды вы пажадаеце. Я дам яшчэ трохі вам часу, пасяджу з чатам, калі у вас ёсць нейкія ідэі. Калі у вас няма, то мы пакінем пакуль на Hollow Knight, чаму бы не. Тэншык на 9 Original Sin 2 адпраўляе, чаму не здзіўлены. Так. Hollow Knight, вяртаемся туды. На Mountain Blade, MB2 ты маеш на увазе Mountain Blade, так? Так, перанёс на Divinity Original Sin і Mountain Blade. Дзе? Ёсць он у меня тут паблізу, дзе? Назва поўная. Ёсць. Так. І гэта на Mountain Blade адпраўляецца. Я же правильно зразумеў? Правильно, РВДАК? На Mountain Blade. Так. Ёсць. На The Lost Vikings адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Усё падаецца правильно зразумеў. На Nox 500 я, па-моему, агучыў, а можа і не. Калі не агучыў, то на Nox яшчэ адправілася. Усё, я пераразмеркаваў усе пункты. Вам яшчэ візуальна гэта змяню. Hollow Knight у нас павінен быў знікнуць са спіса. Праверяю, няма яго ўжо ў спісе. Ёсць. Усё на месца. Добра, давайте зараз будзем круціць рулетку. Так, і переключаем. Вось наша рулетачка. Цудоўна. Уключым увагу. Трэба будзе знешні выгляд яшчэ абраць, не забыць. Вось наш спіс. Выкидываем у нас капа. Давайте знешні выгляд спачатку, а потом. Так. Ёсць. Давайте вось такі. Прибираем капы. Минус кап. Элиос у нас так само кап. Ці бачу яшчэ што-небудзь. Кап The Guild.
Rim World Cup. І ўсё. Падаецца ўсё. Трэ чорны спіс рабіць, каб бот вяртаў балы аўтаматам, калі хто закіне на Hollow Knight. Можна было бы... Я думаю, так. Гэта мела бы сэнс, але з іншага боку, калі чалавек жадае пазачарговы стрым, то чаму бы не? Вось, я магу проста папярэдзіць словамі і перанесці. Гэта не настолькі часта адбываецца. Падаецца, усё. Круцім. Зараз перашафлім усё, каб яно ўсё перамяшалася. І круцім. Глядзім. Перамагае Death Stranding 2 на чацвер у нас. Сёння літаральна закідывалі актыўна. Вось, будзе Death Stranding 2, мы яго ўжо прайшлі. Нагадываю, што Death Stranding 2 ўжо пройдзены. Але мы будзем праходзіць, па сутнасці, там шмат дадатковага контенту. І гэтым мы будзем займацца. З-за таго, што, па сутнасці, я не памятаю, што мы рабілі апошнія. Таму тыя, хто закідывалі, вы можете проста накідваць прапановы, што парабіць прямо падчас стрыма. У мяне плана няма. Вось. Так, паглядзім на саму капелюшку Санты. Там ёсць такі капелюшак? Блін, мне трэба яго атрымаць. Мне абавязкова яго патрэбна атрымаць. Так, давайте-ка хуценька гляну, хто закідываў, каб я памятаў гэтыя нікі ў галаве сабе. Так. Death Stranding. Так, ёсць. І перамог ён... Якой колькасцю? Мне ж трэба яго азначыць, як пераможцу яшчэ. Death Stranding 2, 20 тысяч на ім было. Не слаба, не слаба. 20 тысяч. Так. А ён не перамагаў дагэтуль, так? Я бачу... Так, гэта, падаецца, ўсё было... Пераможца не было яго. Ён ні разу як стрым не перамагаў. Мне падавалася, ён у галасаванні перамагаў раней. Не, ні разу, гэта ў першы раз. Так, добра. Атрымліваецца, у нас закідывалі Арыгана, Барыс Геннадьевич і ўсё, мне падаецца. Я больш нікога, іншых нікаў не бачу. Давайте адсартую па ніках. Так, толькі Арыгана і Барыс Геннадьевич. Так што у вас ёсць, калі у вас ёсць нейкія пажаданні, нейкія, што нам там парабіць, то, калі ласка, прапаноўвайце. Капялюшак мы дакладна павінны атрымаць, а то навошта гэта ўсё, правильно? Так. Ёсць. Бяром, дадаем нашага пераможцу. Так, не атрымалася. Просто ўсе ёсць. Пакуль дадаю пераможцу. Трэба сабе зрабіць нейкую больш зручную рэч на дадачу гульні ў пераможцы вось на гэтым галасаванні. Я просто сяджу і кожны раз рукамі запаўняю яго самастойна. Ёсць што палепшыць у боце, я вам скажу, ёсць што палепшыць. Яшчэ параблю. Калі-небудзь. Самае галоўнае, я жадаю, каб у нас на канец галасавання ў чацвер, каб у нас быў нейкі гук. Потому што я, на пачатак, там, калі таймер набліжаецца, канец таймера, каб нейкая драматычная музычка грала. Вось, але да гэтага я пакуль не дабраўся. Можа, заўтра пасяджу, параблю што-небудзь. Добра, ёсць. Цудоўна. Я вам, па-моему, спіс абнавіў, так? Death Stranding павінен быў знікнуць са спіса. Не, ён яшчэ застаўся. Я не абнавіў вам спіс. Вось зараз я яго вам абнавіў, і ён павінен знікнуць. Так, вось зараз знік. Усё, цудоўна. Ёсць. Добра, давайте працягваем Bannerlord далей. Гэта я ў інтэрфейсе набыцця. Так, давайте прададзім розны абутак, які мы панатрымалі за гэтыя ваенныя дзеянні сёння. Розныя вопраткі яшчэ. Гэта слухайце, мне падаецца, гэта можа нават тут і паляпшэннем будзе. Розныя калюшыкі. А чаму поўны шлем гэты? Рэальна, я ж нашай жонцы аддаў шлем. Дзе там? А дзе яна? Дзе моя жонка? Бесаг.
Ну я не ведаю, давайте сабе шлем тады забяром. Я не ведаю, дзе жонка зараз, але будзем разбірацца яшчэ. Шлем забіраем сабе. Мне так посмяшыць гэта эканоміка ботаў. Та яна трохі шалёная, так, я згодны. Гэта можна прадаваць, альбо можа камусьці пойдзе вось тут, не? Нікому не пойдзе гэта. А вот тут... Што у нас выглядае яшчэ бедным? Вось ты... О, ты прям бедным-бедным выглядаеш. Дувайн залаты, давай табе. Блин, там можна было... Давайте шапку яму дадим, полепей. Я там уже частку... Блин, давайте, не, давайте скасаваць перапродажу. Зараз зноў перапрададзім, толькі гэтага Дувайна пранем. Дувайн залаты. У тебе... Ты у нейкім... Нейкай хрэні ходзіш. Што ты апрануў? На табе. Это один з моих ваяроў, наколькі памятаю. Ну, нават калі не ваяра, яму ўсё роўна абарона патрэбна. Бо калі ён у баявых дзеяннях удзельнічае, ён можа і памерці так-то. Во! Кольчужная нават ёсць. Крутыя. Броня рукаў, цудоўна. Не, гэта слабей. Вось кольчужны гэты. І на галаву сабе нешта вось такое. Няблага. Вось. Гэты чел нормально выглядае, але... Так, нормально выглядае. Алішка дакладна апранута. Гэта моя сестра, дарэчы, Алішка. І мы. Давайте шалом гэты. Вось так. Я на заданне вёскі выконую. Дзякую вяліка, у мяне кароткая памяць. Вельмі кароткая памяць. Чаму яна шалом пакінула? Я ж ей падарыў... Яна ж сама выйграла яго. Што за хрень такая? Так. Пишу другі раз. Кола справа цаны ў твоім інвентары. Кола справа цаны ў маім інвентары. Што гэта? Што такое заблакаваць? Што ён дае? Дарэчы, тут абутак можна нейкі ціхі сабе прыдбаць. Я зараз стелс абутак сабе шукаю. Тут на 16 нешта праскочыла, вось оно. Вось гэта. Можа нешта яшчэ. Во, VIP стелс. Астатняе можна прадаць. Што за кола? Навошта яно? Яно тыпу заблакаваць, але я не разумею, што яно блакуе так-то. Ты можешь зафиксовать то, что не хочешь продавать, и сдавать все лишнее одной кнопкой сверху. Ага, зразумеў. Не, я лепей візуальна. Я шчыра, мне больш так падабаецца. Я адчуваю больш кантролю наконт таго, што я прадаю. Так. Я больш уважліў, менш верагодна, што я прадам тое, што не патрэбна, насамрэч. Это ўсё застаецца, гэта застаецца. Гэты абутак тое, што я перапранаў. Это вельмі дрэнна. Таксама. Прадаецца. Таксама уходзіць. Гэта мы пакінем. І гэта мы пакінем. Ну ўсё. Той шалом няхай застаецца, мы потым разбяромся з ім. Коні, што па канях у нас? У нас коней хапае, у нас прям да халеры коней. Трэба разабрацца з канямі будзе так. У нас з-за таго, што шмат коней, у нас можа не хапаць людзей, каб імі карыстацца. Палонная, высокая мараль, следапыт. Не, няма. Усё нормально. У нас хапае і коней хапае, і не занадта шмат іх. Глядзіце, якая справа. Калі у вас больш коней і жывёл, якіх вы сабой вядзеце са сваім атрадам, чым у вас людзей, ну там пэўная механіка, тыпу, на аднаго чалавека прыходзіцца две жывёлы, якія ён можа кантраляваць. І калі іх больш становіцца, чым вось гэты X2, то тады ваша армія запаволівацца пачынае. Вось, у мяне, дарэчы, і так запаволена армія крыху. Так. Што у нас па арміі? Трэба прыводзіць жа ў парадак пасля той бойкі. Пасля той асады мы згубілі шмат. Трэба прыходзіць у сябе. Мне трэба, хутчэй за ўсё, 39 палонных. Гэта мы доўга іх будзем наймаць. Нам патрэбна армія. Нават... тут уже забралі ўсіх. Я ж прыйшоў сюды пачэла. Вось он, каваль. Дом Саргот, вандроўца. Stop there. Who are you?
It is better we know each other's names, even А if ён we дакладна fight. батаніец, я магу даведацца? Дом Саргот тып вандроца. Культура Вландыя, ён не падыдзе нам. Так, мне яго гісторыя не цікава. Нам батаніец патрэбны. Ён нам не падыходзіць. Ён, конечно, як бы па здольнасцям нам... А слухайце, а можа быць нам... А давайте яго ўсё роўно возьмем. Калі захопіць замак нейкі... Давайте яго ўсё роўно заберам сабе. Дзе ты там быў? Просто, а ці не паўстане ён супраць мяне? Калі мы будзем змагацца супраць яго жа фракцыі, не? Дзе ён тут? Ён жа тут дзесьці павінен быць. Тут дзесьці павінны, па-моему, персонажы адзначацца, не? Эспензія вандроўніца гэта моя. Сярэднік выкупнік, што? Вітаю, спадар, вы маеце постаць ваяра. Ёсць хвілінка, мы можам мець агульныя інтарэсы. Працягвайце. Пышна. Падазраю, па родзе сваёй дзейнасці вы часам можаце валодзець палоннымі. Я магу забраць іх з вашых рук. А, ну ўсё. Рабагандляр. О, не, у нашыя дні ў рабаўласнікі рэдкасць. Раней, калі імперыя і суседзі ваявалі адзін з адным, пераможаных звычайна забіралі ў рабства. Бачыце, гэта дапамагала фінансаваць вайну. Але сёння для лепшага або горшага гэта непрактычна. З-за таго, што межы парушаны, а налётнікі прыходзяць туды то сюды, у палонных зашмат магчымасцяў для ўцёкаў. Але гэта не значыць, што вайна не можа быць выгаднай. Сапраўды можа. Многія палонныя дагэтуль і ў зняволенні, і іх сем'і гатовыя заплаціць за іх вяртанне. Такія людзі, як я, ну тыпу, я зразумеў, яны каб рабаўладанніцтва ў гульню не дадаваць, яны такія палонныя, не, яны, тыпу, мы сям'і ім вяртаем. Можа быць карысным, так. Так, мы... І просто там праз кнопачку одну робіцца, гэта не абавязкова да чалавека падаходзіць. Давайте дададзім. Няхай будзе. Калі захопім замак вландыйцаў, то ён далучыцца да нас. Але гэта не зусім таго, каго мы шукалі. Гаспадар карчмы. Я шукаю людзей з пэўнымі навыкамі. Мне патрэбны кватэрмейстар. Ламінон шкаляр адпачываў тут і па дарозе ў Ровальд. Ровальд гэта дакладна вландыйская гэтая тэрыторыя. Кто-нибудь яшчэ? Так, Дэміон хірург. Я ж могу вось так паглядзець. Імперія вандроўца. Кто-нибудь яшчэ? Вландыец яшчэ адзін. Яшчэ хто-небудзь? Ярта паляўнічая, вландыец. Не можу узгадаць. У мяне няма батанійца, нейкага квартэрмейстра. Ну і я ні разу не бачыў паўстанняў у замках. У замках таму лаяльнасць у замку і не важная. У мяне было паўстанне ў замку. Так што гэта лаяльнасць прям лёгка падае. Калі яна падае менш за 5, там 10, то з'яўляецца верагоднасць паўстання. І тыпу кожны дзень, я так разумею, кідаецца кубік на вызначэнне, ці будзе паўстанне ці не. Ось, калі яно менш за 10. Так. Трэба вярнуцца ў свой замак. У нас жа пад нашым кіраўніцтвам іншых замкаў няма. Нам же не падарылі зараз. Такое бывае. Ты сядзеў, нікога не карнаў, вам замак альбо горад падарылі. Так? Там асада ідзе. Яны адбіваюць асаду. Можа быць, да іх далучыцца. У мяне будзе магчымасць атрымаць сабе горад. Але па дарозе трэба... Так, вось гэта чэл. Экарант. Мне патрэбна армія. Тут я могу рэкрутаваць кагосьці? Я ўжо ўсіх забраў. Мне патрэбна армія. Давайте ў твоё селішча пойдзем. Гэты чэл просто... Ён памерам 79, так? Ён тыпу ад мяне ўцякае... Блин. Не-не-не-не-не-не. Нагнаў. Мы маем перавагу над вами. Саступіце, і да вас будуць добра ставіцца. Я думаю, ён на мяне пераможа. Так, ён магутней за мяне. У яго лепей юніты. Давайте грошы мы заплатім. Ваши прапановы. Ну, давайте пагандлюем. Па сутнасці, мы можам дамовіцца з імі. Мы можам вызваліць гэтага чэла. І гэта імперац нейкі. Яму гэта цікава будзе? Яму гэта не цікава. Ладно, давайте аўтапрапанова. 109 000 за тое, каб ён у нас зараз не нападаў. Шчыра, я гатовы за гэта заплаціць. У замку ці ў горадзе? У горадзе. Ты дакладна пра замак казаў.
То бок, ну, розніца. Я зразумеў, я не думаў, што ёсць розніца. Давайте 109 тысяч заплатім зараз. Гэта шмат, у мяне ўсяго у мяне 700 тысяч зараз. Але гэта вялікія грошы. Я заплачу. Я не магу дазволіць сабе зараз у палон трапляць. Я лепей наберу армію, разаб'ю яго. Альбо хтосьці яшчэ. Ён на нашай тэрыторыі і, ў прынцыпе, не шмат можа зарабіць. Ну, як бы. Так. Тут яшчэ набяромся. Палепшылі частку юнітаў. Я бы гэтага чэла зараз перамог, таму што ён праблемны. Набіраем яшчэ войска. 119 зараз юнітаў. Пры гэтым гэта даволі новенькія яны. Добра было бы з нейкім бандытамі пазмагацца, альбо што-небудзь такое, каб патрэніраваць крыху іх. Бойка ўсё ж такі лепей трэніруе, чым проста муштруем мы іх, пакуль мы падарожнічаем. Ты яшчэ можаш ваяроў з гарнізону ў сваім замку браць. Так, але праблема ў тым, што я з таго гарнізону так шмат узяў, што я лепей зараз пакінуў. Таму што мне патрэбна, каб вырасла бяспека. Ну, з-за нізкай бяспекі там падае лаяльнасць. Таму я лепей зараз пакуль пакіну. От, я не буду іх адтуль забіраць. Так. Набіраць яшчэ гэтых новенькіх ці не? Не. Гэтых ужо пехацінцаў гэтых. Занадта. Лучнікаў набяромся. Лучнікаў не хапаем. Мы зараз ездзім па вёсках, па сутнасці, каб набраць сабе армію. Это асноўнае, чым мы займаемся. Бачу рабаўнікоў, дарэчы. Можам... О, лучнікі 3-го ўзроўня. Забіраем абавязкова. Вось яны рабаўнікі. На рабаўніках трошки патрэніруем сваю армію. У ідэале сваю пехоту. Так, нагнали іх. Не, мне патрэбна бойка. Давайте адправім ваяроў. Я, дарэчы, заўважыў, што ў сімуляцыі юніты паляпшаюцца лепей, чым калі я імі кірую. Так, рабаўнікоў палонных не бяром. Есть. Этих 4 мы просто пакінем, з сабой заберем усю здабычу. Яшчэ рабаўнікі. Будем чысціць ад рабаўнікоў тэрыторыю каля свайго замку. Па сутнасці. Дапамагаем, адпраўляем ваяроў. Я не буду ў гэтым дзейнічаць. Там такія мелкія спрэчкі, што гэта не вельмі важна. Чым больш скіл тактыкі, тым лепш аўтабойка. Так, у мяне тактыка даволі... Ну, яна расце, там даволі нармальны ўзровень. Яшчэ паляпшэнне. Я так разумею, у прынцыпе, з тым, як я кірую арміяй, аўтабойка можа быць карысней, чым мая прамая бойка у пэўных момантах. Што, дарэчы, па тактыцы. 83. Не ідэальна дадалёка. Можна было бы сканцэнтравацца на ёй. Я дагэтуль проста у асноўным кіраваў самастойна. Ну, неабходнасці як бы не было. Але чым больш такіх бойка 150 юнітаў супраць 20, гэта, ну, такое сабе. Не аб чым. Вернемся ў горад зараз, ну, у свой замак. Паглядзім, што там адбываецца ўвогуле. Вязніца у нас... О, у нас тут ёсць чэл у вязніцы, так? Добра, ладно. Што ў замку? Лаяльнасць пачынае расці. Цудоўна. Гэта хутчэй за ўсё з-за вырашай бяспекі, так? Так, бяспека пакрыху, нізкая бяспека змяняецца на больш высокую, і такім чынам пачынае расці лаяльнасць. Цудоўна. Росквіт расце, расце ежа, але чым больш гарнізон, дарэчы, тым... Вось гарнізон 61 у мяне зараз. Гарнізон даволі нізкі, гэта мала. Так, росквіт пачынае ісці ў плюс. Цудоўна. Ну, так, я бачу, што прям пакрыху ўсё выпраўляецца. Я бы хацеў лаяльнасць перастаць бясконца бусціць гэтую лаяльнасць і пачаць рабіць праекты ў горадзе. Але я сабе да гэтага дазволіць не вельмі магу, на жаль.
Є што-небудзь, што мы хутка можам пабудаваць. Кошт будавання 560, тут 420. Ёмістасць гарнізона вырасце. Гэта рамесныя кварталы. Гэта ад падаткаў і дымоў будзе расці. Резерв ежы расце, фортыфікацыя, ёмістасць гарнізона і павелічэнне ёмістасці вязніцаў. Так. Аблогавая майстэрня можа было бы гэта хуткасць рамонту сценаў і плюс 2 бонус да будаўніцтва. Ну такое, плюс 2. Мне ў асноўным нізкая лаяльнасць зараз больш за ўсё пагаршае маё будаўніцтва. Нізкая лаяльнасць гэта праблема. Ну, я так разумею, адзінае, што я магу зрабіць, гэта падвысіць бяспеку, а напрямую тут нічога не ўплывае. На што бяспека карыстаецца? Гарнізон. То бок тэарэтычна. Я магу пабудаваць ваярні гэтыя, і гэта ёмістасць гарнізона падвысіць. Але мне, па ідэе, лепей... пакой кастыляна і так ужо 3-й ўзровень. Не, пачакайце, ён 2-гі ўзровень, можа стаць 3-м узроўнем. Не можа стаць ён. Гэта ўжо максімум. Так, 3-й ўзровень гэта максімум. Хутчэй набірацца гарнізон не будзе. Я памятаю, што на гарнізон яшчэ было нейкае дадатковы бонус нейкі, толькі я зараз не бачу яго. Дзіўна. Ну добра, бяспека расце, няхай расце далей. У вёсках нічога нельга зрабіць зараз. Окей. Я нават не ведаю, трэба ісці ў атаку куды-небудзь. Трэба прыяднацца да арміі, дзе яны там змагаюцца зараз. Гэта партыя маіх. Мне падаецца, лідар фракцыі распусціў армію сваю. Падаецца, што так. Так, няма ўсё. А мы ўсё яшчэ ваюем, так? З Ландай ваюем, так. Мы захапілі 8 замкаў, яны 7. Нанесеныя страты, мы нанеслі ім больш на 1000 людзей больш страт, чым яны нам. На 1,5 нават 1000. Агульная моц у нас прыкладна аднолькавая зараз паміж бакамі. У горадзе можа быць крыху інакшыя варыянты кіравання. Таму тая опцыя на гарнізон у горадзе. Там дакладна іншыя, там можна іншыя штукі будаваць. То бок, горад і замак адрозніваюцца ў кіраўніцтве. Мне шчыра не вельмі падабаецца замак. Я не вялікі фанат. Але ў яго прыемныя, гэта тое, што мне далі, па сутнасці. Тое, з чым ёсць. Так, вось яны ваяры вяртаюцца па дамах. Гэта хутчэй за ўсё распушчаная армія. Прям амаль 100%. Давайте пойдзем пашукаем таго чэла, які забраў у нас 100 000. Может быть, мы заробім іх назад. Рекрутуем назад. Палонных пакрыху пераганяем сабе ў армію. Так, клан Джавал далучыўся да хузаітаў і скончыў узаемадзеянне з нашымі. Шкада. Але гэта тое найміты, што, в прынцыпе, можна чакаць ад іх. Так, ландыйцы. Армія расце, паляпшаецца. І у нас жадаюць выкупіць аднаго чэла. Я згодны. Ёсць. Квесты. А да мяне вяртаецца жонка. Зараз яна з ваярамі там наваявала і квест выканала. Чакаем, пакуль вернецца. Дарэчы, вось гэта выкананне квеста яшчэ дапамагло замку нашаму. Трохі. Трэба рабіць квестыка на сваіх землях. Гарбату прынесла? Не паверыш, прынесла. Я не ведаю, адкуль ты гэта ведаеш, але так. Прапанова для нашай Алішкі. Ведаеце, што мне раздражняе трохі? З-за таго, што гэта фантазійны сусвет, такі па тыпу прыдуманы свой. Але Алішка гэта моя сястра, так? І яна по-мойму, яна мой лепшы медык. Яна медык у маёй арміі. Але мне бясконца прапануюць, каб аддаць яе за каго-небудзь. А я не жадаю. Яна, у сэнсе, ладно, яна за каго-небудзь выйдзе, не праблема. Праблема іншая. Яна перайдзе ў іншы дом. Я не жадаю, каб яна пераходзіла ў іншы дом. Я жадаю, каб яна засталася ў нашым доме. Вось такая вось херацень.
А ў выніку я яе як бы павінен, калі я дам, заўсёды яна пераходзіць да іншага дому. Я не ведаю, ці ёсць у мяне магчымасць гэта неяк выправіць. Але я ўсіх мужанькоў яе патэнцыйных я адмаўляю просто, таму што мне медык, яна мой асноўны медык. Орэганы паўсюды вочы. Ну, прамацавана, дзе тут параметр? Выведка, вось. Гэты параметр прамацаваны. Шукаю ім мужа сірату. Дык вось справа ў тым, што я думаю, што муж беззямельны, ён, ну, я не магу абраць кагосьці, каго я пажадаю, так? О, дарэчы, яна можа ажаніцца ў кімсьці у маім клане. Вось тыпу Ірэн прыгожы валосы, так, вось яго. Ты. Пагутарыць з ім. Пазіцыя ў клане. Новую пасаду, не маю патрэбу. Не важна. Не магу я такого зрабіць. Алішка, што я магу з табой зрабіць? Алішка, так. Жадаю абмеркаваць з табой. Прапанова гэта розныя рэчы. Дыпламаты? Не, гэта нешта. Нічога няма тут. Палонныя воласці. Нічога такога няма. Я не магу прапанаваць шлюб ёй. Алішку на арэгану? Добра. Дамовіліся. Арэгана. Арэгана гэта ты. Ты наш асноўны медык у арміі. І яшчэ ваяра на каней з мячом. Адначасова. Дарэчы, з-за таго, што нам разбівалі нас некалькі разоў, можа быць зараз ужо яна... Не, вось яна, ўсё яшчэ на пазіцыі хірурга. Квартырмейстер, можа быць кагосьці іншага паставіць, дарэчы. Трошкі эфектыўней кіраваць будзем. А я квартырмейстер такі сабе, так? Я такі сабе. Давайте кагосьці іншага паставім. Нават маю... А, не, вось гэтага. Ірэн прыгожы валосы. А, ён можа быць альбо інжынерам, альбо гэтым. О, у мяне ёсць вось гэты каваль новенькі, якога мы дадалі, няхай ён будзе нашым інжынерам. Цудоўна, усё. Праблема вырашана. Жаніся на ёй сам і змяні прозвішча на Гацбург. Вітаю, Цмок. Не-не-не, жаніцца я на ёй не буду. У мяне ўжо жонка ёсць. Разбойнік долучыўся да нас. Добра. Давайте біць разбойнікаў, мясцовасць будзем ачышчаць. Мы ж можам рабаваць... О, там армія ідзе, 500. Давайте хутенька гэтых рабаўнікоў разаб'ем аўтабойкай. Я ўжо ў ёй удзельнічаць не буду. Так. Там нормальное такое паляпшэнне хутка ідзе. То бок одна бойка з разбойнікамі, там на 20 і на аўтабойцы мы атрымліваем сабе прям нормальне так паляпшэнне. Войска просто расце і паляпшаецца. 100% яны ідуць браць мой замак. Вось 100%. Абкомер будзе пад асадай. Эрэгон збірае войска. Дзе ён збірае яго? Там можна націснуць дзесьці. Вось тут. Я думаю, што гэта якраз такі бараніць мой замак яны ідуць. Мы да іх далучымся. Так, квест выкананы. Дзякуй, жонцы. Там можна глянуць, куды яны ідуць, калі яны іх навесці. Я тут не трэба быць гэтым самым. Разумееш, як бы глядзячы на гэта, мне не патрэбна ніякай іншай падказкі. Яны адправіліся ў асаду на мой замак. Так, паляпшэнне юнітаў. Мне прям трэба трэніраваць юнітаў за той паразы, за той перамогі, вы бачыце. Мы так перамаглі, што мне шкада яшчэ больш. Вось, мы ў выніку маем праблему. Так, Эрэгон, ты ўсё яшчэ там. Эргіон, выбачаюся, не Эрэгон. Хавайся ў замак і закідвай іх агнявымі катапультамі. Я такі сабе будаўнік гэтага самага. Я спрабаваў абараняцца звон унутры. Я не жадаю, каб мяне ўзялі ў палон. Вось у чым моя праблема. Я спрабую пазбегнуць палону. Таму што палон гэта значыць мінус армія, мінус юніты, збіраю іх усіх па новай і трэнірую ўсё па новай. Мне прасцей далучыцца да арміі звонку і выбіць асаду, калі яна атакуе. Бяспечней.
Так, армия збирається, 840 тут собралася. Ні хреновая така армія, скажу. Давай худшей. Яны ўсё яшчэ збіраюць армію. Давай. Бароніць ён. Там ужо забяруць замак у мяне, пакуль мы тут разбіраемся. Вось зараз. Оп, напад. Масавы. Выб'ем зараз іх. Давайте атакаваць. І будзе як тады. Літаральна, я ўжо траўмаваны гэтай хрэнью, таму я так рабіць не буду просто. Я ўжо сядзеў у замку. Это добра, калі ты можаш реально адбіцца і ўпэўнены ў гэтым. Але ж, ну там армія ў 600, а ў мяне войска ў 150. Так, збіраем. У мяне пад кантролем вось гэтыя хлопцы. Вы пойдзеце са мною. Прикрываем пехоту. А ворагі дзе яны? Вось там, прикладно, в ту направку. Вось там. У нас наперад отправілася 5 лучникаў на конях, але у нас, ну, у нас іх ніколі шмат не будзе, мы не ў той мясцовасці, каб шмат было. Так, трохі запаволімся. А куды вы... Яны быццам бы выстраюць, там масток наперадзе? Так, там масток наперадзе. А што мне рабіць тады? Пачынаецца перастрэлка паміж лучнікамі. Пры абароне ад аблогі ёсць некалькі лайфхакаў. Можа і варта было бы ім навучыцца. Так. Пехацінцы яны ўсе тут ідуць, так? Отправим давайте конницу туды. Загадана гэта не было, не давайте не будем выконваць. Просто за мною ідзем у бок. Там гэтыя 4 вершніка ні халеры не зробяць. Супергерой свайго часу, загадкавы чалавек вядро. Звыш здольнасці, рэйф канёў. Ну, вось оно і ёсць. Вось он наш рэйф канёў. Так. Там 4 лучніка. Давайте. Гэта лучнікі могуць удала ўсіх словіць у пастку, але я магу трапіць пад абстрэлы іх лучнікаў. Я не жадаю гэтага. Давайте, атаку. Яны адступаюць. Ну, вядома, блин. У 2 разы больш вершніцы. Я не удало заехал. Отчепитесь. 8-я вершница. Судовно, прям орегано еще там кого-то забила, я бачу. Есть. Есть. Моя вершница просто разорвала их. Прям реально у один бок просто бойка. Вы можете справа сверху побачить прогресс, калі зелененьких это наши бьют их, а червоненьких это яны бьют наших. Просто ущент. Минус вершница. И из вершницы давайте одразу переходим на лучников. О, яшчэ застаўся конік один. Ну-ка, вершник. Мінус. Наша вершница просто разнясе ўсё. Як там Ціртхі учора написала Адептус Рейвус. Так. Мы самые. Легко. Так, подмацаванне прыйшло. Фланкаваць нас загад. Там есть 18 яшчэ вершников. Давайте вершников выносить. Так, минус вершник раз. Минус вершник 2. Наша вершница трошки такая размежеваная, размеркованная по территории. Нам бы их у один кулак собрать. Видите, что? Давайте так и сделаем. Забираем. Давайте, каля меня сбирайтесь.
Мне сказано фланговать. Так. Так, нам прапануюць атакаваць вершніцу. А, прыйшло яшчэ падмацаванне вершніцы, зразумеў. Так, добра. А ці сапраўды мне варта на вершніцу атакаваць, як мне кажуць? Ладно, няхай. Выконваем загады. Мне, дарэчы, не падабаецца, што тут конніцу называюць вершніцай, бо вершніца — гэта жаночы род ад вершніка, а і нармальнае слово конніца. Я не ведаю, у меня нема ніякіх прэтэнзій увогуле. Называюць. Так, мінус. Усё, перабілі іх. Прям такие мелкие отряды уже застались в вершнице ворожей. Давай, доставай свой меч. Минус. Давайте на лучников их нападем. Мы уже раздавим решту их. Самые слабые юниты застались у них уже, я так разумею, убойцы. Какое месиво, а? Божик, ну. Бачите, справа сверху просто все зелененькое. Это мы их просто раздавили уже. Конец. Яны бягуць, але у нас яшчэ ёсць... Не, ўсё. Апошнія нават скончыліся. 10% здабычы? 10%? У мяне ж уплыў там люты, не? У мяне ж уплыў маёй групоўкі прям нормальны такі. А, мы ўсяго 40 забілі, я думаў больш. З іншага боку іншыя... А, ну тут шмат партый просто. Ну ладно. Дзякуй за дапамогу. А, мы з ім не знаёмы нават. Добра. Упершыню бачымся. Гэты чел быў у арміі ворагаў. Лосанд. Дзякуй вялікі за яшчэ одну подпіску. Цмок у нас атрымлівае подпісачку. У нас Святы Мікалай просто прям задарвае усіх усім. Дзякуй вялікі. Так. Дзякуй табе, чалавеча. Я думаю, што гэта адзін чалавек, але я ўжо не ўпэўнены. Гэта прям шмат падпісак за 2 дні. Прям шмат. Дзякуй вялікі. Так, і гэта наш вораг. Ён што-небудзь мае нейкі ўплыў у Ландыі, не? Ладно, хрен з ім. Вы мои палонны, забіраем яго сабе. Так, і юніты палонныя таксама. Там шмат вершніцы, мы яе ўсю пакрыху пераканаем. Пакрыху мы атрымаем сабе больш юнітаў. Так. Паляпшэнне юнітаў. Я жадаю сабе атрымаць адзін перк за лідарства. Калі мы пачнем пераўтвараць звычайных рабаўнікоў, ну, вось гэтых бандытаў, усіх, мы зможам з іх рабіць сапраўдных ваяроў, то бок у іх там свая галіна развіцця, але яны могуць кокнуць у рэгулярныя войскі. Вось, калі у вас ёсць у лідарстве перк, пэўна. Я жадаю гэты перк узяць. На жаль, пакуль я не дабраўся да яго. Так, гэта... Нічога надзвычайнага тут няма, давайте забіраем эту здабычу, ўсё, і ўсё. Забылі. Ёсць. Будзем падарожнічаць з гэтым войскам, пакуль яго яно не разбярэцца. Гэта вялікае войска, 960, мы можам нармальна накідаць гэтым. Вось, дарэчы, у мяне у кагосьці з персанажаў паляпшэнне. Ірэн прыгожавалосы. Давайте у яго на аднаручную зброю перк з'явіўся. Давайте яшчэ фокус яму дадзім на гэта. Дуэлянт. Альбо трэнер. Так. Вядомы за турніры.
Плюс 2 очко удараў. Давайте возьмем вось гэта, няхай, дуэлянт. Няхай будзе гэта. Якраз хацеў спытаць пра гэты перк. Так, я яго вельмі жадаю. Лідарства. Я ўзяў сабе лідарства наколькі магчыма. Вось гэты перк, ён тут знаходзіцца. Павага да ветэранаў. Вось ён мне патрэбны. Ён дае две рэчы. Плюс 20 памер гарнізону ў кіраваным селішчы, калі вы старастай гэтага селішча з'яўляецеся. Я гэта браць не буду. Ну, яно мне не патрэбна, я старастай не сяджу нідзе. Але вось лідар партыі, магчымасць ператварэння бандытаў у звычайных ваяроў. Вось для гэтага я сюды імкнуся. Я прям вельмі імкнуся. Што мне, дарэчы, патрэбна, каб лідарства падвышаць. Падтрымлівайце высокую мараль у сваёй групе. Збірайце і узначальвайце войскі, паляпшайце сваіх ваяроў. Ну, па сутнасці, высокая мараль у нас ёсць. Гэта і робім. Нармальна у нас такая армія. Замак Талівал мы зараз браць будзем. Як частка гэтай арміі. Перад тым, як мы гэта зробім, я сабе яшчэ вось заберу юніта. Адзінае, што я мараль зараз губляю бясконца за тое, што набіраю вось гэтых палонных. А гэты замак будзе сур'ёзны. Две катапульты адразу, одна баліста, і зараз яны трэцю катапульту дабудуюць. Але розніца ў войсках такая вялікая, што, ў прынцыпе, я думаю, што зараз мы нармальна пераможам. У нас 1000 юнітаў, амаль, а ў іх 197. Я думаю, нармальна мы так проста іх застрэлім там усіх. Збяры армію сам са сваіх кампаньёнаў і хадзі з ёй. Я думаю, што ты маеш рацыю, я пакуль больш асцярожны, і я такі буду дапамагаць, а сам узначальваць нічога не буду, не жадаю адказнасці. Так, усе гэта ідуць да мяне. Там ёсць армія на 200 юнітаў, але яна мне нічога не зробіць. Ну, нам нічога не зробіць. Так. Нормально так, рыцар яшчэ. Што ў мяне ўвогуле як выглядае? Вершніца пакрыху расце, і колькасць стралкоў расце. Пяхоты ўсё яшчэ большасць. Значная большасць. Яшчэ юніты. Вось так пакажу сабе вершніцу і пераймаю. У маёй фракцыі вельмі даволі слабая вершніца. Дарэчы, мою вёску рабуюць зараз. Літаральна паблізу. У мяне вельмі мала вершніцы ў гэтай фракцыі. Я складана атрымліваць, і яна, доўга дае мацавацца. Але вось у маіх ворагаў вершніцы шмат. Там палонныя ворагі і вершнікі, гэта прям асноўны сродак маёй вершніцы. Можна не нападаць на паселішча, а проста каб лідарства падвышаць. Бо армія сваіх кампаньёнаў не патрабуе траціць уплыў. Ага. Ну, я думаю, я нармальна і так. Дарэчы, асада пачынаецца. Што мы паспелі пабудаваць? Балісту, аблоговую вежу, 2 аблоговыя вежы і таран. Добра, у ворагаў 4 балісты. Вожухна. Ну, давайте. Зараз, мне падаецца, яшчэ адна будзе лютая асада, у якой мы згубім шмат юнітаў. Так, кім бы мне кіраваць тут? Я, дарэчы, лучнікамі нейкім магу кіраваць. Тут даволі моцна размеркаваць. Давайте за лучнікаў зараз. Будзем іх паляпшаць. Просто мае перкі, мае веды лука, яны таксама, мой навык уплывае на той атрад, якім я кірую. А вось. Так, аблоговыя вежы раз. Аблоговая вежа 2, дзе таран? Таран. Я не бачу яго. А, вось ён ззаду ўвогуле там далёка. Так. Я думаю, у нас больш стралкоў, чым у іх, значна больш. І мы можам проста закідаць іх крыламі. Бачце, ён там на сценах сядзець трохі. Оп, яшчэ аднаму стрэльнулі. Просто не бійся з брамамі. Я думаю так, нахрен брамы. Мне падаецца, я забагаў тую браму з-за таго, што я яе разбурыў. І ў іх нек алгарытм зламаўся тады ў папярэдні раз. Я шчыра думаю, што я павінен у тым баге. Таму што я раней ніколі не атакаваў... Ну, я атакаваў брамы, але толькі крыху. І, звычайна, гэта не было праблемай.
Так, нічого я не трапляю, я не бачу, я вище чи ніже стріляю. Ти де? Куди стріла улітає? Ти божикнув. А, ось, нарешті. Трапив його. А, ось він нахиляється, і тоді і не трапляю, зрозумів. Арбалетчик, клятий. Бум. Да что? Кто там меня трапляє? Головне, вони там трапляють на такое смішне, типу на 3 пошкодження. О, нарешті забив. Не бачу. Оу. Ау. Так, таран і вежа осадная доїжджають з двох боків. Таран цілий. І хоч щось добереться. Ти можеш залізти у замок по осадній вежі ці драбінах і відчинити браму знутрі. Магчима, але у попередній раз було бачно, яке місиво там було на стінах. Я би там докладно скончив все просто від спроби. Ну, ось, до речі, гэта вежа, мені подається, облогова, і вона якраз і добирається. Давайте до її пойдем. Потому что катапульте уже незручно стрелять сюда. Давайте допоможем. Не... А, не холеры себе я далеко стреляю. Минус юнит. Трохи допоможем тим, хто відправляється на стіни. Там, до речі, бачно чели з вілами, літерально. Так, я уши тратил. Бачите, вилы торчать? Это не сапраўдные там ваяры. Мне пытается гэта осада быть видим просто. Я никого не бачу, да? Правильно? По нам никто не обстреливает на вот. Ну все, пошли там в атаку. Давайте им першу хвалю дадим, а мы зараз наступним пойдем. Лично вижу. Я осторожный. Я боюсь травм. Я не люблю, коли болюче. Так. Давайте прорываемся, хлопцы. Хлопцы, кадилланская армия. Наперед. Я не могу вот пробраться зараз за своих. Мы заблокованы. Зараз меня спихнуть еще из этой вежи. Так, все, прорывались. Давайте наши унизи так само прорвались. Под мусование ворога уйдя. А сверху над нами... Ніхто ж не керує її, правильно? Я ще керують. Так, минус ГТ двоє. Усё, ГТ не стріляє. Усі стіни ми зайняли. Брама так само буде зараз наша. У нас тривалые ВРы прорываются у центральную браму. А гэта тут в основном арбалетчики, вось такие чалы. Типа яны не готовы абсолютно для обороны в ближнем бою. Минус арбалетчик. Так. Дайте-ка у меня чатка зникла. Бери снаряд и кидай руками. А холера з'їм. Она уже не вельми актуальна ж. Ну, типу, гэта весело, але не актуально. Ну все. Мы заняли. Куди черга на бойку? Бодай добрая бойка. Ну так, тут усе любят добрую бойку. Вон там усе у чергу становятся. 24% здобычи. Файно. Полонные, 11 штук. Забираем усіх. Мне потрібно підмацування у армію. Яны раней ці пазней на мой бок перайдуць. Так. І тут нічога такого карыснага. Давайте так і пакінем. Ёсць. Цудоўна.
Перше замок Тарівел було захоплено войском, чальцом якого ви з'являєтеся. Ергіон дає своїм людям їх звичайне право на рабування після поспіхової облоги. Він каже їм, що вони можуть забрати майомість, але повинні пошкодувати горожанів. Добре. І зараз буде прийматися рішення. Кому замок отдать, правильно ж? У нас почалася війна з Заходньою імперією. Ви ж Мурелі там. На нас напали, короче. Покуль мы тут у облозе сидели, на нас напали. Блин, мне вёску разрабовали, так? Давайте покинем войско и выратуем свою вёску. Пробуем выратовать свою вёску. Коли-небудь поспробуй огневые снаряд кинуть на толпу руками, и потом расскажешь про уражень. Добро? Запомню. У тебя это челы? What do you want, stranger? Я ульпа с клану Дей Ротан. Наша семья с поколения у поколения служила ландыйским королям. У тебе проблема. Я не ведаю ваших ім'я, але гэта не істотна. Часам кажуць, заснаваць вялікі радавод у больш вялікі гонар, чым нарадзіцца ў ім. Ведаеце, мы на вайне, здавайцеся або памрыце. Я не ждаю воевать, але буду под прымусам. Ты рабаваў мою вёску, чел. Вы чулі мяне? Здавайцеся альбо памрыце. Ну і у іх яго менш ваяроў. Ну давайте пра сімуляцыю яго пераможам. Я просто баюся, што я без сімуляцыі нашкоджу толькі. Давайте сімуляцыю. Нормально, мы в симуляции его прям разваливаем. Ну ладно, не разваливаем, але нормально так накидали. Я думаю, зараз у нас адукаваных юнитов будет просто шмат. 10 вядомости, 5,8 морали, 19 уплыву. Стойте, я сдаюся. Будешь полонным моим. Рабаўнікі мне не патрэбныя, палонныя яго патрэбныя. Забираем. О, я не могу столько контролировать их. Блин. Давайте выкинем неких полонных, якія мне не патрэбныя. Палонныя рабаўнікі вось гэта. Горнікі, разбойнікі. І можа быць слабых якіх-небудзь пехацінцаў, вось гэта. Не, арбалетнікі патрэбныя. Капійнікі, такое сабе. Ну так, гэта вызваліла, але не тое, каб шмат месца мне. Давайте самых крутых просто забяром у яго. Ландыйскі чэмпіён, ландыйскі авангард. Галанд, то бок усе па сутнасці вось гэтую вершніцу. Вось гэты чел пойдзе да нас. Галанд. І ўсё. Просто астатнія разбягуцца, просто мне яны нахрен не патрэбныя. Ну так, а астатнія нормально. О, я могу наняць яшчэ аднаго. Якраз. Давайте уже тады і паляпшэннямі займемся. Так. Гэтыя пойдуць у нас. Я уже просто ведаю прыкладна, чаго я жадаю ад сваёй арміі, з таго, што я атрымліваю, таму я просто хутенька гэта прабягаюся. Так, я магу і з сабой яшчэ аднаго палоннага забраць. Так. Давайте гэта будзе вось гэты Галанд. Мне патрэбныя больш войска. Блин, а можа быць узяць гэтых трох рабаўнікоў, і тады я больш палонных могу сабе дазволіць. Давайте трох рабаўнікоў. Яны не павялічваюць? Чаму яны не павялічылі мне памер? Дзіўна. Я думаў, гэта так працуе. Ну, типу, больш юнітаў і больш ты можаш палонных забіраць. Альбо у іх узровень нізкі. Не знаю, не ведаю. По 20 хвілін генеруюцца 30-секундныя кліпы. Слушна працуе, як заўсёды. Ну, дзякуй Твічу. Добра. Усё, забіраем такім чынам, як ёсць. Можа, тут ёсць нешта карыснае нашым чалам апрануць. У першую чаргу апранаем нашу жонку. Жонка павінна быць у Божым ва ўсім хадзіць. А то шо яна? О. У яе што зараз? Ромфея. У яе нейкі легендарны клінок увогуле. Што ёй прапанаваць там магу? Так. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Не бачу. Усё на месцы. Арыгана. Арыгана ўжо і так апранутая. Мне падаецца, ўсё ў парадку у яе. Так, Дувайн залаты, вось яму бясконца патрэбна, ён адзін з самых новенькіх у нас увогуле.
Гэта хрень. Ляпшэнне для рукаў ёсць яму. Ну і ўсё, па сутнасці. Астатняя хрень. Армія рэлефа на 75% складана з тых, каго рэлеф не забіў у мінулай боце. Літаральна. Это літаральна мой падыход. Там даволі ветэраны вайны такія у варожай арміі. А я, калі буду набіраць зусім новых рэкрутаў, мне прыйдзецца іх мацаваць да самага верху, самага нуля. Так, Арэгана атрымала ўзровень. Нагадваю, Арэгана ў нас хірург, асноўны медык у нашай арміі. Новы ўзровень медыцыны. Першы варыянт аблогавы медык. Плюс 50% шанец для ваяроў стаць параненым, а не забітым падчас бамбавання ў аблоге. Добра. І яшчэ 30% шанец аднаўлення пасля смяротных раненняў падчас аблогавых перастрэлаў. Добра. Ветэрынар альтэрнатыўная. Хірург. 30% штодзённы шанец вылечыць кульгавага каня. І 50% шанец аднавіць коней памёрлых вершнікаў у бітвах. Мне ваяры важней, чым коней. Коней можна набыць. Ваяроў не. Аблогавы медык. Ваяроў, калі набываеш, іх вяртаць у строй значна складаней. Коні проста грошай патрабуюць. Ну, яны выжылі, значыць, дужыя хлопцы. Альбо вельмі хуткія. Адно з двух. Могуць шчыты яму? Не, яму і так нармальна. Не, дарэчы, не ўпэўнены. Хто ён у нас? Якую роль он, навошта я яго браў? Дзе ён там? Дувайн залаты, так? Не, гэта ён. Чым тут у нас? Ён у нас майстар аднаручнай зброі. Так яму шчыт варта было бы даць. Хоць які. Давайте. Корен, Арэгана. Вось он, Дувайн залаты. Давайте-ка яму шчыты. Трэснуты, маленькія. Давайте вось гэта трэснуты шчыт. Я будзе ў яго. Далучаемся зноў да арміі. Куды яна едзе? Орманфард, каб аблажыць. Зноў гэты замак адабралі. Ну, што больш рабіць, а? Так. Новы ўласнік за замак Талівал. Гэта будзе вырашана праз 33 гадзіны. Галасаванне, хто стане наступным... Вось гэты замак, які мы ўзялі, зараз галасаванне, хто... Дарэчы, вось як атрымліваць замкі, калі вам цікава. Кожны раз, калі наша фракцыя захапіла замак, які-небудзь альбо горад, адбываецца галасаванне. У залежнасці ад сітуацыі і іншага, у хтосьці мае больш верагоднасць быць прэтэндэнтам, хтосьці менш. Гэты замак даволі блізка каля мяне, майго папярэдняга замка, таму мне будзе прасцей іх кіраваць. Давайте, можа быць... ён в ландыйскі, можа быць. Давайте прагаласуем, выкарыстаем свой уплыў, каб атрымаць яго сабе. Адносіны з нашымі канкурэнтамі за гэты замак яны зменяцца, але нас падтрымлівае ўжо адзін чалавек, то бок ёсць людзі прапануюць нас на гэтае месца. У Арэгана там вольныя пункты яшчэ ёсць. Зараз тады вернемся, паглядзім. Ваяроў нельга набыць, магчыма толькі захапіць. Ну, альбо... Не, можна рэкрутаваць. Рэчам уласную назву даваць можна. Можна. Ну, не рэчам, а персонажам, па-моему, толькі. І ўсё. Валандыйскі добраахвотніцкі корпус. Можна тым, што ў кузні робіш, таксама. Гэта працуе. Вось, добра. Давайте свой уплыў скарыстаем, каб мы атрымалі гэта. Так, мы атрымалі. Добра, у нас 2 замкі зараз, віншуем. Мы можам аддаць туды новага нашага каваля, гэтага, якога мы прывялі. Мы можам яго адправіць у той замак. Дарэчы, даволі важна будзе прыйсці туды як мага хутчэй. Ведаеце што, яны ў аблозе самі там паўдзельнічаюць, мы зараз пакінем войска і займемся сваім замкам новым. Ждаў прапанаваць назву для зброі Арэганы. Лышкалібур. Давай-ка паглядзім. Зараз мы, можа быць, гэта зробім. Можа быць, мы яго проста пераназваць можам. Спатаў яе называецца меч. Зняць, прадпрагляд і нельга гандляваць ім. Трэба выкаваць яе меч. Мы гэта зробім. Мы выкаваем спецыяльны меч, мне падабаецца назва. Лышкалібур гучыць занадта крута. Мы гэтым займемся. Так, наш замак. Кіраваць замкам, прызначыць, нам патрэбна прызначыць... Дзе там каваль гэты? Вось ён каваль.
Ён даволі добра будзе тут падыходзіць. Новы стараста. Лаяльнасць адразу у плюс. Бяспекі тут, дарэчы, з бяспекай у гэтым замку ўсё ў парадку. Ён нават у лепшай сітуацыі, чым папярэдні. Чаму так мала будаўніцтва? Таму што тут грошай няма. Давайте дададзім. Вось оно, плюс 20. Нізкая лаяльнасць, яна ўсё яшчэ нізкая, так? Падрыхтоўка рушэння. І ўсё. Павялічвае рушэння і гарнізон расце хутчэй. Зразумеў, у гэтым прыкалдэс, так? Таму і бяспека высокая. Добра, што не спарда. Няблага, няблага. Так. Мы можам гэтым замку вытворчасць ежы даволі нізкая чамусьці. Хутчэй за ўсё, вёска паблізу таксама лічыцца, ну, была разбурана. Я вось не ведаю. Тут нармальна з лаяльнасцю, а гэта значыць, што мы можам паляпчаць што-небудзь яшчэ. Мы можам будынак нейкі рабіць, так? Давайте. Муляр гэта будзе хутчэй будавацца ўсё, але незначна. Можа быць яшчэ падаткі, рушэнне расце. Тут шмат чаго можна пабудаваць. Трэніровачныя палі. Гарнізон будзе хутчэй мацавацца. Бонусны досвед. Фортыфікацыя. Ёмістасць гарнізона. Дзесьці тут была, вось, аблогавая майстэрня. Дадатковыя будынкі пры пачатку аблогі. 700, праўда. Калі мы паставім яе будавацца, яна будзе гатова праз 25 дзён. Пры гэтым лаяльнасць будзе расці далей, ежа будзе расці, бяспека будзе расці, нават рушэнне і гарнізон будзе расці. Проста гэты замак і так мае даволі няблага асадных розных штук. Так? Альбо ваярні гэтыя пабудаваць. Я нават не ўпэўнены. Аблогава і так неблагая. Не, давайте штосьці іншае. Заробак гарнізона гэта зніжае, вясковыя землі, большасць вытворчасці ежы. Давайте вытворчасць ежы. В такім парадку зробім. Спачатку няхай яны займаюцца вясковай ежай, праз 15 дзён ужо будзе гатова. А потым няхай аблогавая майстэрня будзе будавацца, калі я тут далёка куды-небудзь збегу. Так. Росквіт яшчэ можна падвышаць? Ну ладно. Добра. Як у нас справы ў іншага замка? Новы івент. Яны не ўсе перакладзены, на жаль. Асабіста новыя яны дадаюць гэтыя новыя івенты і не ўсё паспелі яшчэ перакласці. Некалькі вольных фермераў у вашым фейфе трапілі ў даўгі. Што выглядае як камбінацыя ім проста не пашчасціла і рызыкоўных інвеставанняў. Там і конь помер, і гэты самыя, і расліны былі прыбіты марозам. Яны не могуць заплаціць свае падаткі і просяць, каб адкласці гэтыя падаткі на некалькі гадоў. Можна адабраць у іх землі. Яны могуць нам прыслугоўваць і вось у гэтым як бы сэнс. Гэта павышае вясковыя землі, будынак на адзін узровень. Што ў прынцыпе як бы файна. Калі я магу гэта дзесьці яшчэ па-іншаму зрабіць, было бы файненька. Так, адкласці нармальна, але мы атрымаем, мы жадаем, каб яны трохі прыплачвалі за гэта. Ну, то бок, карацей, мы як інвестыцыя хутчэй яшчэ спрацуем. Яны нам павінны будуць вярнуць частку грошай. Знізіць, наадварот, колькі яны павінны, то бок паўплываць на чэла, які даўгі збірае за іх, то бок мы частку іх даўгоў выплацім за іх. Дапамагчы ім падняцца на ногі, нягледзячы на тое, што падаецца, што мы занадта даверлівы. Насамрэч, глобальна тое, што мне патрэбна, гэта вось гэты першы варыянт, адабраць іх землю. Хоць гэта і жорстка, але вось гэтыя вясковыя землі на адзін узровень гэта моцна. Гэта тыпу... не, у гэтым замку, дарэчы, не настолькі гэта патрэбна. Не, няхай яно... Давайте нешта іншае абяром. Страцім уплыў... мы даўгі, гэты перакуп даўгоў, гэта мы заробім 1000 і страцім 20 уплыву. Не падабаецца. Давайте другі варыянт. Гэта проста рэпутацыя наша. Проста рэпутацыя.
А будынкі тут нормально і так пабудуюцца. Зараз у другі наш замак забяжым. А, вось оно. Дзве вёскі. Родантан. Блин, там нехта напаў на нашу вёску. Халера. Паляпшаем юнітаў далей. А я змагу увогуле? Блин, у мяне не настолькі вялікая розніца так-то. А, яны адразу адышлі ад вёскі. Чаму? Што здарылася? Яны быццам бы прайгралі ў той вёсцы і адразу адышлі. Я просто не змагу іх перамагчы хутчэй за ўсё. Яны хутчэй за ўсё там трэніраваныя ваяры. А ў мяне яшчэ збіраць і збіраць маю армію па новай. Таму што і паранены ёсць, і частку я згубіў просто. Зараз зайдзем у гэтую вёску, рэкрутаў набяромся. Дарэчы, працягваем пераганяць крыху па крыху гэтых людзей на свой бок. Адкуль тут столькі рабаўнікоў? Тут логава 200. Бачце, вось тут рабаўнікі, вось тут іх шмат. 1000. Гэта імперія нападае. Там замак каля нас зараз забяруць з іншага боку. І тут армія ідзе. Божухна. Чат. Давайте хутенька, што паспеем зрабіць. Рагна дасягнула 2 гадоў і мае патрэбу ў радзе. Добра, гэта наша дачка, я так разумею, наколькі я памятаю. У любом выпадку гэта чалец сям'і, які расце ў нас. Так, можна абраць ёй розныя варыянты. Людзі адзначаюць, як моцна дзіцё падобна на сваіх бацькоў. Рагна, пэўна, мае нешта ад сваіх бацькоў, гэта дужасць, кантроль альбо трываласць. Давайте трываласць. Трываласць дае там і пунктаў здароўя і іншага. І на канях можна трымацца, і хутчэй перасоўвацца ў бойках, ну, карацей. Больш верагодна, што перажыве нейкія праблемы. А яна паказвае яе маці, давайте... Тут ад балды можна, насамрэч. Трываласць, інтэлект і сацыяльнасць. Давайте інтэлект. Чаму бы не. Нягледзячы на свой далікатны век, дзіцё ўжо пачынае праяўляць здольнасці да сацыяльнасці і кантролю. Так, ёсць. Яна яшчэ атрымала выпадкова перкі. Будзе расці. Хутка, пакуль замак тут ёсць, я жадаю разабрацца крыху. Лаяльнасць вырасла, так? Вырасла. Нізкая лаяльнасць, росквіт, вырасце росквіт, прям файна. Лішкі ежы ў нас сабраліся. Бяспека не расце. Чаму бяспека не расце? Таму што мне патрэбна рушэнне больш, хутчэй за ўсё. Бяспека расце, дзве разрабаваныя вёскі, вось чаму бяспека нізкая. Росквіт нізкі, гарнізон і змена бяспекі. Змена бяспекі не ведаю, што гэта ўвогуле адкуль. То бок, калі я пераключуся на штосьці іншае, я згублю шмат лаяльнасці, так? Але калі падрыхтоўка рушэння будзе, гэта і гарнізон будзе расці, і рушэнне. Можа пераключыцца? Не, я тады лаяльнасць імгненна ўлічу па ёй. Не магу. Я не магу у гэтым горадзе, у гэтым замку дазволіць сабе нейкія пераключэнні, на жаль. Не вельмі ўдала. Там ёсць... Хто-небудзь збіраецца гэты замак бараніць ці не? Нам бы просто абвясціць саюз з Вландыяй, таму што гэта жорстка неяк. Давайте паспрабуем. Я зараз скарыстаю свой уплыў на тое, каб мы абвясцілі мір з Вландыяй, а то я свае замкі зараз гублю. Оу. Карацей, усе супраць. Усе супраць. Мы не будзем супрацьстаяць, таму што гэта бесцудоўна. Адносіны з каладогам упадуць, і мы не хопіць нам нашага ўплыву, каб гэта зрабіць. Мы стрымаемся. Ладно, проста прадзёбаны ўплыў. Звычайныя фермеры з дайсавых палёў просяць варадзефа не забіраць падаткі ў дайсах за прапановы гульняў на наступныя 3 стрымы. Іх становішча выглядае як bad luck і рызыкоўныя investments. Калі згадзішся, дазволім табе дадаць тех вельмі шчодры на канале. Ну, як міленька. Дзякуй вялікі. Не буду я забіраць у вас дайсы, у вас усё будзе добра. Вам просто не пашчасціла. На Last Train Home я ўжо, можа, сказаў. 500 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Ты май на ўвазе, калі што, табе за тваіх дзяцей гуляць яшчэ. Ды хрэн з імі, там разберомся. Яны не будуць дамаўляцца з Вландыяй. Вландыю мы перамагаем. А можна дамовіцца, калі ласка, каб на нас імперыя не нападала? Яны супраці гэтага. Божухна. Мінус 200 ўплыва просто ні на што. Я зараз замкі свае згублю.
Гэта я-то на мяжы з імі знахажуся, з гэтымі двумя краінамі. Выжык, халера-то. Я атрымаў гэтые... Так, это ўсё фігня. Это я ўжо ўсё ведаю. Едзем у горад рабіць ложкалібур. Лыжкалібур. Вось там едзе армія Эргіона, якая на 557. Што яна супраць гэтай 1000 збіраецца рабіць? І ў нас яшчэ нашае селішча ўжо ўзялі ў аблогу. Я яго абараніць не здольны зараз самастойна. Так, рэкрутаваць ваяроў, давайте яшчэ набяромся. Просто больш людзей ўжо лепей. Пам-пам-пам. Там на арэне нейкая яшчэ турнір ідзе. Але я пайду ў кузню. Я жадаю лыжкалібур зрабіць. Трэба вызначыцца. Гэта павінна быць нешта аднаручнае, таму што ў нас Арыгана спецыяліст па аднаручнай зброі. Ніякіх пік, там нічога такога таксама не падыдзе. Таму ў нас варыянты. Кінжал, булава, аднаручная сякера, аднаручны меч. Па-моему, дротыкі тут... дротыкі гэта кідальная, таму не падыдзе. Вось наш выбар. Лыжка на што больш падобна? Лыжка падобна на булаву, альбо на аднаручную сякеру, альбо на аднаручны меч. Калі што булавы я крутыя рабіць не магу, мне там нейкая лухта абсалютна. Вось такая вось, аднаручная. Прынацень, карацей, я не думаю, што мы будзем гэта рабіць. Давайте меч. Сякеру? Давайте сякеру. Блин, сякерамі мне таксама дрэнна. Я насамрэч на мячах больш неяк спецыялізуюся. Давайте штосьці крутое. Давайте меч. На мечах 8 мне крутые штуки ёсць. Давайте мячы. І нешта, каб яно было падобнае на лыжку. Блин, ну такое. Я не ведаю. Я візуальна, выключна візуальна яго раблю зараз. Так, давайте вось гэта яшчэ гарду зробім. Вось каб на меч было падобна. Лязо не падабаецца, неяк іншае патрэбна. А што за лязо такое дзіўнае, а? Што я раблю? Што за хрень? О, вось гэта на лязо падобна. Дасягальная зброя, хуткасць уколу, рэжучая хуткасць, а шкода 30... Што такая шкода? Што я такія кавалі ніякія? Што за хрень? Шкода насамрэч ні аб чым. Ну, типу, такое. Гэта колючая шкода. Трэба глядзець на рэжучую, таму што гэта больш частая атака. Не, нормально там. Ну, плюс-мінус. Не ідэальна, але мне бы новыя кавалкі мяча даведацца яшчэ. Поехали ў Кутнагару да Інджыка. Калі што, у мяне набыты Kingdom Come Deliverance другі, але ў мяне і першы не пройдзены яшчэ. Я набыў яго, таму што я такі, блин, ўсё ж такі крутая падаецца гульня. Пропускаю нешта важнае. Я шмат меркаванняў бачыў, шмат каму не спадабалася, што экспедыцыя 33, як мінімум за ролевую гульню, што экспедыцыя атрымала сабе ўзнагароду ролевай гульні года, але не Kingdom Come Deliverance. І вось тут я пагаджуся, таму што як ролевая гульня Kingdom Come Deliverance мацней за экспедыцыю. Вось. Яна не можа просто фізічна. Ну, типу, я не уяўляю сабе, як можа экспедыцыя перабіць як ролевую гульню, перабіць Kingdom Come. Это амаль ні на што не ўплывае. Давайте вось такі візуальна. Такая вось сякера лыжанька. Лыжка сера, я не ведаю. Альтерсы як ролевая і тая мацней за экспедыцыю. Тут не пагаджуся. Даволі аднабокая Альтерс у гэтым сэнсе. Хаця і ў сэнсе, калі ідзе гаворка пра размову выключна, то так, экспедыцыя мае менш, як бы, нейкі... Ну так, я думаю, што ты маеш рацыю. Можа, я разумею, пра што ты зараз. Я зараз разумею, пра што ты кажаш, і я пагаджуся хутчэй. Ну шо, давайте вось гэта зробім. Ён, дарэчы, не такі, каб складаны. Я разумею зараз, што... Давайте паплавім яшчэ нейкія штукі, можа я сабе новыя здольнасці атрымаю, таму што гэта хранейка. Так, а чаму я плавіць? Усё, мне вуглю не хапае. Калі што, калі ласка, скажыце, калі музыка перабівае мяне, таму што мне яна перабівае зараз. Ну, мне падаецца, перабівае. Яна так раптоўна то скоча, то вельмі глосная становіцца, то ціхай, што гэта дзіўна. Пра тое, якім
якім героем ты можаш быць і наколькі твои выбары на канцоўку гульні ўплываюць. Ну ў гэтым логіцы так. Гэта калі пра ўплыў вас як гульца, то тут без варыянтаў я не ведаю, яно нават непараўнальнае ўсё. На жаль, новых элементаў я, падаецца, для мяча не атрымаў. Давайте, робім. Навучыліся новай частцы, дарэчы. Мне падаецца, я магу... Пачакайце, я яму назву павінен быў даваць перад гэтым, так? Пачакайце-ка, назву я не... Дзе назву даваць? Калі назву даваць, увогуле можна. Новую ручку атрымалі, вось. Дзе назва-то? Дзе яно кіруецца-то? Перакоўвай. Ды і вось... Дзе... Рэальна? Я просто для назвы сюды прыйшоў. Дайце-ка пагляджу. Інвентар. Інвентар, мячы. Створаны аднаручны меч. Так. Экіпіяваць, прадпрагляд. Чаму ён просто створаны аднаручны меч называецца? Захацеў сабе эквалайзер у сярэднявеччы. Будзе дзячны за тое, што музыка ўвогуле ёсць. Ну, хаця бы за гэта дзякуй. Я просто трохі змяніліся налады гуку, таму ён будзе пакрыху змяняцца. Я нарэшце наладзіў сабе фідбэк у навушнікі. Я нарэшце сябе чую ў навушніках, калі гуляю штосьці. І калі стрымлю. Дагэтуль гэтага не было. Я не чуў сябе, і таму гук мог паводзіць сябе дзіўна. Я мог казаць міма мікрафона, не ведаючы гэтага. Я мог казаць альбо занадта глосна, альбо занадта ціха. Зараз мне гэта прасцей кантраляваць. Я просто чую сам сябе. Ну, у прынцыпе, калі вы просто размаўляеце, вы чуеце самі сябе. Калі вы сидзіце ў навушніках і размаўляеце, вы сябе не чуеце. Вось яна розніца. Дзе мне... Я жадаю меч свой змяніць. Меч. Калі ласка. Ну, калі ласка. Меч. Халера. Я не ведаю. Можа, нешта я не так зрабіў. Давайте яшчэ адзін паспрабуем зрабіць. У гэтай менюшцы я нічога змяніць не магу, правильно? Я зараз абы які буду ствараць. Вольнае будаванне, калі я націсну кузню, то ён адразу... ножны яго, дарэчы, паказваюцца. Цікава. Скінуць камеру. Ну, рэальна? Я жадаў сабе меч? Вось же. Давайте просто так яшчэ адзін зробім. У гэтай можа... Вось оно дзе было. Так, рэжучая шкода. Добра, вось гэта плюс-мінус нармальны меч. Ён выглядае, не падабаецца, як ён выглядае. Давайте яшчэ адзін зробім. Так, давайте зноў. Дарэчы, я на рандоміце яго могу. Ранейка атрымліваецца, не ждаю. Ось так. І вось гэта штука. І ручка. Давайте, не, вось драўляная, вось такая. Гэта у нас будзе. Што мне не хапае? Я стаміўся. Што мне не хапае? Можна пераплавіць папярэднія. Літаральна мы іх зрабілі і пераплавілі. Я ж за гэта таксама досвед кавальскі атрымліваю. Стварыў, перакаваў. Так, вось гэта. Вось такі, ручку попрыгажэй. Калі ласка. Вось такім чынам. Гарду, вось такое. Вось такі няхай будзе. Можна даўжэй сабе яго зрабіць. Не, пачакай, гарда, гэта гарду я павялічу. Лязо. Вось такі будзе. Здаравеннае лязо, здаравенная лыжка. Лыж-калібур. Ну вось бачыце, я новую частку яшчэ вывучыў. Лыж-ка-лі-бур. Гатова. Ёсць. Лыж-калібур на месцы. І мы новую гарду адчынілі, дарэчы, калі гэта зрабілі. Вось так і мацуецца. У вас адкрываецца больш рэцэптаў, пакрыху яны становяцца больш высокія, калі вы раскрываеце папярэднія. Так. Зараз можа вызначыцца, што гэта горш за тое, што ў яе ёсць, а гэта горш за тое, што ў яе ёсць. Узровень зброі 2, а ў яе 4. Ну, чат. Я слабы такія, я вельмі хреновыя зрабіў.
І спата лепей. Прям значна лепей. Адзінае пашкоджанне трохі вышэй, але зброя будзе больш павольнай, калоць ёй складаней, шкода колючая там ні аб чым увогуле, кіраваць ёй складаней. Не, давай, мне падабаецца, але не, давайте бягучы меч пакінем. Я просто хрень раблю. Я расплаўлю гэты лыж-калібур. Мне патрэбна мацавацца ў кавальстве, каб зрабіць рэальна лепей. Гэта просто прям турнірны меч, які ў яе зараз, гэта турнірны меч. Таму я не магу ёй просто так лёгка лепей штосьці зрабіць. Я, канешне, магу працягваць рабіць аднаручныя мячы, пакуль не стане лепей, але гэта можа заняць пэўны час. 2500 адпраўляецца на Broken Sword 1. Дзякуй вялікі. Так. А давайте просто херачыць адзін той же меч. Типу раней ці пазней яны ж павінны стаць лепей. Правильно? Там асада, на якую мы спазнімся. Альбо прыйсці на асаду. Тут нормально так войска сабралося з мелкіх. Рушэнне рознае сабралося. Можа быць, зараз паўдзельнічаем. Так. Во, реально, слухайте, мне патрэбна было не заказамі займацца, а вось гэтым канкрэтна. Я ждаю сабе палепшаныя мячы, херачу мячы. І пакрыху я сабе зраблю лепей. Потому что мне падаецца на кожны другі у мяне нешта новенькае атрымліваецца. Не на кожны другі. Я не ведаю, па якой логіцы гэта працуем. Давайте жалезо трохі перакуем. Усё. Перакаваў. Што было? Але лыжка? Ну, я разумею. Я ў той жа момант жадаю, каб... О, накінуліся яны там, бачыце. Я магу пад канец там бойкі. Я яшчэ паспею на бойку, давайте дапаможам. Это імперыя, і імперыя ўжо вырашыла нападаць на нас. Так, мы трошки спазнімся, але прыйдзем, дапамагаем. Мы зараз дадзім перавагу, але зноў жа там бойка будзе ў адзін бок. Але давайте, паўдзельнічаем. Так, усе мае юніты, у мяне ўсяго 3 атрады. У мяне зараз няма конных лучнікаў ніякіх. І на тым беразе ёсць яшчэ атрады. Доўна. Так. А, мне толькі частку маёго войска далі. Прям маленькую частку. Давайте усе за мною. Усе мае тут. Уперад мы не кідаемся, мы даем у першую чаргу атакаваць сваім жа хаўруснікам. А мы просто прикрывать их будем. Тым больш, што тут мост. Праз яго нам прайсці з маім маленькім атрадам, гэта больш небяспечна, чым... Калі яны для нас плацдарм падрыхтуюць, то мы зможам прайсці яго. А зараз будем просто прикрываць. Ну, яны там нормальны плацдарм зробяць, яны там усіх забіваюць, пакуль мы прыйдзем. Так, вось 96 лучников, хаурусника. Не ховаться за спинами, а прикрывать. Стратегия. Мы стратегично допомагаем. А вы что думали? Допомагаем. Я покрыху подыходжу. Так. Мы можем перебираться, в принципе. Бачите, за нами лучники и наши пехота, и она покрыху только идет. Она не такая хуткая. Вось, яны ўсе пайшлі ў атаку. Мы маем моцную перавагу зараз. Давайте... Я адпраўлю ўсіх сваіх супраць іх лучнікаў. А сам буду носіцца па сваіх справах. Таму што ў нас усё роўна атрад не такі вялікі. Іх лучнікі даволі не такія мабільныя, ім можам спакойна іх адправіць наперад. Ну, нашу армію мы будзем ведаць, што яна не разбяжыцца абыдзе. Так, забраліся з гэтым. Я, па сутнасці, буду зараз ваяр сам па сабе. Я ўсю армію адправіў, буду просто дапамагаць іх, дзе магу. Бачце, тут лучнікаў іх. Ды, я дацягнуся да каго-нибудь.
Упс. Зараз яны да мяне разгарнуцца ўсе. І будзе балюча. У тебя жонка ботаника. Ботанійка. А хто твой тесть? До речі, по-моему, сам Каладох і ёсць мой тесть. Я могу... Я не жартую, по-моему, ён мой тесть. Там нехта... Альбо нехта з клана Каладоха, то бок конкретно з центральнай самай фракції. Ой, ой, ой. Ай-яй-яй. Ай. Ну, у щиті трошки у мене занадто шмат... Божико, божико. Мой щит незадоволений. 100% Каладох? Ти прям упевнений? Як... А, я ж не можу зараз поглядіти в бібліотеку. Так. Лучников, подається, ми рознесли, так? Давайте наших юнитов отправим далее вось на гэтых лучников. Моя конница мне пытается мне просто разносить, а я... Я, по-моему, згублю по этой бойце прямо всю свою конницу. Своих 10 там юнитов конницы, нечто такое. Якую я ледь собрал за весь час. Ну, за весь час у сенсі за этот стрим. Потому что я маль з нуля починал. Тут диконник отправился. Яшчэ йде падмацаванне. Давай, конник. Холера. Давайте доходим, а то я литерально утыканный, чем только максимум. Восемь мушек тоже нахто, дети. Ну, литерали ми. Яго дачка найлепшы варыянт пастатак з усіх жонак. Сур'ёзна? Не, ну ты ж не жартуеш, так? Не, вядома, яна самая лепшая, не шоу я. Як сапраўдны муж, я павінен падтрымліваць сваю жонку, правильно? На халеру ёй такі муж тады іншы. Опа. Ён там не помер? Що ви там отчепитеся мелкие? Мне падаецца, я зараз притомность згублю на своем коні. Реально згублю, зараз стрелами просто накидают, и все, я отключусь тут. Давайте дойдем. Я уже утырканный, вы поглядите на эту комбинацию всего. Так, решта моего войска. Хто застався увогуле? У моей партии. Моя партия на месте, але мне такое адчуванне, что мне лiterально юнитов 0. Я бачу 10 лучников и усё. И ни холеры больше. Ну, лiterально, гэта 11, гэта 10 лучников, гэта все, что от моих засталось. То есть там пехота какая подбирается. Я зараз подивлюсь на своих лучников, что мы отстрелимся. Все. Отстрелили их. Это не яны у нас стреляют, это мы стрелы отбираем. Вы раскусили мой план, это была стратегия, я добра яе прытрымліваўся. У гэтым і была ідэя. Ну, Барамир, вядома, што Барамир памёр ад зайздрасці, таму што вы бачылі, у яго ўсяго колькі там 5 стрэл, 10. Во, вось так патрэбна. Але мне, конечно, зараз кирдык на ліде, калі я так застануся. Все падаецца. 37 юнитов засталося ворожих. Так, яны зараз тых, хто бягуць, будуць дабіваць, а я ўжо ў гэтым не ўдзельнічаю, таму што на яго нахрен.
колькі тут всяго раскідана, боже. Усё, 12% здабычы. За гэта 12% здабычы. Эўтус з вуглі. Мы яму дапамаглі. Ён вельмі ўдзячны. І гэтыя... Ты моя палонная будзеш. Ідзеш да мяне. Палонных 34 штукі. А ў мяне столькі ўлезе? Не ўлезе. Праблема. Так, паляпшаем ваяроў сваіх. Так, трэба было паглядзець па статыстыцы, колькі мы згубілі ў нашай партыі. З таго, што не ўсе ўлезуць, мы ў першую чаргу набіраем тых, хто высокага ўзроўню, так? Імперскія легіянеры розныя, вось гэтыя лучнікі-ветэраны. О, катафракты. Вершніца. Так, лучнікі-ветэраны. Вось гэта апошні ў нас улазіць. Ёсць у нас нейкія рабоўнікі, альбо нешта бескарыснае такое. Можа быць, у гэтых простенькіх нейкіх, вось рэкрута гэтага аддадзім. Капейнікаў рушэння, іх можна аддаць таксама. І тады ў мяне вызвалілася крыху месца, яшчэ 4 магу ўзяць. Што вы бачыце там, блін, типу першы, другі ўзровень супраць 5-6, гэта нават несур'ёзна. Элітны найміт булатнік, вось яго яшчэ возьмем, кого-нибудь выкінем. Капейнік ветэран рушэння. Вось. Ён там 3-га, там мы 5-га замянілі. Мінавліятан яшчэ ёсць. Арбалетнікі крутыя у валандыйцаў, я бы пакінуў. А, вось гэта чэлы рушэння, іх можна аддаць, у прынцыпе, аднаго і спакойна замяніць. Так, давайте-ка па ўзроўню. У Mad Max Fury Road былі такія шипастыя машынкі. Ну, я косплеер. Средневечный косплеер. Так, ёсць. У нас ёсць. У нас параненых, у нас нават героі розныя, яны ледь-ледь трымаюцца. Так. Забираем это все. Адбілі замак, то бок ён быў у асадзе і зараз усё выправілася, так? Прапанову выкупу, адпраўляем. Так. Тое, што наш узялі ў аблогу, давайте да арміі зараз далучымся. Адпраўляемся з імі, яны хутчэй за ўсё мой замак пойдуць бараніць, і я ім дапамагу ў гэтым. Так я і бегаю, карацей. Бегаеш туды-сюды, ратуеш свае замкі, блін. Навошта мне гэтыя замкі ўжо? Я ўжо сумняваюся, што гэта была добрая ідэя. Так, тут можна, ў прынцыпе, ВРО адправіць, таму што я сам на нізкім здароўі, я там не вельмі дапамагу. Я хутчэй за ўсё адключуся ў пачатку бойцы. Няхай будзе імітацыя аўтабойка. За высокай маралі мы тут прям разнясем іх просто. Я там нормальныя войскі выбляю. Я бачу, як ляціць справа знізу можна прям назіраць. 88 юнітаў. А, ну все, мы перамагаем и там не губляем больше. Конец бойки. Где моя партия? Где моя партия? Яна ж злева павінна быць. А, вось она заўсёды. Палепшаныя ёсць? Ёсць юніты палепшаныя, так. 11 юнітаў палепшылася. Трохі золота нарабавалі, з чэламі пазнаёміліся. Блин, я зараз магу яшчэ менш гэтых самых пераносіць з сабой палонных. Зараз будзем яшчэ вырашаць. Валандыйскі рыцар. Блин, гэта літаральна менш, чым яшчэ менш, чым было. Рабаўнікі. А, не, гэта, пачакайце, гэта ж не палонная. Блин, тут ёсць палонныя крутыя. У нас прям нормально крутых палонных. Я могу нейкіх слабых... Блин, я просто згублю іх. Давайте слабых выкидывать. І не вершніцу. Таму першымі пайдуць пад нож вось гэта. Ну, як пад нож. Нормально. Яны просто будем не карыстацца вось гэтымі чаламі. Вось гэтых двух рыцарей забяром. Мне просто вершніца патрэбная. Я на яе арыентуюся. Збраяносцы, капейнік. Давайте капейнік адправім. І забяру сабе вершніцу лепей. Вось так.
Няблага. І ён адразу адпраўляецца ў Орманфард. А мне бы дабраць людзей у вёсках. Мы адлучымся ад арміі і будзем зараз набіраць, рэкрутаваць. Мне патрэбна павялічыць колькасць. Я так не баец. Да арміі, можа быць, пазней далучымся. Не моя праблема зараз. Так, нават самыя простыя чэлы зараз падыдуць. А гэтую вёску нам разрабавалі і невядома калі адновяць, так? Аднавяць. Так, вёска разрабавана. І тая рабуюць зараз нават. Давайте паглядзім. Спрабуем выратаваць тую вёску. Вяскоўцы рода Тан. Ага, о, блин, там две арміі. Давайте паспрабуем выратаваць вёску нашу. Што ў мяне як бы хапае трэніраваных ваяроў. Яны даволі крутыя. Просто я пасля бойкі. Блин, можа быць складана. Што калі прайграю, а? І вось гэтыя вяскоўцы до нас далучацца. Ладно, нормально. З вяскоўцамі будзем таксама біцца. Дапамагчы адправіць ваяроў. А, тут няма нейкага крутога лідара. Давайте просто отправим ваяроў. Я думаю, мы дадзім рады. Добра. Нормально, мы... Параненых шмат. Ну, карацей, не тое, каб супер у плюс мы пойдем. Хто у нас помер? Это важно. Пасля бойкі, хутчэй за ўсё, самыя нізкія. Ваяр клана, то бок самыя простыя юніты памерлі. Навучаныя ваяры, самаахвотнікі. Ну так, у асноўным якраз такі самыя-самыя пачатковыя юніты мы згубілі. Здаецца, няхай. Арбалетнік, ветэран рушэння, добра. І зноў у нас яшчэ менш стала юнітаў. З іншага боку ёсць шмат новых узроўняў юнітаў. Набіраецца армія. У выніку так вы і робіце. У вас пакрыху з... Блін, іх так мала. А тут ёсць даволі крутыя. Давайте паглядзім. У нас ёсць тут нават 7 ўзроўні. Давайте тады арбалетнікаў з заклічнікаў гэтых можа быць. Ну, я просто палонныя зноў не ўлазіць. Вось гэтыя арбалетнікі збраяносцаў буду замяняць. Лёгкіх вершнікаў аддам. І зараз па ўзроўню... Можеш, калі ласка, зноў адсартаваць? Не, не ждаеш? Вось яно. Авангард. Трапны стралок. Рыцар. Мечнік яшчэ ёсць крутыя. Паслядоўніца сястрынства. Давайте ад яе пазбавімся і возьмем сабе рыцара. Ну там, мечніка. 5-го ўзроўню. У нас элітныя просто палонныя. І мне падаецца, самае лепшае, што я магу рабіць зараз, гэта не рабіць нічога. Просто сядзець і чакаць, пакуль у мяне палонныя перагоняцца ў маю армію. Вёска была выратавана. І нам трэба наняць. Вау, 3-й ўзроўні нават ёсць. Набіраем гэта ўсё. Ёсць? Палонных, на жаль, больш я не магу прыняць. А чаму колькасць ад чаго яна залежыць? Ліміт палонных партыі. Базовый памер 10, цяперашні бонус да памеру партыі плюс 44, трываласць плюс 5. Бонус да памеру партыі, я так разумею, просто сам факт памера партыі ўплывае. Ну, наколькі я разумею. Просто я не магу зразумець канвертацыю гэту. Так, а калі так гэта працуе, то магу ли я... Блин, памеру партыі, яшчэ раз глядзім. Трываласць, цяперашні бонус да памеру партыі. Можа быць, мне квартармейстера замяніць? І я тады больш... А, не, ён ужо заменены. Ладно. Ідзем да нашай другой вёскі. Для гэтага замку. Яна разрабаваная. Вось жа халера. Давайте хоть бы рабоўнікоў пазбавімся. О, блин, там уже трэніраваны чэл. Не, бежим. Там армія, бачыце? Лосанд.
Ой, мяне пазаціскаюць. Ай-яй-яй. Трэба збегчы у замак як мага хутчэй. Так. Чат, ведаеце што? Я падзасядзеўся, я не заўважыў, як час праляцеў. У прынцыпе, мне это, канешне, выходны, і мы можам сядзець і сядзець. Вось, я вось такім чынам магу тут знікаць проста надоўга. З мікраменеджментам гэтым. Так, яны з бандытамі змагаюцца, хутчэй за ўсё на вёску маю пайдуць. Давайте яшчэ паўгадзінкі пасядзім. Спакойна магу сабе дазволіць сёння. Гэты замак дае рады, дарэчы. Праз 9 дзён будзе гатовыя вясковыя землі палепшаны на 1 узровень. То павышыць колькасць ежы, бяспека пачынае падаць. Чаму? Росквіт не падае, разрабаваныя вёскі. Ну, зразумела, зараз. -2. Ну так. Ну, з гэтым я, на жаль, не той, каб шмат магу зрабіць. Іх будуць рабаваць, пакуль яны будуць на мяжы з ворагам. Зноў рабуюць вёску. А божух, там вялікая армія нават. Ладно, давайте хоть з рабаўнікамі просто буду змагацца. Рабаўнікоў просто вынесем. Я не буду удзельнічаць у бойцы напрамую, бо бойка кароткая будзе. Забіраю ўсё, што іх знайшоў. Паляпшаю сваіх ваяроў. Так. Войска... О, давайте ў вёску гэту зазірнем. І набяром яшчэ войска. Блин, тая вёска... Ай, как же вы здзяўбалі, ўсё рабуюць. Прадаем палонных. Я не ведаю, навошта ці ёсць сэнс набіраць палонных, калі ты вы іх не збіраеце прадаваць. Тут, карацей, як? Вы, калі ў бойцы паўдзельнічалі, з гэтай бойцы можа выйсці хтосьці палонным. Просто. Ён там застаецца, як бы у вас. О, давайте вось на гэтага нападзем. Чаму я яго не наганю ніяк? Давайте. Оп. Напал. У мяне перавага. Так. Мы на вайне. І давайте аўтаматычную бойку. Зноў жа павінен перамагчы лёгка. Нешта не так лёгка, як я думаў. Нормально мы так юнітаў там згубім. А, не так, не настолькі прям шмат. Больш параненых. Ёсць. Ось, палонных я набіраю, і потым проста прадаю. Вось чым я займаюся ў асноўным. Так, я, падаецца, усіх... Не ўсіх палонных могу забраць. По ўзроўню. У першую чаргу пойдуць самыя крупныя. Тут ёсць пехацінцы, зброяносцы. Мне патрэбная конніца, таму я яе забіраю. Іх з іншага боку, іх крутыя гэтыя самыя арбалетчыкі, правильно? Давайте арбалетчыкаў яшчэ. Пару. І ўсё, гэта максимум, што можам сабе дазволіць. Ёсць. І вершніцу папаляпшаем. Файна. Астатніх мы пакінем у полі просто. Няхай вяртаюцца ў свае дамы. Трэба прадаць гэта ўсё смецце, якое мы назбіралі. Ежы хопіць на 62 дні. Ну, гэта, у прынцыпе, не праблема. Колькі мы там бонусы за разнастайнасць ежы атрымліваем, таксама добра. Давайте па паляпшэнням прабяжымся. Я ўпэўнены, ёсць што палепшыць. Лідарства наступнае. Плюс 5 штодзённая бяспека ў горадзе падчас чакання. Няблага. Лідар партыі без штрафу рэкрутавання палонных вашай фракцыі. Падабаецца. Так, лідар масаў. Плюс 5 памер партыі за кожны горад ва ўладанні. Няблага, але зараз не актуальна, таму што гарадоў у нас няма. Альтэрнатыўны яшчэ лідар партыі, плюс 5% агульны досвед ваяроў вашай партыі ад бітваў.
Што таксама няблага, але я думаю, прысутнасць зараз будзе карыснее. З тым маім геймплеем, якім я зараз займаюся канкрэтна, яно лепей. Так. Ёсць фокус у бесаг. Яна ў нас у асноўным чым ты займаешься? Роля ў партыі адсутнічае. Ладно. Калі яна ў нас просто ваяр, то ў чым хаця бы яе... Так, там ёсць змены, жадаю ўжыць іх. Я вось, на жаль, не вельмі разумею, як хутка паглядзець, у чым Ага, тронак. Зразумеў, няхай ім карыстаецца. Бесах, дзе ты? Тронкавая зброя. Альбо атлетыку ёй. На чым? Яна ездзіць на чым-небудзь? Магу я інвентар яе хутка паглядзець, ці не? Такой магчымасці няма. Не магу. Яна не на кані, яна на зямлі, яна пехацінец. А давайте тады ёй эту самую атлетыку падвысім. Просто must have, калі яна пехам ходзіць. З іншага боку, я мог бы ёй на коня пасадзіць. І яна была бы на кані. Ну ладно, не. Так, Ульдрат Фортуна можна яшчэ одну... Так, аднаручную зброю яго. Мне падаецца так, потому что гэта самая высокая здольнасць яго. Давайте яму падвысім. Дувайн залаты, няма нічога. Узровень у Ірэна Прыгожа-Валосага. Яму мы дададзім. Ён у нас квартирмейстер яшчэ. І гэта значыць, што інтэлект яму было бы няблага падвысіць. Давайте, раз ён такой адказнасцю нас займаецца. Фокуса у яго няма. Нозан. Для тых, хто не ведае, як працуе сістэма мацавання. Яна дзеліцца, у вас ёсць групы здольнасцяў. Тут вось у нас самыя здольнасці базавыя, скажем так. Дужасць, канцэнтрацыя, трываласць, хітрасць, сацыяльная, інтэлект. Яны адказваюць за свой радок здольнасцяў. І на кожны з іх прыходзіцца па 3. То бок, напрыклад, у дужасці аднаручная зброя, двуручная зброя, тронкавая зброя. І ўнутры кожнай з гэтай здольнасці, кожнай здольнасці можна даваць фокус. Гэта, па сутнасці, фокусіроўка на гэтым навыку нейкім пэўным. Такім чынам, гэты навык, на які мае больш фокуса, ён будзе мацавацца хутчэй. Але ў той жа момант, калі персанаж гэтым не займаецца, мацавацца гэтая здольнасць і так не будзе. Персанаж павінен займацца тым, на чым ён сфокусаваны. Фокус также дае яшчэ буст не толькі да хуткасці вывучэння, а яшчэ можна на нейкіх паглядзець, калі я знайду такія. Зялёненькая такая мяжа будзе. Вось яна, напрыклад, кавальства. Гэты персанаж, яму дастаткова яго ўзроўня, каб вось да гэтай зялёнай паласы хутка мацавацца. Пасля яе ён запаволіцца. Вось, калі зялёная не бачна, то гэта значыць, што персанаж па сутнасці дасягнуў як бы максімума, але вы бачыце, ён пакрыху атрымлівае досвед. Хуткасць вывучэння 1,75. Калі магло бы быць плюс 10, x10, напрыклад, альбо x12. Вось. І у нас зараз аднаручнай зброі я магу раздаваць, калі яны падымаюць узроўні, я магу раздаваць вось гэтыя фокусы. Максімум 5 фокуса на здольнасць. Я дадам зараз у яго 3, ёсць з 5. Я дадам яшчэ один пункт фокусу, і гэта 1,75 зменіцца, і можа быць нават з'явіцца гэтая зялёная полоска. Я дадаў, стала з 1,75, стала 6,75, то бок у 6 разоў хутчэй ён будзе гэта мацаваць. Амаль у 7. На жаль, зялёненькая не з'явілася. Зялёная гэта прям увогуле прям хуткае даследаванне. Так, у мяне плесці коскі. Для гэта важна, на гэтым варта фокусавацца. Як я чую імя Двайн Залаты, увесь час думаю пра нейкага дворфа. Ён трохі ёсць у яго такое. Так, Ірэн Прыгожа-Валосы. Так, Двайн Залаты ёсць. Нозан брат ёсць. Фодар. Фодар ты у нас ваяр, новенькі наш, так? А не, пачакайце-ка, у яго харызма і загадванне. Пачакайце-ка. Фодар, хто ты такі? Гэта мой брат. Ён у нас, я бачу, я яго сфокусаваў на гандлі і харызме. У асноўным, ён не зусім ваяр, так? Давайте далей яму разганяць інтэлект. Няхай я жадаю з яго зрабіць вельмі крутого... гэта ўжо палепшана. Харызма. Давайте на харызме яго сканцэнтруем. Ось так. Это мой брат, які патэнцыйна будзе займацца гарадамі. Я яго хацеў бы паставіць як лідара нейкага горада. Я пад гэта яго рыхтую. Арыгана. У арыганы хапае яшчэ чаго. Так. Гэта наш медык.
А гэта значыць, што мы зараз возьмем адзін навык у інтэлекце, што падвысіць увесь радок вось гэтага загадвання, медыцыны, інжынерыі. Напрыклад, медыцына зараз X9 даследуецца, так? Але калі я інтэлект яшчэ падвышу, гэта на ўсе 3 навыка паўплывае, у тым ліку на медыцыну. Стала 9,5. Фокус на медыцыне ўжо і так максімальны. Застаецца толькі кінуць, можа быць, тады ў аднаручную зброю і на конную язду, чаму бы не, правильно? Няхай, таму што ў бойках яна таксама удзельнічае. Брат таксама не помніць, гэта я, гэта пра мяне. Брата не пазнаў. Ну, выбачце. Ну, не памятаю я. Імёны мой просто, это мой крыптаніт. Я лёгка забываю. Так, і гэта ў нас Алары гучны. Не кажыце мне, што гэта мой брат нейкі. Пойду пагляджу. Так, ужываем усе змены. Алары гучны, каля зама усек. Гэта ён кіруе караванам, па-мойму, так? Партыі. Караван Алары гучны. Так, калі ён у нас майстар караванаў, трэба ім, можа быць, неяк змяняць імёны, каб было зразумела, я лепей арыентаваўся. Хоч нешта дадаваць у імя тыпу караваншчык. Там Алары гучны караваншчык. Апроч таго, што выдатны муж, зяць і бацька, яшчэ і выдатны брат. Ну, вы бачыце, карацей. Вы, ў прынцыпе, зразумелі аснову. Ён працуе ахоўнікам караванаў, і, па сутнасці, у яго гандаль яму не было... Я не ўпэўнены, што, дарэчы, гандаль... Ён хоць кіруе караванам, але гандаль яму, па-моему, не павінен дапамагаць ніяк. Таму што, па сутнасці, ён ахоўвай каравана займаецца. Яму важна выведка, яму важна хуткасць перасоўвання па мапе. Ну, давайте яму гандаль дададзім. Няхай будзе. Будзе яшчэ і гэтым займацца. Таму што бяспека каравана больш прыярытэтна, чым што-небудзь яшчэ. Давайте ў вёску забяжым, наймем яшчэ людзей. Вы ўсе ідзеце ў мой атрад. І зараз у горад. Тут шмат, 17. Адразу ўсіх забіраем. Просто ціснем колькасцю. Больш палонных можам сабе дазволіць зараз. Ёсць. І я яшчэ думаю... Там турнір. Турніры я люблю. Пашлі на турнір. Далучыцца. Рабрысты шлем. Дарэчы, па-мойму, нават лепей, чым той, што на мне. Я не ўпэўнены. Але тут канкурэнцыя будзе на гэты шлем, я так гляджу. Так, 4/4 зараз. У іх значна лепей атрад. Я думаю, мы зараз вылецім. Так. Яны адразу ўсе просто... Божух на вожух. Не, гэта кабзда, я вылечу зараз турніры, таму што мне ў атрад адправіліся самыя навічкі, а ім у атрад ветэраны боек. 3 ветэрана, якія проста імгненна разбілі маю каманду. Я вылецеў з турніра. Калі караваншчык гучны, гэта добра ці блага? Пакуль не разабраўся. Хто перамог? Бенішэх. А гэта ж з маёй каманды, так? Зараз вызначыцца, што гэта моя... Не ведаю, хто там. Хтосьці з маіх, так? Мне шчыра, мне патрэбна ім у імёны нешта дадаваць, каб я адрозніваў. Бенішэх. Іена, не. Каваль. Не, гэта не наш. Гэта не нашы. Так, добра. Вось у горадзе бяспека 100. Вось гэта я разумею. Не тое, што ў мяне там 20 у замку. Такі сабе замак зусім небяспечны. Што там з замкамі-то? Што адбываецца, пакуль мяне тут не было? Так, Асела кіруе далей замкам. Рэзервы. Тут, у гэтым замку, бяспека пайшла ўверх. Разрабаваныя вёскі не дапамагаюць яны. Я же атрымаў перк прысутнасці. Бяспека плюс 5, калі я тут знаходжуся. Давайте дапаможам падняць бяспеку ў гэтым замку. Таму што яна лютая, нізкая. Гэта просто жесть. Гэта будзе падвышаць потым нам лаяльнасць. Гэта ўсё на адно ўплывае.
Не підглядаючи, як лічить жонку. Та? Брат, сват, ну. Так, давайте. Карен, Коран, что тебе... Давайте, где она там? Корен, ось, Корен. Я Амаль правильно згадав. Амаль. Я спробував. Поглядите, армія іде. 602. О, божухна. Як же складано на мяжі з тими, з ким ти воюєш, жити-то. Взяли облогу. Ну, що мені зробити-то? Я ж не буду 600 выносить своими 120. Я ж не настолько лютый. Ведаете что? Треба глядеть. Где там замок? Бяспека 34. Блин, со мною у замку бяспека расце просто космічна. Мне падабаецца. І лояльнасць за гэтага будзе расці лепей. Блин, усё лепей стане. Мне патрэбна падвысіць бяспеку тут. Просто чакаем. А я могу назначить себе як лидером? А, я ж там квартирмейстера ніякі. Ладно. А, я ж бяспеку вось тут могу выглядеть, так. Ярен прыгожы волос атрымаў узровень, у мяне юниты тренируются. Файна. Там есть такая штука, что вы можете тренировать ваших юнитов у замку больше эффективно. Только я взял усе перки, как бы все тренировалось в нашем подороже, потому что я такие с разликом походов, скажем так, робил. В Дашкарах не, да? Не. Не по-іншому. А я могу хутенько так, ось она информация по мне. Муж Корен, сестра Орегана, так, ось дитё Гин. У нас только сын есть. Так. Прагаласуйце за новага ўласніка замка Орманфарт. Ага, гэта той там, які захапілі на поўначы. Добра. Добра. Тут можна прапанаваць свае варыянты, ну, тыпу, прагаласаваць. Я не ўдзельнічаю ў раздачы таго замка, і я проста ўстрымаюся ад выбару. Я не буду свой уплыў выкарыстоўваць, каб кагосьці падтрымаць. Каму аддадуць, таму аддадуць. — 39 бяспекі. Ну, вось файненько, пакрыху. Лояльнасць пачынае расці хутчэй, потому што штраф ад бяспекі пачынае знікаць. Толькі мне патрэбна, каб лояльнасці было +3 у ідэале, каб гэта ўсё выправілася. Так, лішкі ежы. Вось, разрабаваная вёска ўляцела, бяспека пачынае расці хутчэй. Але я з'яўляюся асноўным бонусам для росквіту бяспекі. Такое сабе. Вітаю, Рицан. Вітаночки. Замок у мяне адбяруць той, так? 602, ну так. І армія ніякая не спяшаецца ратаваць гэты замак. Мінус замак, карацей, чат. Мінус замак. Там кавалі, якія ў ім сядзіць, ён таксама ёсць. А, дарэчы, блин, я магу нешта паспець зрабіць. Так, гэтая вёска разрабавана, гэта разрабавана. Ну, цудоўна. Ні халеры не магу зрабіць. А каму тады не так даўно 2 гады было? Мо племянніцы. У нас у партыі ёсць яшчэ розныя... У нас там хапала. Вось оно. Там сыноў у брата шмат. Племянніца, вось, бачыце? Племяннік. У мяне брат плодавіты вельмі. Так. Гіена гэта чэл, які лідар каравана, і ён зараз паўдзельнічаў у бойцы. Бачыў войскі, якія адбіваюць гэты замак, але вось мой замак яны адбіць не паспеюць, на жаль. Так, бяспека паднялася да 50, і гэта файна. Лаяльнасць пачынае расці ўжо больш, хаця бы хоць неяк расце. Культура стараста адзіна не падыходзіць. Штрафа за бяспеку я не бачу, а можа быць бяспеку трэба падвышаць, і тады яно ў плюс пойдзе. Давайте долучимся до войска, поможем.
Захапілі мінімум гіену. Там войска, там наш караван разбурылі. Караваны даволі доўга ў мяне працавалі. Я гэты караван з мінімумам адправіў. Гэта першая увогуле рэч, якую я зрабіў калісьці. Я ніколі не... Я не набываў нічога. Я просто такі, гандлем, можна 15 тысяч накапіў свае першыя і адправіў караван. І вось весь гэты час мінімум гіена бегаў з гэтым караванам. Толькі зараз іх выбілі. Я чытаў у інтэрнэце, што людзі скардзяцца, што тыпу караваны бескарысныя. Ну, гэта, праўда, навіны старыя, там ўжо перабалансавалі ўсё 10 разоў. Так, дапамагаем. Тут ужо і так перамагаюць, давайте просто ваяроў адправім. Мы так, крыху дапаможам. Прыйшлі на дапамогу. Трохі палонных забяром. Трохі палепшым тых, хто там быў. І нармальна, і пойдзем назад. Можна яшчэ вось гэту 50-ку. Гэта ўзброены караван, хуткасць 4,6, я не паспею за імі. На жаль, я даволі павольны. Дарэчы, што ў мяне там з хуткасцю? Шмат палонных яны мяне запаволіваюць. Ну і ў асноўным больш нічога і не запаволівае. Просто не хапае. Караваны звычайна поўнасцю верхавыя, і таму яны перасоўваюцца хутчэй, а ў мяне конніцы не хапае столькі. Вершніцы. Як яна называецца ў гульні. Новы перк. Дзе? Я не бачу. Я бачу, што... гэта ў кагосьці. У арыганы. У арыганы новы перк? На што? На конную язду. Давайте, тут выбару няма. Моц падтрымкі, лідар партыі, плюс 10 мараль на пачатку бою, і стараста плюс 20 забеспячэння бяспекі вершніцы кіраванага селішча. Нічога з гэтага для арыганы карысным не будзе. Але ўсё роўна расце навык конніцы. Патрабаванне ахвяраванняў. Ад вашых людзей не выслізнула, што вы назапасілі ў сваім скарбе вялікую суму грошай. Да вас падыходзіць дэлегацыя і гаворыць, што цяпер на непрыдатны час для традыцыйнага ахвяравання, як гэта рабілі старажытныя калярадыйскія імператары для сваіх легіёнаў. Цытата. «Ярака багацце для вас, моя адважная вэры. Там усяго 500 манет і сыдзе, а мараль падвысці высока». Я кожны раз гэты варыянт абіраю. Высокая мараль. Трэба было браць вета некраманта. Не, яна ж, па сутнасці, не адказвае за гэта. Яна нават не квартырмейстар, яна проста хірург. Вось яны яны бягуць ратаваць мой замак. Можа, ўсё ж такі не згублю. Так, яны ўсё яшчэ аблогу гэтую рыхтуюць. Пачалася. Я зараз хутчэй ўсё пайшло. Пайшла аблога. Кожная гадзіна аблогі зараз... Бачце, яны губляюць войскі, але і мае там губляюць войскі. Унутры. Так. Долучаюцца ўсё больш і больш армій. Дапамагаем. Мы ўжо ў вялікім плюсе, давайте просто няхай паралічыць зноў. Так, ёсць. Мы крыху згубілі юнітаў, але не вельмі крытычна. А чаму гэта дапамога? Чаму гэтая армія? Не, армія ўдзельнічае, ўсё ў парадку. Не такі, чаму не ў наш бок ідзе? Так. Палонных тыпу шмат, але насамрэч не настолькі, як хацелася. Паляпшэнне для вершніцы, паляпшэнне для ўсіх. Тут шмат і даволі файных юнітаў. Я магу выкінуць нешта бескарыснае? Так. По ўзроўням. Мне бы літаральна просто набраць войска, каб яно плюс-мінус на 150 трымалася, таму што маё войска зараз, я кожны раз бойку ўдзельнічаю, у мяне мінус 20 юнітаў где-небудзь. Вось, нават нягледзячы на то, што бойка не такая складаная была. Конніцы можна дабраць яшчэ. Блін, тут прям я бы, можа, пехоту нейкую. Блін, навучаныя пехотнікі, арбалетнікі. Файныя юніты ў мяне. Мне бы іх сядзець і пераконваць, і больш нічога не рабіць. Рыцар сцягаў божых, нейкія чэмпіёны. Вось гэтых заклічнікаў дакладна 2 выкідваем. Чэмпіёнаў гэтых забіраем. Трапных стралкоў. Яшчэ чэмпіён.
Арбалетнікаў 3 гэтых прыбіраем. Навучаных пяхотнікаў таксама. Гэта ўсяго толькі 3 ўзровень. А мы зараз 6 і 5 будем забіраць. Так, што у нас засталося? У нас месца для 3 яшчэ. Арбалетнікаў забяром 3 і ўсё. На гэтым мы больш сабе дазволіць не можам. Зноў жа, яны пакуль вось гэтыя ўсе палонныя, пакуль яны прыяднаюцца да маёй арміі, пройдзе яшчэ столькі часу. Давайте набіраць людзей у вёсках яшчэ. Нам ваяры патрэбна. Покатаемся по вёсках, позбираем. Так, вось гэта таксама. І трэба сабраць новы караван. Раз такая справа. Таму што мінус караван гіены. Дарэчы, дзе наш гіена? Як ён? Гіена. Запалонены. Так, я нічога не магу з гэтым зрабіць. Ці магу я... У каго ён у палоне? Эпікратея. Дзе гэта? Дзе Эпікратея знаходзіцца? Эпікратея. Эпікратея гэта, па-мойму... Вось оно. Не халеры тут замак раптоўна. Яны... Блін, гэта так далёка ад гарадоў іншых проста. Так, яго схапілі ў Эпікратеі, а мне бы нешта з гэтым бы зрабіць. Можа быць, пачаць дамаўляцца з гэтымі чаламі. Я не ведаю нават. Вось, выкуп за мінімума. Цудоўна, вызвалілі мінімума. Давайте яго адпраўляць назад. Ачунівае пакуль. Няхай ачунівае. Ён жывы яшчэ. Яны часта бяруць у палон замест таго, каб забіваць кагосьці, але я магу пачаць... Ну, я думаю, што калі я пачну забіваць людзей, ну, тыпу, каго бяру ў палон, мае ворагі пачнуць рабіць той ж самае ў адказ. У мяне ёсць такое падазрэнне, не факт. Это было бы лагічна, але гульня бы не заўсёды можа лагічна поступіць. Давайте вось гэтых чалоў набяром яшчэ 16. Тут зноў арэна. Божухна, тут бясконцы арэны нейкі ў гэтым горадзе. Гандлем трэба было бы заняцца, дарэчы. Хаця бы ежы набыць. Альбо прадаць вось гэтае смецце ўсё пасля бойкі. Прадаем. Гэта розная броня мелкая. Гандаль абуткам. О, тут нават лепей за мае ёсць. Файна. Прадаем. Так, і гэта прадаць. Трафейнае ўсё разбіраем. За шмат боек. Яшчэ одна подпіска. Я не ведаю, што чалавеча. Дзякуй табе вялікі. Усё ляцяць і ляцяць подпіскі. Увесь чат мне падаецца ад подпіскі атрымае. Так, і ржавая мяккая скураная шляпа. Шапка, добра. Койфы розныя, не тое. Гэта мне не патрэбна. Гэта прадаем, гэта прадаем. Блин, я там шалом падаецца даволі неблагі прадаў. Ну ладно, хрен з ім насамрэч. Не настолькі гэта прынцыпова. Вось гэтаму шалом можна спакойна аддаць. Это горш. Тут так неблагі па выглядзе. Так, варыган таксама нармальны, вось у гэтага хреновы. Усё, нормально. Ёсць. І... зброю бы паплавіць яшчэ. Тут шмат яе ўжо набралося. Наплавім зараз зброю. Так. Атрымаем 18 тысяч. Гэта мы прадалі трафеяў розных. Готово. І у замену карчме давайте найманую піку набярем. Там дарагія найміты, якія будуць адразу трэніраванымі ваярамі. І я жадаў набыць ежы. У нас не хапае ежы. Лепей трымаць разнастайную ежу заўсёды, таму што вашыя ваяры любяць паесці. Ну, не супраць, як бы былі бы паесці. Галоднымі іх лепей не трымаць. Ежы колькасці мне хапае, але не хапае
канкрэтна разнастайнасці. Яны таксама разнастайнасць ежы ўлічваецца ў гульні. Такая вось цікавая штука. І піва ім набудзем, і фінікаў, і ўсё. Ну, в прынцыпе, я ўсё, што можна, і набыў ім. Мы шчаслівы. Тут танныя яшчэ рэчы розныя прадаюцца, але гандлем, я раней гандлем займаўся актыўна, але зараз гандль у мне аўтаматычна ідзе, я вам скажу, тут просто абсалютна бескантрольна адбываецца. На Divinity Original Sin 2 адправляецца 1000, дзякую вялікі. Так, іншая. Магу дазволіць сабе набыць яшчэ адну майстэрню. Дарэчы, чаму у Карбаншэх у мяне дубільня не працуе? Статус спынена. Гэтая майстэрня не вырабляе прадукцыю ўжо адзін дзень за непрыбытковасці прадукцыі. Карбаншэх, а дзе гэта? Вось тут. Непрыбыткова. Давайте з'ездзім туды, разбяромся. У нас бізнес стаіць там. Тут можна набываць розныя майстэрні. Трэба ўлічваць, якія тавары будуць тут карыстацца папулярнасцю, і яно само па сабе прыносіць прыбытак. Па сутнасці, мая армія зараз заўсёды прыбытковая. Я не магу зараз сабраць армію, якая будзе, скажем так, мой гандаль акупае мне бясконца маю армію. Вось. Адзінае, што трэба ўлічваць, што мне патрэбна прадаваць гэта. З-за таго, што я зараз у вайне, ну, у нас наша фракцыя ў вайне з усімі літаральна суседзямі, таму мне няма куды прадаваць гэтыя тавары, і караваны не ходзяць, не гандлююць нашымі гарадамі. Гэта дрэнна для майго бізнесу. Мне падаецца, праблема асноўная якраз такі ў гэтым, тое, што мне няма куды гэта ўсё прадаць. Плюс яшчэ гандлю перашкаджаюць рабаўнікі, ну, самае відавочнае. Так, нападаем на бандытаў мясцовых, якія бегаюць тут. Эканоміка, насамрэч, яна падтрымлівае ўсе арміі, просто гэта незаўважная такая мелкі момант, які пакрыху выцягвае ўсе рэсурсы з усіх армій, якія ёсць на гэтай тэрыторыі. То бок бандыты насамрэч вялікая пагроза для ўсяго. Так, у ідэале ад лагераў бандытаў адразу пазбаўляцца рабаўнікоў гэтых. Але што магу? Таму што вялікія арміі, бачце, там вялікая армія разышлася, і яны не будуць ганяцца зараз за рабаўнікамі у 8 рабаўнікоў. Вось. Таму што яны не пагражаюць вёскам нейкім, але пакрыху рабаўнікі становяцца ўсё мацней і мацней, навальваюць вёскам і становяцца праблемай. Вось. А дубільня мая, яна павінна быць суперэфектыўная, таму што тут паблізу знаходзіцца горад. Каля горада знаходзіцца здабыча скур паляўнічых. О, тут кампаньон наш ёсць. Ёсць, карацей, здабыча скур, а гэта значыць, што дубільня будзе суперэфектыўная. Яна будзе вельмі танна вырабляць, заўсёды будзе танны рэсурс на ўваходзе. Проста ніхто не набывае іх зараз, хутчэй за ўсё. Так. Мінімум, далучыся да мяне, калі ласка. Стараста ў вашай партыі. Добра. Фодар. А што ты, ты наш брат, і табе няма чым кіраваць. Я з Фодара рыхтаваў старасту горада, але, на жаль, няма нічога. Я не зраблю нічога з гэтым. Так, стараста. Добра, ўсё на месцы. Што тут адбываецца? Давайте па гандлю паглядзім. Хутчэй за ўсё, скуры сталі таннымі, каб зда. Вось, скуры проста танныя. Мы набудзем гэтыя скуры і пры магчымасці прададзім. Раней ці пазней яно будзе ўсё... футра тут. Таксама танная. Набываем рэчы. Будзем з сабой іх вазіць, гэтыя дошкі, напрыклад, ганчарныя вырабы. Яны танна каштуюць у гэтым горадзе, і я пры магчымасці проста буду заязджаць у гарады і сачыць, каб я мог гэта прадаць. Так, гліну мы набываць не будзем, а вось ежу будзем. Мяса, сыра, масла, усё. Піва ёсць, яшчэ набудзем. Фінікаў мала, але дорага, але набудзем. Вось, па ідэі, я сам сабе набыў, падняў кошт. О, дарэчы, адсюль можна і караван пачаць. Так. А давайте, тут ёсць гандляр які. Вось гандляр. Паразмаўляем.
Я чуў, вы недавно зловілі паблізу бандытаў, таму гавару, добрая праца. І думаю, са мною згодныя многія з тутэйшыя гандляры. Чысціце дарогі ад гэтых паразітаў, каб гандаль мог далей квітнець. Я жадаю сфармаваць караван у гэтым горадзе. Так, у горадзе маецца шмат тавараў, якія льга выгадна прадаць. Сфармаваны вамі караван зможа зрабіць гэта за вас. Вам трэба заплаціць прынамсі 15 000 залатых, каб наняць караванную ахову, і вам спатрэбіцца адзін кампаньён, які будзе кіраваць караваннай аховай. Так, у мяне ёсць 15 000, і няхай гэта будзе гіена. Мунім гіена, вось он. 15 000 ушло, ён зараз фармуе караван і будзе гандляваць. Будем прадаваць старыя смярдзючыя скуры. Самае смакоцце. Самае смакоцце. Нарэчы, тут футра танна прадаецца, я не ведаю, там я прям... Это у меня все есть, это у меня все есть. Ладно, не будем набывать, я не буду тут порушать гандаль. Так. Набирается армия далей з тых наших палонных. Яна вельмі павольна, гэтыя палонныя пераганяюцца, але па крыху мы ўсё ж такі сабе атрымаем прям крутых ваяроў. Мне падабаецца, што яны паралельна атрымліваюць гэтыя пункты лаяльнасці, скажем так. Прям усё па крыху. Галоўнае не згубіць армію да таго, як гэта ўсё адбываецца. Збіраецца войска каля Карбаншэх. Вось оно якраз такі Мелідзіра войска. Куды ён збіраецца, як думаеце? Абараняць Орманфарт, я думаю. Мой замак Талівел там бясконца вёскі рабуюць. Я думаю, што гэта невыпраўляльна, пакуль мы не захопім, альбо не прымірымся, альбо не захопім што-небудзь яшчэ. Давайте дапамагаць войску гэтаму. Забяжым у пару вёсак па дарозе. Рэкрутуем ваяроў. А дзе знайшоў беларускі пераклад для гульні? Ён ёсць на Nexus Mods. Можна ўсталяваць, нават працуе праз... Там ёсць нейкі як менеджер модаў нейкі, і ў ім можна нават усталяваць. Ён таксама на Nexus Mods нешта там усталяваецца. Я раю проста зайсці на Nexus Mods, знайсці яго і адтуль усталяваць. Таму што я дакладна адтуль забіраў. Дарэчы, можа быць, яго можна ўжо абнавіць, і там некаторыя проста прапушчаны. Шмат абнаўленняў апошнім часам выйшла. Былі даданы функцыі нейкія, перабаланшаны. Яны дадавалі, прыбіралі нейкія фічы. І гэта літаральна я гуляю пару месяцаў, 2-3 месяцы. Пару месяцаў, так? І яны ўжо шмат пазмянялі чаго. Так, на Nexus шукай. Можа быць, дзесьці яшчэ ёсць, але я адтуль забіраў. Наш замак Талівел узялі ў аблогу. Ну ладно, мы ў любым выпадку без войска іншых не набяромся. Так. Чакаем. Тут не хапае яшчэ. Яны чакаюць кагосьці ў памерам 122. А дзе ён? Яны ж не прыйдуць, а калі прыйдуць, то не хутка. Можа быць, ужо пойдзем. Мы чакаем зараз партыя воліх з лясныя людзі, найміты нейкія. Мы іх чакаем, іх няма. Дзе найміты-то? Ладно, не дачакаліся, іх пайшлі. Мяркую, баннерлорд сумяшальны з МО2. МО2? Гэта што такое? Вітаю, суполцы Регрона. Вітаю. Так. Канканок. Там бойка пад ім была. Падаецца, не паспеем мы да нашага замку. Замак адбяруць. 506 у нас юнітаў. Яны ўжо ў асадзе. Там ужо ідзе бойка. Не, яны нават адаб'юцца без нас. Добра. Цудоўна, наш замак абаранілі, там ужо дапамаглі. Прыбыў кур'ер з прапановай выкупу волі Гільвард. За вызваленне Гільвард. 2700. Добра. Чаму б не.
З іншага боку, я магу пачаць рэзаць гэтых шляхціцаў іншых фракцый, каб нам надоўга ім нашкодзіць. Я вельмі ўдзячны. Я не магу апісаць, як я ўдзячны. У нас ёсць Святы Мікалай, які мне падаецца, любы чалавек, які зараз прыйдзе, напіша ў чаце, атрымае падпіску. Дзякуй вялікі. Дзякуй. У нас ёсць пэўныя шэйхі таямнічыя, якія ўсё закідваюць і закідваюць. Так, мы тут здымаем аблогу зараз. Я аўтабітвай гэтай раблю. Хаця, можа быць, варта было б самому паўдзельнічаць, чаму бы не, правильно? Ліка з вуглі. Мы з табой уже знаёміліся, цябе бачыў. Ваша дапамога была бы вельмі пажаданым незнаём. Маё імя Віка з вуглі. Магу я пачуць вашае? Рады сустрэчы. Я маю абавязак перад вамі за тое, што вы зараз рабілі. Спадзяюся, аднойчы я знайду спосаб вярнуць яго. Ну, добра. О, у нас павялічылася месца для ваяроў. Колькі мы з сабой можам унесці. Мы ў першы раз, мне падаецца, пасля такой бойкі не згубілі большую частку арміі, там, альбо палову. Так, гэта ўсё паляпшаем. Паляпшаем. Ёсць. І зараз забіраем гэтыя войскі, якія ёсць сабе у палон. Палацавы вартавы пойдзе першую чаргу. Бучэлары, найманная піка, цяжкія коннікі. Колькі мне яшчэ месца засталося? 63 і 71. Я, падаецца, ўсё магу забраць. Не ўсё магу. Пяхотнікі ветэран. Імперскі квайт, ветэрынар там амаль імперскі. Навучаныя пяхотнікі. І адзін апошні. Куставы лайдак альбо імперскі рэкрут. Я возьму рэкрута, таму што лайдакі яны, па сутнасці, проста... Ну, вось, напрыклад. Ну так, это ўсё... Альбо найміты, альбо бандыты. Ні аб чым. Як у нас працуе? Для тых, хто новыя нас далучаюцца ў суполку, у нас, дарэчы, даволі шмат людзей далучылася апошнім часам. У нас ёсць галасаванне за гульні. Вы можете абіраць сабе гульню на пятніцу. Напрыклад, мы гуляем Баннерлорд сёння па галасаванню. Справа зверху ёсць спіс гулень. Як гэта працуе? Вы можете закидывать, у вас ёсць у чаце магчымасць галасаваць за гульні, калі вы проста знаходзіце на канале, у вас ужо ёсць гэтыя пункты канала. Выберите вось там у чате, под чатом есть кнопочка с дайсом таким, 20-гранник такі, фіолетовый. Вы можете на яго націснуць, і там яшчэ і напісана, колькі у вас пунктаў увогуле ёсць. Гэта дайсікі нашыя. Вы можете іх выкарыстаць на тое, каб галасаваць за гульню. Тыркаеце, я ўжо забыўся, як узнагарод, я ўсё забываюся. Як узнагарода называецца. Будзем гуляць у гэта, вось так узнагарода называецца. Націскаеце «Будем гуляць у гэта». Там ёсць некалькі тіраў яго, вы просто закидываеце, колькі пунктаў вы жадаеце, абіраеце столькі, колькі у вас ёсць. І набіраеце назву гульні у чаце. То бок там будзе поле, якое вы можете запоўніць, тэкставае, вы з гэтым і адпраўляеце. І калі вы правільна, калі вы вось дакладна увядзеце назву гульні так жа, як яна знаходзіцца ў спісе, то пункты на гэтую гульню дададуцца наверх. Альбо вы можете дадаць любую гульню, якую пажадаеце, то бок вы пішце таго, чаго няма ў спісе, але вам патрэбна будзе адправіць больш за 1000 пунктаў. Таму што у нас ёсць мяжа на ўваход, і тады гэтая гульня дадасца ў спіс з гэтай 1000 пунктаў, альбо больш, колькі вы там дададзіце. Вось. Вітаю, Ліпус, вітаначкі. Мод Органайзер найбольш за ўсё папулярны ў асяроддзі Bethesda, але насамрэч працуе значна шырэйшым колам гульняў. Можна ўсталёўваць моды з розных крыніц, не сцягваючы іх, не чытаючы інструкцыі па ўсталёўцы, адсочваць аднаўленне, працаздольнасць і наладжваць сумяшчальнасць. Но гэта, па сутнасці, мод Органайзер, я скажу, на розныя групы гульняў ёсць розныя вось гэтыя арганайзеры, ёсць Thunderbolt, по-моему, называецца такая штука, яна ў асноўным па Індыі і па Unity. Ёсць Vortex ад Nexus Mods, які вельмі зручны. Я бы вельмі хацеў дадаць яго у Vortex дадаць Disco Elysium, але гэта патрэбна, каб Vortex падтрымліваў Disco Elysium як гульню.
І Лепус атрымаў падпісчку. Дзякуй вялікі. Он у нас 024, а ты же выложыў ужо больш новы пераклад. Так, я не паспеў, я учора запакоўваў усё, і я не паспеў абнавіць паўсюль гэта самае, паўсюль аб'яўлення. Для тых, хто не ведае, у вас яшчэ застаецца часу некалькі гадзін, каб забраць з Epic Game Store. Вы можете бесплатна забраць Disco Elysium The Final Cut. Спецыяльна пад гэтую навіну, за гэтую падзею, я сабраў бета-версію наступнай нашай версіі перакладу. Гэта самае вялікае абнаўленне перакладу за ўвесь час. Бету вы можете ўжо атрымаць, яна ўжо на Nexus Mods, яна ўжо доступна. Там ёсць пэўныя хібы, але толькі ў новым матэрыяле, які мы апрацоўвалі, мы крыху яшчэ рэдактурай некаторых дыялогаў не скончылі. Там мелкія праблемы ёсць, ну, не такія прям гіганцкія. Вось, бліжэйшым часам выкладзем поўную версію ўжо 0.2.5. Baldur's Gate 3 мод менеджер. По типу подгуль не робятся. Ну, по-моему, нават у Баннерлорда есть свой мод менеджер. По-моему. Я могу помыляться. Стандарт обов'язка. Знижений моральний шок. Так, тут рознага. Забираем это все. Блин, у нас инвентарь заполняется. Треба уже скидывать, продавать речи. У нас нават... Блин, я там скинул частку... Треба продать. Треба у город зайсти. У нас смецце. Vortex фактычна проста капіюе МО2, але і магчымасцяў меней, і падобных камянёў хапае. Ага. Як я грошы зарабляю? У мяне ёсць 5 альбо 6 майстэрняў, плюс яшчэ караваны. Ці працую зараз на авечках, я не ведаю. Я зараз пасіўна прыбываюць грошы, я нічога для гэтага не раблю. За мяне майстэрні і караваны працуюць. А я толькі ваюю. Я абсолютно не канцэнтруюся на гандлі. Ось, ну я час ад часу набываю. Дарэчы, давайте штандарты пачнем прадаваць, альбо раздаваць іх нашым людзям. Давайте штандарты. Якія, у каго няма. Шмат у каго няма нешта. Даўно не раздаваў. Ну давайте, ты, Ульдрат Фортуна. Ты у нас з бліжняга бою чел, так? Ён язду не займаецца, ён у асноўным у нас якраз такі проста на аднаручнай зброі. Давайте яму шчыт дадзім які. Ёсць хоць які шчыт. Давайте набудзем які тады. Які ён можа. Горны круглы шчыт. Ось на табе круты шчыт адразу. Трымай. Далей. Набудзем... Так, это ўсё лухта. Дарэчы, можа быць яму нешта з гэтага можа спатрэбіцца. Не патрэбна. Тут такое нешта таннае ўсё. Давайте гэта ўсё прададзім. Добра. Дадзім яму штандарт. Нейкі для шкода ад атак. Не, хуткасць руху ваяроў 25%. Вось гэта мы дадзім яму. Няхай будзе гэта. 683 тысячи. Я пры гэтым нічога не раблю. Кожны дзень прыбывае па 2000. Я просто продаю трофеі і змагаюся. То бок я ў плюсе, нават калі нічога не раблю. Так. Пам-пам-пам. Вандроўніца. Таксама ваяр бліжняга бою. Давайте. Сцяна дзіды. Блізкага бою супраць конных ваяроў. Няхай будзе. Файна. Ты у нас таксама ваяр бліжняга бою. Так, сцяг Сокала і Міра. Трапнасці далёкага бою. Шкода наездам, сцяг жалеза. Шкода да так бліжняга бою. Давайте вось яго дадзім яму. Усё? Вось яшчэ застаўся. Дувайн залаты. У яго конь ёсць. Збраенства. Шкода наездам. Няхай будзе яна. І ўсё. Астатнія ўсе ў нас маюць ужо. Так, сцягі трохі разгрузілі. Што мне так важыць? Тут ёсць поўсць, якая мне не патрэбна. Давайте яе прададзім. Дошки можна прадаць. Тут добра прадаюцца. Ось так. Прикладно. Срэбная руда. Не, да, дрэнна прадаецца. Інструменты. Лухта. Утра. Крышачку. Рыба, не. Ежу мы пакідаем. Ежа у нас, неважно, як, наколькі там карысна прадаецца, ежа у нас з намі застаецца. І наймаем тут яшчэ ваяроў. Набраліся. Ой, у сястры які стандарт. Трэба паглядзець. Зараз эвент. Інтрыгоўныя чуткі. Да вас падыходзіць мужчына, апрануты як слуга шляхціца. Я чуў, што вы і Дернгіл не ў лепшых адносінах. Я не ведаю, хто гэта такі.
Ну што, ну, што можна чакаць ад чалавека, які не можа кіраваць уласнай сям'ёй. Я нядаўна працаваў у яго доме і ведаю, што яго жонка была незвычайна блізкая са сваім жаніхом. Я магу распаўсюдзіць гэтую інфармацыю, калі вы мне за гэта заплаціце. Першы варыянт. Вы не будете зняславіць чыёсь добрае імя за відавочна хлуслівых чутак. Атрымаю рэпутацыю за шляхетнасць. Другі варыянт. Людзі павераць былому падначаленаму шляхціцу. Прыхільнасць гэтага чалавека каштуе мех срэбра. Даць яму грошай, атрымаць крывадушша і ашчаднасць. Атрымаць уплывы і наш канкурэнт згубіць уплыў. Трэці, пажартаваць некалькі разоў перад сваімі людзьмі дзяргніл, але больш нічога не рабіць. Просто мораль подвысить. Давайте просто мораль. Просто жартики и жартики. Мораль. Некалі у пачатку гульні быў хуткі старт на авечках. Купляеш, разбіраеш іх на мяса і скуру прадаеш. Магчыма, але яны столькі перабалансавалі, я столькі сяго ў інтэрнэце бачыў таго, што штосьці зламана ў баннерлордзе, але гэта бясконца змяняецца ад патча к патчу, яны нешта рамантуюць, нешта ламаюць, таму гэта ўсё прям вельмі нестабільная як бы хрень. Добренько, давайте, турнір. Может быть, мы хоть гэты турнір пераможем, а то я на стриме сёння ніводны турнір перамагчы не магу. Так. Ёсць. Засталася яшчэ вось гэтая групоўка, і яна нас разнясе, там трэніраваныя байцы ўсе. Альбо не. Добра. Мінус апошні застаўся. Зараз дадзім рады. Тут хоць даюць разабраць авечак на мяса, а не як у Manor Lords. Manor Lords, хутчэй за ўсё, так? Блін. Я што, мне падаецца, трэба... А, не, Ірэн прыгожавалосы, гэта вось гэты чэл справа, гэта з маёй групы. Ён дасць рады, павінен даць рады. Так. Даў рады, цудоўна. Проста, можа, меў сэнс было б падключыцца да яго ў бойцы. Так, яны яго насядаюць. Так. Упс. Добра, пакінуў супраць сябе моцнага ВР. Не, ўсё нормально. Добра, гэты раунд перамаглі. Так, я, можа, гады паўтары скончыў. За розніцы версій і моду сейвы паламаліся і ўсё. Не працягнуць за нашае гняздство болей. Ну і відэа стрыма 20 гадзіннага не запісалася нейкай трасцы. Ну, шкада, шкада. Так, шалом корона. Вау. Мы павінны гэта забраць сабе. Только я не ўпэўнены, што мы А, не, мы маем неблагія шансы. Мы не маем неблагія шансы. Зараз толькі трэба выбіць гэтага кулхарна. Давай. Удар. Хоп. Не. Блин, пропустил. Давай. Оп. А, зловил. Парировал. О, блин. Не то. Не то я. Да блин, я вообще ногой не траплю его. Да хуткі які, а? Так, яшчэ один удар ён пропусціў. Жорсткі які, а? Блин, не паспяваю, я б'ю хутчэй павольней, чым ён. І ён паспявае блакаваць мяне.
Є, перебили. Так, засталася, мы зараз 1 на 1 будем з Іреном Пригожеволосым. Гэта чел з маёй каманды, таму без розніцы, хто пераможа, мы выйгралі. Просто мой гэты чел, ён, канешне, баяр, але не такі круты, як той чел, якога я толькі што перамог. Як вы бачыце, у параўнанні то. Ёсць. Шалом корона. Гэта я сабе забіраю. Неважна, наколькі яно горш за мой бягучы, гэта пункты стылю. Пункты стылю. Новы ўзровень атлетыкі. Трываласць. +1 атрыбут трываласць. Неблага. За старасту +1 штодзённая лаяльнасць у кіраваным селішчы. Альтэрнатыва гэта энергічнасць. Лейдер партыя -20 штраф хуткасці за перагрузку і стараста +20 узрост дымоў у вёсках, звязаных з кіраваным селішчам. Не, давайте вось гэта трываласць. Просто. Больш трываласць. Зараз папаляпшаю, у каго там у цябе атлетыка таксама вырасла. Шкода зброй бліжняга бою, капітана. Так, добра. Хуткасць руху ў бітве, давайте. Вось. Ёсць. Дзе там корона? А яно лепей за мой. Усё, вы бачыце, як сапраўдны шляхціц. Ну, вы паглядзіце. Де там жонка? Чаму яна ўсё яшчэ шалом гэта не носіць? На. Трымаем жонку ў бяспецы. Зробім трон з корону. Трэба тут, мне падаецца, ўсю шляхту перамагчы, каб такое зрабіць сабе. Віншуй нас. У нас, дарэчы, вельмі высокая лаяльнасць зараз у партыі. Мараль, выбачаюсь, не лаяльнасць, мараль. Баяры падскончваюцца. Чат, я думаю, трэба скончваць, таму што ўжо я прям затрымаўся. Я сказаў яшчэ паўгадзінкі, а затрымаўся на гадзіну. Я тут заліпнуць магу надоўга. Баннер Лорд вельмі заліпальная гульня, вельмі падабаецца. Пры гэтым вы як бы робіце, я страдаю зараз лухтой. Типу, я просто кідаюся на мелкія рэчы, глобальна я нічога не вырашаю, так? Але можна заняцца чым-небудзь яшчэ, так? Замест таго, каб мы зараз спрабуем перамагчы ў гэтай вайне адначасова з Уландай і Заходняй імперыяй. Вось, але атрымліваецца, пакуль на два бакі ваяваць у нас так сабе, шчыра. Мы толькі ўтрымліваем нашыя тэрыторыі, ворагі губляюць больш, чым мы, па сутнасці. Вось і ўсё. То бок ворагі аслабляюцца, мы ўзмацняемся. Вось і ўся наша хрень. Вось, мам, ну яшчэ хвіліначку. Гэта літаральна гэтая гульня. Каб тут яна была пакрокавая, я бы сказаў, ну калі ласка яшчэ адзін ход. Так, Total War, Banner Lord, толькі сядь гуляць і да бясконцасці. Ну, у Total War яшчэ як бы нейкая можа быць прагрэс. А тут табе задзяўбала ваяваць, ты такі кавальствам займуся. І ўсё, і знік нахрен у кавальстве. Так, я сваю вёску там не выратую. Не, ўсё, трэба чат. Всё, копіць, захаваць. Нагадваю, мне жалезная воля, і таму нават захаванне гэта не мае ніякага сэнсу, а захаванне ўсё роўна адно. Вось. Добра, давайте глядзець, хто у нас ёсць. Гляджу. У нас ёсць дед Максим у The Long Dark. Вершнік у Эгген-Он. Это, я так разумею, за яйка перасоўвацца. І ўсе на месцы ў Mortal Kombat. Давайте да деда Максима з The Long Dark'ам. Да яго. Паляцім, паглядзім, як ён выжывае ў холадзе. А вам я жадаю добрага дня, да пабачэння, і мы пабачымся з вами у панядзелак. У панядзелак у нас будзе па плану, як звычайна, таўматург. Я буду далей вучыць сваю польскую, развіваць, чытаць усе нататкі. І плюс, можа быць, у нас распавядуць, што наш герой у спадчыну-то атрымаў. Там самая падзея. Вось. А аўторак і серада у нас застаюцца зараз за Hollow Knight'ам. Мы будзем праходзіць далей Hollow Knight пакрыху. Пакрыху мы ўжо мы вельмі цікава забраліся і зусім не па парадку пайшлі па лакацыях, будзем іх даследаваць. Гэта тое, чым будзем займацца. На Last Train Home адправляецца яшчэ 500, а мы улятаем да деда Максима. Да пабачэння.